Пані професор, то може... Раз. Раз. Можemy zaczynać? Можна? Так будемо мовити. Добре, вітаємо всіх у другий день фестивалю інтелектуальної книги «Прадмова», який проходить зараз у Познані, в університеті ім'я Адама Міцкевича. І ми раді вітати вас на основній пляцовці фестивалю, яка починається з презентації вельми цікавого видання з уділом тих людей, які спричинилися до його. І сподіваємося, що всі наші навідувальники, як офлайн, так і ті, що назирають нас по інтернеті, отримають сьогодні велике задовольнення від той програми, яка була їм пропонована. Ну, а зараз передаємо тоді слово удільникам наступної імпрези, починаючи з господара професора Андрея Москвіна, який представить всіх останніх удільників. Добрий день. Приємно знаходитися в гэтым будинку, який непосредственно з'являється часткою університету ім'я Адама Міцкевича у Познані. Тут знаходиться на першому поверсі кафедра усходньославянської філології, з якою ми почали супрацовнічати з кафедрою беларусістики вже кілька років тому, і дякуючи гэтаму супрацовніцтву з'явилася гэта книга. Я хотів би представити особу, які удзельнічалі ў гэтым праекце і якім я вельмі удзячны. Гэта професор Ярослав Полішчук, з майго левага боку, професор Александра Зильверт і доктор Александр Распопов, з яким ми менавіта падрыхтавалі гэтую кнігу. Як яна, такая думка, каб такая кніга з'явілася? Гэта быў год, уже калі? Да, 21 годзе, да, я хацеў зрабіць такую канферэнцыю у Варшаве. Я тады працаваў на іншай кафедры, і менавіта ў гэты момант была яшчэ іншая канферэнцыя. Мне сказалі, што зрабіць две канферэнцыі падобныя, хаця там была другая зусім гісторыя. І пасля гэтага я зразумеў, што лепш гэта зрабіць у іншай месцы, і дзякуючы супрацоўніцтву гэтай кафедры у Познані я запрапанаваў, і Саша адгукнуўся, і дзякуючы таксама кіраўніку інстытута, і гэта адбылося. Адбылася канферэнцыя. Наступны крок, гэта пошукі также яшчэ іншых аўтараў, бо для нас было важна таксама гэта ўзбагаціць, і знайсці яшчэ новыя цікавыя тэмы, якіх не было на канферэнцыі. Ну і дзякуючы гэтаму з'явілася гэтая кніжка. Можа яшчэ на пачатку трэба сказаць пра кампазіцыю, да? Бо яна складаецца з двух частак. Таксама вельмі важна, бо у гэты момант з'явіліся тэксты на беларускай мове, у перакладзе на іншыя мовы беларускіх пісьменнікаў, інтэлектуалаў, прысвечаных менавіта падзеям 20-го года і прысвечаныя падзеям ва ўкраіне. І нам таксама
Саше было вельмі важна, каб гэтыя тэксты ўключыць у гэтую кніжку. Это вось уже больш Сашына праца, можа ты распавеш пра гэта, да, пра кантакты. Okej, że tak, książka składa się z dwóch części. Tak? Pierwsze teksty stricte akademickie, naukowe, druga część to są eseje. Eseje autorzy białoruskich, ale też wśród autorów znalazł się Marcin Wita, wspaniałym tekstem, zresztą stylowi albo designowi białoruskim. Poza tym w części esejowej jest też Andrzej Hadanowicz, pisał o Solidarności, tak, że emocji w czasie protestów. Jest też tekst Władimira Nieklejewa o rewolucji. Też bardziej jest wydarzeń. Algierd Karewicz. Kratka dla czytelników. Wasz tekst on został opublikowany w książce po raz pierwszy, za co oczywiście bardzo. Tekst Bacharewicza to jest list Ukrainy, który zaraz po tym, jak trwała wojnę, cała Ukrainy. Ten tekst ma swoją historię. Bacharewicz napisał w marca, po tym, co wydarzyło w 2000 roku. I ja natychmiast tekst przetłumaczyłem. Przez kilka miesięcy próbowałem go opublikować w różnych wydaniach w Polsce. Niestety po raz pierwszy pełnego wymazania agendy Białorusi, tak, z agendy poszczególnych wydawnictw czy gazet, czasopism. Ten tekst leżał przez praktycznie 2 lata, aż w końcu zdecydowaliśmy się w naszym zbiorze. Także jeszcze oczywiście jest tekst Dmitrija Strocewa poświęcony sztuce narodowego nieposłuszeństwa w moim przekładzie. Tekst niesłychanie ważny. Wczoraj nawet jak rozmawialiśmy z autorem, ciekawością próbował się dowiedzieć, czy ta intonacja, która wybrzmiała w tym tekście, taka bardzo polityczna, taka w takim przekonaniu, że już prawie zwyciężyliśmy. Czy to nie jest przypadkiem w tej sytuacji jakimś anachronizmem? I absolutnie nie. Od razu w tej sytuacji powiedziałem jako czytelnik, moi znajomi, którzy dali to powiedziałem jako czytelnik. W ostatnim czasie moi znajomi od razu też są właśnie takiego zdania. Także eseje to jest osobna część, też która zdania. Także też własne eseje i każdy ten tekst ma historię. Mhm. Ну, я яшчэ хацеў бы вельмі падкрэсліць, Саша, дзякуй табе вялікі за гэтыя прапановы гэтых тэкстаў, бо так, калі мы думалі пра публікацыю, ну, па-першае, мы працуем ва універсітэтах, так, Саша ў Познані, а ў Варшаве, і для нас вельмі важна вось, як бы, трымацца вось гэтых нейкіх норм, якія існуюць у навуцы, а нормы такія, што гэта павінна быць навуковая публікацыя, як бы,
тэксты павінны быць як бы у адной нейкай стылістыцы, і далучэнне да навуковых тэкстаў вось такой публіцыстыкі гэта у прынцыпе раней рэдка можна было, ці амаль што я ніколі не сустракаў. І вось наша такая думка, вось яна сустрэлася як бы з пазітыўным такой рэакцыяй, і аказалася, што таксама змянілася стаўленне ўжо да такога рода публікацый, што гэта такой практычны матэрыял, ён як бы вельмі нават важны, і ён нікоім чынам не ўплывае на тое, што гэта публікацыя навукова. І так што дзякуй табе вялікі, гэта і важныя аўтары, і выдатныя тэксты, якія паказваюць, як бы не толькі з'яўляецца фонам, але гавораць пра тое, як гэта насамрэч адбывалася ў той час. Бо, як мы ведаем, усе праходзяць нейкі час, і мы ўжо там жывем новым жыццём, да, і забываем пра тое. Памятаем яшчэ, але вось як бы гэта, конечно, памяць важная частка нашага жыцця, але ўсё роўна мы усе думаем пра тое, што адбываецца цяпер, да, вайна ва ўкраіне, падзеі ў Грузіі, да, усе мы сачым за гэтым, і нам здаецца, што вось як бы тое, што было калісьці раней, это ўжо там гісторыя, да, трэба пра яе забыць, як бы і жыць сённяшнім днём. Ну і хацеў бы вярнуцца да гэтай вось першай частцы. Конечно, это можна з некага пункту гледжання, вось цяпер, калі вось кніжка ўжо выйшла, амаль што выходзіць, да, гэта вось першыя асобнікі, пачуў такую думку, вось чаму мы, філолагі, займаемся такім пытаннем гістарычным, да? Вось гэта, конечно, як бы калі гэту тэму прыдумвалі, як бы, то я лічыў, напрыклад, што будзе шмат рэфератаў менавіта на гістарычным матэрыяле, але літаратуразнаўцаў, як бы, асобаў, якія займаюцца гісторыяй культуры. Вось, як бы, і таксама вельмі важна, што тут ёсць гістарычны кантэкст, так, тут ёсць гісторыкі, вось, як бы, якія дакладна, падрабязна на такіх як бы архівальных матэрыялах, на гістарычных матэрыялах гэты дыскурс пратэсту падрабязна высвятляюць. Можа, як бы, пачнем як бы пра, скажам, што частка гэтых даследчыкаў, тут як бы такая міжнародная як бы група, да, ёсць даследчыкі, конечно, большая частка гэта з Польшчы, з Познаня, як бы, і з Польшчы. Вось, ёсць даследчыкі з Беларусі. Вось, як бы, Ніна Стужынская, Саша, падпавядай мне, як бы, Тацяна Астроўская, як бы, беларуская даследчыца, якая жыве, да, у Нямеччыне. Это тэкст мы ўжо там заказалі пасля канферэнцыі, да, бо яна займаецца менавіта вось рухам так сам выдату ў савецкія часы, і, канешне, мы лічылі, скажам, што такі тэкст павінен з'явіцца ў кніжцы з такой назвай, так, дыскурс пратэсту. Вось, да. Ёсць у нас, як бы, калі ідзе гаворка пра гістарычны, то Ігор Кузнецоў, які на той час яшчэ працаваў ва ўніверсітэты, потым быў не звольнены, а, як вы ведаеце, у Беларусі папросту не працягваюць кантракта, да, не звальняюць, это такая делікатная форма звальнення, да, ён напісаў менавіта вось такі гістарычны тэкст пра падзеі 30-х гадоў, як бы, у сталінскі перыяд. Вось, потым ідзе такая, таксама Геннадзь Коршунаў, які працаваў у Акадэміі навук, ён пазнаёміўся з ім на канферэнцыі ў Вене, якую арганізоўваў, і тады ўзнікла думка, каб вось папрасіць яго напісаць пра таксама тэкст менавіта пра рэвалюцыю 20-21 года, да, і ён такі зрабіў сацыялагічны такое даследаванне падрабязнае, да, і гэта таксама такім важным пунктам з'яўляецца гэтай манаграфіі. Ну і асобна, конечно, гэта частка, гэта тэксты прысвечаныя украінскай тэматыцы, да, і ўзаемаадносінам паміж Беларусі і Украінай, і таксама вось такі украінскі погляд на беларускія пытанні. І, можа,
Цяпер вось как бы такая магчымасць, мы попросім гаспадара прафесара, вось как бы ён крышачку нам распавёў як бы вось галоўныя тэзы свайго тэксту. Dziękuję. No ja spróbowałem właśnie spojrzeć na sytuację białoruskiej kultury z ukraińskiego punktu widzenia, z punktu widzenia obserwatora trochę naiwnego, niezaangażowanego bezpośrednio, ale jednak no, w pewnym stopniu zaangażowanego. Czyli powiem może tak, najpierw, że na Ukrainie zainteresowanie literaturą białoruską nigdy nie było nikłe, zwłaszcza w ostatnich dekadach, natomiast w latach przedwojennych było bardzo duże. Nie będę omawiać poszczególnych autorów, ich reprezentacji. Ukazywały się książki, zwłaszcza Archiada Bacharewicza przejmowano z wielką aplauzą w wielu miastach na festiwalach literackich, akurat przed 22 rokiem z jego powieściami. Ale przynajmniej warto wymienić dwa tytuły, które dla czytelnika masowego odkrywały na nowo współczesną literaturę białoruską. Chodzi o antologię. Po pierwsze Bumbamlit, dość duża, gruntowna antologia literatury białoruskiej, nowej fali już po uzyskaniu niepodległości, która była mniej znana oczywiście na Ukrainie. Zresztą nie wiem, na ile jest znana w Białorusi. Być może też niewystarczająco oni wiedzą o tych próbach, eksperymentach z końca 80., początku 90. lat. Także było to dość ciekawa okazja, żeby się zapoznać z tą nową falą białoruskiej literatury, a po drugie jest to taki przekrojowy tomik wydany w Czerniowcach już w okresie powstania białoruskiego, właściwie jako próba podsumowania tego pierwszego etapu rewolucji białoruskiej. Tomik składał się z wywiadów, esejów, wierszy, czyli zostały tam zaprezentowane najważniejsze postacie kultury białoruskiej uczestniczące w protestach masowych. I ten ich wielogłos też moim zdaniem jest bardzo wymowny, ażeby przekazać, o co tak naprawdę chodziło Białorusinom w okresie rewolucji. Także nawet gruntując na tych dwóch tomach, można byłoby coś powiedzieć o odbiorze zdarzeń na Białorusi, które pewnym echem odbywały się na Ukrainie. No cóż, ja próbowałem właśnie w ten sposób zaobserwować jakieś najważniejsze tezy, najważniejsze myśli, najważniejsze idee, które przebrzmiały w tym tomiku przełożonym na język ukraiński i w jaki sposób te idee odzywały się na Ukrainie, bo wiadomo, że tutaj wiele wspólnego mamy w sytuacji politycznej, w sytuacji kulturowej, w sytuacji trwania kultury w warunkach zagrożenia zewnętrznego oczywiście i w warunkach tych wewnętrznych podziałów, które spowodowane są sytuacją postkolonialną, sytuacją takiego mocnego napięcia ze strony starszych pokoleń, które uformowały pewną kondycję kultury narodowej, absolutnie różną od tego, co reprezentuje młodsze pokolenie Białorusinów, zwłaszcza tutaj w tym tomiku zaprezentowanych. A kontynuując ten wątek, który pan profesor jakby tutaj zakrzewił w naszej rozmowie, chciałbym nawiązać jeszcze do innej nieco sytuacji. Jakoś przeczytałem niedawno u Witkacego, przepraszam, takie zdanie o literaturze polskiej z lat 20., czyli po uzyskaniu niepodległości. On pisze
no wyrażę trochę polemicznie może na swoje stanowisko, ale pisze, że cała literatura XIX wieku była literaturą, która przesiąknięta została dążeniem do niepodległości. Natomiast po uzyskaniu niepodległości straciła takie jakby wewnętrzne perpetuum mobile, straciła prędkość, zdezorientowała się, coś się zupełnie zmieniło, trzeba było przejść na inne tory. I mi się wydaje, że jakiś podobny kryzys być może przeżyła literatura białoruska w okresie lat 90., w okresie po pierwszym, jakby po takim entuzjastycznym zaprezentowaniu tych nowych idei wolnościowych w Bumbamblit i inne organizacje, także tomiki, poezja, która została wydana w początku 90. i później taki nieco może kryzysowy okres, początek 2000, jakoś próba przyzwyczaić się do tendencji neototalitarnych, jakoś przetrwać w tych warunkach. No i teraz narasta w ostatnich latach już od 80-19 wzrasta nowa fala, która jednak napawa nas optymizmem, ponieważ mi się wydaje, że oczywiście to moje subiektywne zdanie, tutaj możecie Państwo zdyskutować z tym zdaniem. Mi się wydaje, że właśnie ta tendencja niepodległościowa, ta tendencja wolnościowa, tendencja sprzeciwu jest bardzo wyraziście zaprezentowana w wierszach, czy w esejach, czy też w powieściach, rzadziej może z ostatnich czasów. No i co mnie oczywiście najbardziej cieszy, to jest to, że mimo wszystkich naszych podziałów, mimo wszystkiego, co nas stawia trochę w różne, zwłaszcza w okolicznościach wojny, w różne pozycje, mimo tego wszystkiego istnieje i wzmacnia się ten duch solidarności pomiędzy Białorusinami i Ukraińcami. No, możemy oczywiście tutaj dyskutować o tym, jakie formy protestów warto wybierać w takich warunkach, bo może generalnie, i to jest właśnie takim tematem nadrzędnym w tych dyskusjach białoruskich, które próbowałem omówić w eseju swoim, do jakich form udawać się, żeby zwalczyć tendencje totalitarne? Czy wystarczy tam wyjść i ubrać się na biało w tych milczących protestach, czy jednak wybierać bardziej radykalne formy? Bo wiadomo, że po rewolucji, po Majdanie ukraińskim intelektualiści białoruscy byli bardziej skłonni do tego pierwszego, że warto tam w sposób pokojowy, w sposób bardzo łagodny protestować przeciwko reżimowi. No ale jednak okoliczności z lat ostatnich nas przekonują czymś innym. Także droga niestety jest trudna, jest ciężka i jest, szczerze musimy sobie powiedzieć, jest krwawa droga do wolności. No ale optymistyczne w tym wszystkim jest moim zdaniem to, że tutaj w tych esejach, które zostały ujęte w książce eseistycznej, przetłumaczonej na język ukraiński i wydanej jeszcze przed pełnoskalową wojną w 2021 bodajże roku, że tam tendencja sprzeciwu białoruskiego jest bardzo widoczna i jest moim zdaniem reprezentatywna jak właśnie stanowisko współczesnych intelektualistów białoruskich, którzy stoją solidarnie z Ukrainą. I dziękuję, już przekazuję. Bardzo dziękuję. Wielkie дякую, пане професор, бо коли я слухав ваш виступ, то бачу тут шмат тем, про які можна говорити, дискутувати, обмярковувати. Звісно, це не тема наших зустрічей, але гэта толькі паказвае, я вельмі спадзяюся, што гэта кніга выклікае такі вялікі водгук у наших чытачоў. Частка тэкстаў на польскай мове, частка тэкстаў на беларускай мове. Так што
Тут кожны знойдзе для сябе як бы менавіта нешта тое, што можа прачытаць, з чым можа як бы пагадзіцца і альбо уступіць у некую дыскусію. Для нас гэта вельмі важна. Калі вось там дадаваць нешта, я б сказаў, як бы гэта ну сапраўды праўда, да? Праўда, што вось у Беларусі бомбамліт ведаюць, але ўсё як бы калі памятаю, прачытаў такую думку, што вось выходзіць некая добрая кніжка, наклад там 300 асобнікаў, і адзін з паэтаў пажартаваў, ну гэта вось это толькі сколькі жыхароў у адным шматпавярховым доме, да? Вось гэта толькі для іх. Вось да, я лічу таксама згодны з вами, што можа не так інтэнсіўна, ну мы яны як бы тут цяжка казаць, як бы выдавалі вось толькі нядаўна ў мінулым годзе. Ну, вось такі ёсць праект да універсітэту у Цюрыху, каб колькі там 33 кніжкі выдадзеныя на сродкі вось гэтага універсітэту, грантаў, але кніжкі друкуюцца ў розных месцах. Да, і адна з кніжак была прысвечаная драматургіі бомбамліту, бо мы увесь час гаварылі пра феномен рускамоўнай беларускай драматургіі, да, это вось пачынаючы недзе 2001 года. Вось я пераклаў шмат узначальную лабараторыю, і мы пераклалі, ну я таксама некалькі тэкстаў пераклалі, больш за 50 тэкстаў рускамоўных аўтараў на польскую мову, і гэта вось таксама як бы сведчанне вось гэтага феномену. А пра беларускамоўныя тэксты мы ўсе ведалі, яны былі раскіданы па розных часопісах, некаторыя зусім ніколі не былі надрукаваныя, толькі цяпер вось велізарны том у мінулым годзе з'явіўся, так? І вось калі б ён з'явіўся нам 10 год таму, конечно, гэта была бы іншая гутарка, это было магчымасць яшчэ больш грунтоўна гэта абмеркаваць, уключыць у працэс, да, пісаць, даследаваць і так далее. То есть, конечно, вось некія працэсы адбываюцца вельмі павольна, вось, і толькі вось тое, што менавіта адбылося, з'яўляецца такім стымулам да таго, каб гэта выдаць. Да. Таксама другая рэч, конечно, можна ўзгадаць яшчэ вельмі цікавую, вельмі важную працу Катажыны Бартноўскай, Кацярына Бартноўская, да, якая працавала на кафедры беларусістыкі Варшаўскага універсітэта, якая напісала, гэта яе кандыдацкая дысертацыя, прысвечаная паэзіі бомбамліта. Так? Вось. А эта кніжка таксама, яна як бы невялічкая, але вельмі насычаная як бы, вось, там рознымі думкамі, інфармацыяй, і, вось, як бы, і толькі вось, як бы, это мало, я думаю, што, конечно, можна было больш як бы, і ў Польшчы, і ў свеце, але калі ўжо вяртаемся да даследчыкаў, тут ёсць італьянская даследчыка Джулія де Флорео, якая як бы займаецца рускамоўнай паэзіяй, да? І мне здаецца, што это, Саша, ты да, звярнуўся. Можаш ты распавесці пра кантакты Джуліі, якая з задавальненнямі даслала гэты тэкст, вось, і цяпер удзельнічала у праекце пераклад беларуска, там, я не ведаю, ці толькі рускамоўныя тэксты на анталогію, да, на tak, że to była ontologia literatury białoruskiej i przy takim bardzo udziale takim mocno zaangażowanym też Dmitrija Strocewa, który też pomógł wybrać najbardziej reprezentatywne teksty, nazwiska i rzeczywiście to było, te prezentacje odbyły się we Włoszech, w kilku miastach od Mediolanu po południe, czy bodajże nawet na Sycylii. I rzeczywiście to jest niesamowita historia, ponieważ po raz pierwszy temat białoruski tak mocno wybrzmiał we Włoszech i tak wielu filologów zainteresowali się tą problematyką. I znam też niektóre nazwiska niektórych osób, które zaczęły bardzo szybko próbować nauczyć się tego języka, żeby jak najszybciej wejść do tego świata
i jego problemów. I Giulia De Florio myślę, że też jest bardzo takim ciekawym przykładem, ponieważ jest ona rusycystką, która specjalizowała się na literaturze dziecięcej, rosyjskiej. Natomiast w którymś momencie, zwłaszcza po wydarzeniach 2020 roku, natrafiła na też Dmitrija Strocewa. I chyba tak zaczęła się jej przygoda z twórczością Dmitrija. I co jest ciekawe, że w książce opublikowaliśmy artykuł, który poświęcony jest eseistyce Strocewa. Też bardzo ważnym aspekcie jego aktywności. I ten tekst dotyczy takiego wyjątkowego zjawiska w kulturze albo białoruskiej, dotyczy kary śmierci. I to jest taka próba odnalezienia sensu tego rytuału, który do tej pory jest praktykowany w Białorusi. I to są rozważania filozoficzne, poniekąd też prawne. I uważam, że to jest taki bardzo inny, bardzo ważny aspekt, który tą książkę pięknie uzupełnia. Так нескромnie powiem. Дзякуй вялікі. Калі працягваць гэтую тэму аўтараў, так, то, конечно, для нас было важна, каб былі асобы, якія менавіта, ну, не ведам, ці ўдзельнічалі, але прынамсі вось былі нажыву, да, вось у той час у Мінску, бо я, напрыклад, быў у Варшаве, памятаю вельмі добра гэты час і штодня сачыў за падзеямі, чытаў інфармацыю, глядзеў гэтыя фотаздымкі. Вось, і нам параілі такую даследчыцу Зофію Астроўскую з Беларусі, якая напісала, я так разумею, мне здаецца, што гэта выкладчыца, якая працуе ў школе, якая напісала нам, ну, мне здаецца, ну, вельмі важны, вельмі цікавы тэкст, які будзе, мне здаецца, увойдзе ў такі навуковы абарот, бо там шмат і не толькі фактаў, але сапраўднага даследавання вось гэтай вось спеўнай паэзіі, так, і песеннай культуры, якая ў той час вельмі была важная і актыўная. Так што вось гэты тэкст я хацеў бы нагадаць. Яшчэ тэкст, які потым з'явіўся ўжо перад тым, як мы заканчвалі гэтую кніжку пра Алеся Беляцкага, бо беларускі пэн-клуб выдаў менавіта кніжку, гэта было, я не памятаю, перад тым, як яму ўручылі Нобелевскую ці пасля, вось гэты момант, але для нас гэта была важная падзея. Алесь Беляцкі, які знаходзіцца цяпер у турме і з'яўляецца афярай, вось, і таким прыкладам, яркім прыкладам супраціву, пратэсту, які ўжо неаднойчы сядзеў у турме, які шмат зрабіў для дэмакратычнага руху. Вось менавіта такая рэцэнзія, і з аднаго боку, з другого боку, вось яго такая ж гісторыя яго жыцця, супраціву менавіта, як прыклад супраціву сярод. Ну, таких асобаў, конечно, можна тут прывесці шмат, і я думаю, што вось у гэтым напрамку мы можам яшчэ далей працаваць, паказваць, да. Вось. Потым яшчэ, ну, і мне здаецца, што вось гэта ўсё, і хацеў бы вярнуцца да... Вось, спадар прафесар, вы узгадалі такое важнае тэрмін, паняцце, якое цяпер усё больш актыўна выкарыстоўваюць, невядома чаму так позна, да, у кантэкст посткаланіяльны, да, вось я увесь час выкарыстоўваю дэкаланіяльны, і вось я думаю, што гэта вось тэрміны, якія важна і
патрэбна ўзгадаць цяпер, бо гэта тое менавіта, пра што хацеў бы цяпер пагаварыць прафесар Зільверт, пра беларускую літаратуру, якая пачала яшчэ ў гады перабудовы 80-тыя змяняцца, падхапіла вось гэты такі, хаця тады яшчэ не выкарыстоўвалі гэты тэрмін, але мне здаецца, што вось гэты перыяд, калі гэта тэндэнцыя і рух дэкаланіяльны пачаўся, Сергей Кавалёў піша пра Анатоля Сыса і пра групу тутэйшая, якая гэта можна лічыць такой першай спробай змянення літаратурнай сітуацыі і літаратурнага такога дыскурса, калі, ну, конечно, ён только спроба, бо калі мы так дакладна паглядзім на гэты рух, конечно, ён апіраўся на класіку, на традыцыю беларускай літаратуры, можа, у большай ступені, чым на еўрапейскую літаратуру, але потым з'явіўся бомбамліт, і гэта вось была ўжо арыентацыя такая сапраўдная на еўрапейскія, усе тэндэнцыі і 20-го стагоддзя, і 20-го стагоддзя. Вось, тут ідзе гаворка пра прозу, пра прозу, пра некалькіх аўтараў, адзін з якіх гэта вось Артур Клінаў. Цяпер, калі мы паглядзім пасля Клінава, гэта Мінск, это горад сонца, пра гэтую повесць ідзе гаворка, вельмі важную для мяне. Потым з'явіўся альбом, які фотаздымкаў менавіта Мінска і такі погляд на Мінск праз Кампанеллу, выдатны альбом. А потым з'явіліся іншыя повесці, менавіта Бахарэвіча, «Хлопчык і снег», «Мае 90-е», дзе аўтары, менавіта Альгер Бахарэвіч крышачку на свой спосаб глядзіць на гэты савецкі перыяд свайго жыцця, на гэты перыяд каланіялізму, разважае пра тое, дзе маё месца ў гэтым свеце, і глядзець таксама на Мінск, там у гэтых аповесцях шмат пра Мінск, як пра горад сонца, хаця гэта тэрмін не выкарыстоўваецца, але я думаю, што кніжка Клінава, яна спавадавала, што гэта кніжкі Бахарэвіча і у Адама Глобуса такая серыя, прысвечаная свайму дзяцінству, свайму мінуламу, прошлому ёсць. Так што шмат хто вяртаецца да гэтага перыяда савецкага, менавіта каланіяльнага. Кожны шукае нешта сваё. Аліс Аркуш, якая тут прысутнічае, памятаю яго кніжку, якая з'явілася, ўжо не памятаю, 10 год таму. Таксама пра яго такія савецкія часы. Адны вельмі моцна рэфлектуюць на гэтую тэму, другія, можа, менш, больш некае жаданне узгадаць і напісаць тое, што было. А менавіта Бахарэвіч увесь час пасля Клінава я бачу такое моцнае, такое дэкаланіяльны такі нурт прысутнічае ў гэтай кнізе. Спадарні прафесары, маглі бы вы расказаць пра свой тэкст і пра свае ўзаемаадносіны з гэтымі аўтарамі, з гэтымі тэмамі і кніжкамі? Dziękuję bardzo. Właściwie powinnam rozpocząć od tego, od podziękowań, że w ogóle mogłam wziąć udział w tym bardzo ważnym zresztą projekcie. Długim, ale nie dlatego, że nam się nie chciało, tylko dlatego, że się zmieniła, że tak powiem, atmosfera i niestety trwało to prawie 3 lata, ale bardzo się cieszę, chociaż wcześniej było mi przykro, że tak błyskawicznie i właściwie bezpodstawnie ta atmosfera się zmieniła, że mieliśmy takie problemy ogromne z wydaniem, że ostatecznie wszystko się dobrze skończyło, bo moim zdaniem ta książka jest niesamowicie ważna. Ja nie będę się powtarzała, bo pan profesor już powiedział całe mnóstwo rzeczy na ten temat. Pytał pan też, dlaczego my, literaturoznawcy, zajmujemy się problemami historycznymi.
bo autorzy to robią, a my ich analizujemy. To autorzy są w cudzysłowie winni temu, że my się skłaniamy ku takim tematom. Natomiast ja się zajęłam, bo nie jestem ani z wykształcenia białorutenistką, ani nie jestem historyczką. Zajęłam się takim tematem troszkę pozornie obok, ale wydaje mi się, że jak najbardziej wpisującym się w ogóle w temat tej książki, mianowicie trochę wystąpienia przeciwko stereotypowemu postrzeganiu stolicy Białorusi, Mińskowi. Stolica jest zawsze wizytówką, takim znaczkiem pocztowym, emblematem państwa i zwłaszcza od czasu, kiedy rozpoczęły się takie już dramatyczne wydarzenia związane z rządami Łukaszenki, Mińsk obrósł takim stereotypem, że to jest miasto radzieckie i właściwie nic ponadto. I nie ukrywam, że początkową inspiracją, w ogóle takim impulsem, żeby zainteresować się Mińskiem w literaturze, jak on wygląda, była właśnie książka wspomniana przez pana profesora Artura Klinała, Mińsk, przewodnik po mieście słońca, którą przeczytałam, kupiłam przypadkowo po prostu w księgarni, zaczęłam czytać i wsiąkłam. Mój kolega Sasza, on wie, że to jest mój ukochany pisarz, tak, że kocham tę książkę i pomyślałam sobie, że warto byłoby zobaczyć, jaki ten Mińsk jest. Zebrałam jeszcze inne obrazy Mińska zamieszczone w różnych książkach różnych autorów, od Ichara Babkowa aż po Władimira Nieklajewa, żeby ostatecznie, żeby pokazać, że ten Mińsk jest i historyczny, to znaczy jest Mińsk, którego już dawno nie ma, ten, który się zachował na jakichś starych rycinach, fotografiach, tak? I jest Mińsk radziecki, oczywiście, że jest. Jest Mińsk poradziecki, jest Mińsk oniryczny, jak u Babkoła, jest Mińsk prywatny, jak u Nieklajewa, który pokazuje właśnie przekazuje swoje prywatne z młodości wspomnienia z Mińska. Tak? Więc Mińsk jest takim samym wieloaspektowo postrzeganym, ciekawym miejscem na świecie, miejscem, które żyje dokładnie tymi samymi problemami, co reszta świata. I nie można go postrzegać przez pryzmat czy to Łukaszenki, czy okresu radzieckiego, bo on jest dużo bardziej złożony i byłoby dobrze, gdybyśmy byli ciekawi poznania jego każdej z warstw tej cebulki, którą tworzy. Także myślę, że on również jest na zasadzie sprzeciwu czy oporu przeciwko takiemu stereotypowemu postrzegania stolicy kraju, który jest czymś więcej niż molochami postradzieckimi. Bardzo dziękuję. Я так само вельмі дзякую, тут мне цяжка нешта казаць, бо я таксама гляджу на Мінск праз літаратуру, бо як большая частка чытачоў і людзей, да, я нарадзіўся ў невялічкім горадзе, ў Нясвіжы і быў звязаны зусім не з Мінскам, з Масквой, толькі таму, што мои сваякі жылі ў Маскве, і я садзіўся ў начны цягнік, які ехаў Берасце-Масква, недзе на станцыі Гарадзея, это недалёка 10 кіламетраў ад Нясвіжа, а першай гадзіне там 23 хвілін, мне здаецца, уначы, і я клаўся спаць, і у Маскве быў уже там першай раніцы у дзень, і вось Мінск для мяне быў горадам некім такім містычным, невядомым і далёкім адначасова, бо гэта 120 кіламетраў ад Нясвіжа, але мне здавалася, што гэта так доўга. Вось, і быў у Мінску, можа, толькі 3 разы, можа, 2, ездзілі з вучнямі на спектакль, так што я не вельмі ведаю гэты горад, і цікава, калі вось, і цяпер з'явілася вось, якія кніжкі, вось, калі вы гаварылі, я згадаў яшчэ 3
кніжкі аповесці прысвечаны, где Мінск адзін з герояў. Так што я бы вельмі хацеў, каб вы далучыліся да гэтых даследаванняў, працягвалі іх, бо я думаю, што гэта вельмі ўдзячны матэрыял пра тое, каб гэта даследаваць і глядзець, як розныя пісьменнікі розных пакаленняў глядзяць на Мінск, так, на гэта, і што ён значыць у нашай прасторы, як бы, і хацеў бы, конечно, чтобы напрыканцы з'явілася такая манаграфія, вось, прысвечаная менавіта міту Мінска, у беларускай літаратуры, вось, на канферэнцыі. Добры, дзякуй, прафесор. Спадар прафесор, бо шукаю такіх тэмаў, да. Саша, і апошняе пытанне вось пра уступ. Прафесор Арнольд Макміллен, вельмі важная асоба сярод замежных даследчыкаў, які увесь час як бы займаўся Беларусю, вось, напісаў некалькі вельмі важных манаграфій, адна з якой это гісторыя беларускай літаратуры у савецкія часы, якая была вось перакладзена на беларускую мову, выдадзена. Гэта таксама вельмі важная падзея, які, можна казаць, яшчэ год назад, паўтары, яшчэ ездзіў, прыязджаў на ўсе магчымыя і немагчымыя канферэнцыі, сустрэчы ў Польшчу, каб удзельнічаць вось у навуковым жыцці. І Саша, скажы, калі ласка, вось як атрымалася атрымаць ад яго вось такі кароткі тэкст, але для нас важны, таму што вось сама постаць і абэцнасць гэтага аўтара — гэта таксама вельмі важная падзея. Tak, rzeczywiście. Arnold Macmillan, skąd się wziął w ogóle ten tekst? Arnold Macmillan wystąpił u nas w zeszłym roku, przyjechał na zaproszenie z wykładem poświęconym współczesnej literaturze białoruskiej. Przyjechał wraz ze Swietłaną Schnittman, ze swoją małżonką, i ten pomysł bardzo mu się spodobał i on natychmiast się zgodził napisać wstęp do tej książki, i ja dostawałem właśnie wiadomości z ponagleniami. No kiedy już się ona ukaże, bo przecież tak szybko czas mija. I z ogromnym entuzjazmem odebrał jakby tą książkę, i teraz mamy już taką przyjemność, radość, także ta książka już została wysłana do Londynu. I nie wiem, ja chciałem tylko jeszcze jedną rzecz dopowiedzieć, że mamy różne oczywiście akcenty, i rusycystyczny, i ukrainistyczny, różne dyscypliny, historia, socjologia, prawda, literaturoznawstwo. Także to nam daje naprawdę takie spojrzenie interdyscyplinarne. I do tego jeszcze, że mamy i Ukrainę, i Białoruś, w tym mamy też Rosję. I okładka jest zaprojektowana w oparciu o obraz Artema Łoskutowa, rosyjskiego artysty, performera, który też był zmuszony opuścić swój kraj. Obecnie, z tego co wiem, to przebywa na Łotwie. I to on właśnie opracował tę unikalną technikę malowania pałką policyjną. Ten obraz jest właśnie jego reakcją na to, co się działo w 2020 roku. I pewnie widzą Państwo, że to jest białoruska flaga. Obraz ten się nazywa Białoruś, tak, 2020, natomiast technika pałopis, tak, technika wykonania tego obrazu. Więc wydaje mi się, że to było też bardzo naturalne, bardzo tak organicznie się wpisywała w problematykę poruszoną w naszej książce.
Дякую вялікі, Саша, што згадаў, бо я таксама хацеў менавіта напрыканцы абавязкова, вось калі Саша запытаўся, што будзе на вокладцы, то у нас была яшчэ другая праца, думка, каб змясціць, выкарыстаць другую працу, якая таксама мне вельмі падабалася, да, але вось потым па кансультацыях вырашылі выкарыстаць менавіта гэтую. І я ўдзячную Лоскотову, я з ім перапісваўся, і вельмі лёгка ён пагадзіўся без нейкіх праблемаў, бо не патрабаваў нейкіх грошаў, што таксама для нас вельмі важна, каб гэта было задарма. Так што мы яму вельмі ўдзячныя. Гэта ўсё, што мы хацелі вам распавесці. Дзякую вам вялікі, што прыйшлі. Я думаю, што да, пытанне, калі ласка. Бачання розных менавіта даследчыкаў, якія знаходзяцца ў розных кропках свету, гэта сапраўды вельмі цікава. Бо заўсёды месца яно таксама накладае адбітак на тое, як чалавек, з якога ракурсу ён паглядае на з'яву. І таму у мяне пытанне, ці ёсць у вас плане, магчыма, калісьці перакласці гэту кнігу на беларускую мову, для таго, каб гэта пачыталі, можа, калісьці ў Беларусі, беларусы, бо яна з такім падборам аўтараў, яна вельмі унікальная. Гэта першае пытанне. І другое пытанне, наколькі вялікі наклад, пытанне накладу, яно такое балючае для даследчыкаў, і нават вось у нас у Познані ёсць беларуская палічка, бібліятэка для беларусаў, такая ініцыятыва, і мы шмат разоў казалі, што трэба неяк з выдавецтвамі беларускімі дамаўляцца, каб, напрыклад, у бібліятэку Рачынскіх дасылалі хаця б адзін экземпляр кожнай беларускай кніжкі, таму што беларусы за мяжой пакутаюць праз адсутнасць беларускіх кніжак побач, якія можна пачытаць. І вось ці ёсць гэта кніга ў бібліятэцы Рачынскіх, і ўвогуле ці рассылалі вы яе, напрыклад, для беларускай дыяспары кудысьці яшчэ за мяжой, бо сапраўды збор тэкстаў цікавы, і я думаю, што яго варта распаўсюджваць. Дзякую вялікі. Першае пытанне, пра пераклад не думалі, бо для нас галоўнае вось гэта, каб гэта з'явілася, бо гэта таксама шмат тэкстаў, шмат рэдакцыі, не ўсе аўтары ўжо трэба было там самім працаваць з гэтымі тэкстамі, і кожнае сваё жыццё, не ўсе могуць гэта рабіць, там розныя прычыны. Так што вас не думалі, але думаю, што гэта няма патрэбы, бо шмат хто чытае на польскай, на беларускай. Цяпер шмат беларусаў, якія прыехалі ў Польшчу, ведаюць польскую мову, адны горш, другія лепш. Але ведаюць, чытаюць. Другая справа, паводле закону, гэта выдавецтва Познанскага універсітэту, паводле закону 12 бібліятэк атрымае гэтую кніжку, яны ў спісе. Для іншых бібліятэк трэба ўжо асобна і так далее. Гэта залежыць ад выдавецтва. Ці яно зацікаўлена, ці яно можа, ці мае магчымасць. Я ўжо не памятаю, які наклад. 300, бо тут няма, не напісана, бо заўсёды пішуць, але мы з табой калісьці вось прагаварылі, я ўжо. Tak, tak. Mamy tylko 3, tak? I one nie są na sprzedaż. Natomiast główny nakład się ukaże w najbliższe, mam nadzieję, że 2 tygodnie i wtedy dopiero będziemy mogli powysyłać to do bibliotek, do naszych autorów. Natomiast jedna jest dobra wiadomość, że tu nie chodzi o jakiś sukces komercyjny, prawda, tej książki. I ona będzie dostępna w PDF-ie w wolnym dostępie i każdy będzie mógł ją pobrać w całości. Але все роўна я думаю пра распаўсюджанне гэтай кніжкі, таксама для мяне будзе важна, каб яна трапіла ў ўсе важныя бібліятэцы Европы і Злучаных Штатаў. Але будзе, напэўна, магчымасць купіць гэтую кніжку, бо такая бібліятэка Кангрэса Злучаных Штатаў, яна мае магчымасць і мае грошы, яны купляюць, бо я ведаю па сваіх кніжках, там 5-6 бібліятэк Станаў З'ядначоных маюць. Дзякую вялікі вам за сустрэчу, бо
трэба ўжо заканчваць. Вялікі вам дзякую, што былі з намі і спадзяюся, яшчэ ўбачымся. Так, дзякуй вялікі за вельмі цікавую дыскусію і вельмі цікавую прэзентацыю гэтай кнігі. Яшчэ раз дзякую удзельнікам. Так, ну і літаральна праз 5 хвілін пачнецца наступная імпрэза, калі ўжо згаданы недаўна пісьменнік Алесь Аркуш нам раскажа, як падае снег, як расце трава, як трэба жыць на гэтай зямлі. Вось
раман, пра які мы паразмаўляем мясцовы час, ён таксама пра беларускі літаратурны андэграунд 90-х гадоў. Алеся Аркуш, прашу вітаць. Добрый день. Ну, адразу хочу сказать про саму гісторыю гэтай кнігі. В принципе, летась, после того, як Ярослав Иванюк выдал амаль 15 книг у Владимира Орлова, это были все перевыдания, и пераважно все перевыдания, то я вырашыў, что мои ранейшие книги выходили невялікімі тиражами, выходили они пераважно ў Польше, и потрапляли не вельмі зручныя были для чытача. И я вырашыў таксама перавыдаць свою спадчыну такую прозы. И все пачалося вот з гэтай кнігі «Тэстамент Рагвалода», які аб'яднаў мае два романы. В принципе, это кніжка полацкая, бо два романы, якія тут змешчаны. «Захоп Беларусі марсіянамі» и «Спадчына» — это полацкія романы. И кніжка была дададзена таким апавяданнем «Тэстамент Рагвалода». У гэтага апавядання свая гісторыя, свой лёс, бо ёсць такі выдавец Сергей Плыткевич, ён выдае пераважна турыстычныя такія абежнікі, альбомы, ён сам славуты фотограф, і от он да мяне звярнуўся з такой прапановаю: а давай мы заснуем такую серію про беларускія гарады, дзе будуць не толькі вот, ну, как бы, як звычайныя вот, турыстычныя такія зборнікі з інфармацыі, але яшчэ кожную кніжку дадаваць такое дэтэктыўнае апавяданне. И он мне попросил написать апавяданне про Полацак. Так народилось вот это апавяданне, якое включено в эту книгу «Тэстамент Рагвалода». И эта книжка вышла цимбером, выдадзена была. Ну и затым вышла другая книжка у тым самым годзе летась. Это «Вечар як сон, у якім шмат агнёў». Гэтая книга ўжо мела один мой роман. До речі, вот эта дискуссия про то, что такие романы, як я пишу, это не романы, что 150 сторонок, что это за роман такой там. Но, але как бы сёлета Букера атрымала жанчына за роман 137 сторонок. А сёння мне вот показали роман французский, які тут продаецца, это 90 сторонок. Да. Ну и згадаем Камю, это романы так само там в районе 100 сторонок. Так бы я думаю, что я нават не думаю, что есть такой термин литературный «малы европейский роман». То, таким чином я пишу малые европейские романы, якія невялікія. Ну а гэтая книга уже я ўвогуле планаваў я такой зрабіць жодзінскую, бо «Спадчына» мой роман это пераважна такой с таким это жодзінскі роман. І я нам пачаў збіраць апавяданні, якія можна таксама назваць жодзінскімі. Але в этот час здарылася такая трагедыя. У турме памёр мастак Алесь Пушкін. Ну і как бы вся моя канцэпцыя жодзінская пачала разваливацца, бо я пачаў вставляць сюды апавяданні. Я ў той самы дзень напісаў апавяданне «Келіх Граля» Алеся Пушкіна. Калісьці Алесь Пушкін Сынкавічскую царбу рэстаўраваў, і я, калі браў яго інтэрв'ю, он так захапляльна пачаў мне расказваць, што ён упэўнены, што эту чашу Граля, келіх Граля, хутчэй за ўсё схавалі ў Сынкавіцкай царкве. Он чамусьці тлумачыў мне, як это, чаму. І вот он кажа: я знайду эту чашу Граля, і как бы пачнецца зусім іншы лёс Беларусі. І калі нават я яе знайду, я намалюю образ, такі карціну адмысловую, і она будзе таксама такая метафізічная, эзотэрычная карціна. Ну, вось как бы, і гэта другая моя кніга, это ўжо выйшла в выдавецтве «Камунікат». І тут она таксама ёсць, таму што першая кніга, напэўна, уже зусім іх мала. І вот моя свежая кніга, якую я хочу сёння прэзентаваць. Эта кніга атрымала назву «Як падае снег, як расце трава». Сёння вот са спадаром
Лукашуком мы сегодня дискутавалі наконт гэтай назвы, но ён хацеў знайсці как бы трэці адпаведнік і прапанаваў мне знайсці. Как бы для гаспадара Лукашука эта назва атаясамляла как бы ну, тишу, вот как падает снег, як растет трава. И он спытал, а третье? Я сказал, як плывут облаки. Да, но на самой справе гэтая назва, это только цитата з апавядання, і так апавяданне так і называется, і яка пачынаецца эта кніга. Это про мой віленскі перыяд жыцця, калі я напрацаваў на радыё ў балтыйскіх хвалях. І вось тут просто описана такая гісторыя, як я ехаў на дзень нараджэння в таксі да Сергея Дубаўца. Ну і вот якія ўспаміны і што гэта ў мяне выклікала. Але асноўнае, што включана ў гэты роман, это роман «Мясцовы час». В 2013 годзе у лютым я просто был ошарашенный такой новиной. Мне поведомили, что загинул один мой ближайший сябр, з яким мы стваралі таварыства вольных літаратараў, это Юра Гумянюк. Ну, все вы ведаеце про эту трагедию. Он упал с 12-го поверха у гаротні. По сённяшні дзень для меня эта история абсолютно незразумелая, бо Юра был таким человеком. Ну, я подозреваю, что как бы самагубства для яго как бы не могу адмаўляць, але как бы тое, что ён не покинул ни записки, ничего не поведомил, а он был таки человек в этих адносінах вельмі педантычны. Но для мяне по-ранейшаму застаецца загадкай. Але вось гэта адбылося у лютым, і это было страшэнны мароз, я памятаю, я адразу ночью выехал у гародню. И вот над труной Юры Гуменюка я пообещал, что все, что можно, что в моих силах, то я мушу зрабіць, ну, как заховать его спадчыну. И в той самый год я уклал практически полный сбор его вершаў. Эта книга называется «Назови меня гением». И она вышла Павлом Мажейком у Гарадзінскай бібліятэцы. Затым я уклал другую книгу, это «Вялікая эсеістыка». Гэтая книга вышла в выдавецтве Вішнёва Галіафы. І ўжо на 50-годзе яго дня нараджэння я уклал іншую кніжку. Яна выйшла ўжо ў Беластоку, как бы у тым выдавецтве, з якім я весь час працавал апошнім часам. Ну і как бы і я мусіў яшчэ как бы штосьці напісаць самому. Что это мусіць быць. И я написал этот роман «Мясцовы час». Ну, это роман про развой літаратурнага, культурнага жыцця конца 80-х, пачатку 90-х на Полачыне. Мне здаецца, это унікальнейшая з'ява. Я калісьці для Конгресса написал такі нават доклад, что вот во всех подручниках, калі вы почитаете про 90-е годы, там позначено, что гісторыя Беларусі – это таварыства маладых літаратараў тутэйшае, затым таварыства вольных літаратараў і бум-бам-літ. Вот это как бы три кіты, на чым стаіць вот эта літаратура 90-х годов падчас этого развою пасля ўтварэння незалежнай Рэспублікі Беларусі, вот этой развой, які адбыўся. Але как бы я лічу, што у гэтых трёх з'явах не хапае яшчэ адной з'явы. Это літаратурнае аб'яднанне крыніцы, якое было пры наваполацкай газеце «Хімік», якім кіраваў Владимир Орлов. В той час на Полачыне было столькі пісьменнікаў, што ніводны абласны цэнтр столькі не меў. Да, калі мы можем, ну это десятки письменников. Владимир Орлов, Сержук Соколовойш, Якуб Лопатка, Ирина Жарнасек, Навум Глиперович, там Невдах, Барейшек и так далее. Это все письменники, ну как бы, ну не регионального нават. Хотя я еще могу назвать 20 региональных узроўню письменников. И вот как бы и я, калі скончыў Наргас, я адмыслова поехал на Полачыну, потому что я ведаў, что я приеду в такой асяродак, ну, культурніцкі и мне близкий, духовно близкий. Там и я заснаваў этот подпольный свой альманах «Ксеракс беларускі». И все как бы все эти подеи как раз и отбываются в этом романе.
У мяне шмат насамрэч пытанняў было, калі я чытала раман. Я ўжо падзялілася часткай са спадаром Алесем, але мне хочацца, напэўна, пачаць з моманту вось гэтага рэгіяналізму, пра які ўжо было сказана. Таму што наш яшчэ адзін земляк Уладзімір Лобач, ён у адной са сваёй манаграфіі напісаў, што для беларускага чалавека традыцыйнага, для чалавека традыцыі, цэнтр сусвету там, дзе ён сам ёсць. І ад гэтага будуецца ўся мадэль разумення свету, кантактавання з гэтым светам. І вось у дачыненні да стварэння культурных суполак, літаратурных суполак. Наколькі, на ваш погляд, вось гэты рэгіяналізм важны? Наколькі ён можа людзей жывіць і падтрымліваць вось гэтыя месцы, не толькі культурнае жыццё ў сталіцы, але і ў прынцыпе гэта будзе таксама жывіць, напэўна, жыццё ўсёй краіны культурнае. Наколькі вось гэты рэгіяналізм вы лічыце патрэбным падтрымліваць? І вось у рамане там пра тое, што людзі пачалі з'язджаць у Мінск, і гэта ўсё пабурыла. Вось што можна зрабіць, каб гэтага не адбывалася? Ну, адразу пра рэгіяналізм, калі мы заснавалі таварыства вольных літаратараў, і якраз яго засноўвалі людзі, маладыя пісьменнікі, маладыя літаратары з розных рэгіёнаў. Напрыклад, Юрый Гуменюк з Гародні, Ігор Сідарук з Кобрыня, значит, Берасцейшчына, Харадзеншчына, Полаччына, Алесь Касцень з Паставаў. І как бы вось гэта паняцце рэгіяналізму было для нас падставовым. Бо ўсё ж такі Беларусь гэта не малая краіна. І калі мы будзем разглядаць культурным аспекце в нейкім там, не ведаю, в розных аспектах поўнач Беларусі і Палессе, ну это досыць как бы розныя рэгіёны, і тут ёсць свае культурныя знакі асобныя, і свае дыялекты, і свая гісторыя нейкая ёсць рэгіянальная. І калі пісьменнікі вось это рэгіянальнае карыстаюцца ўсім гэтым матэрыялам рэгіянальным, то і гэта ёсць той скарб. Да, это вот как бы вот я зараз назіраю, як пабудавана літаратурнае жыццё, напрыклад, у Польшы. Вот мы былі во Владаве сёлета на літаратурным фестывалі, і я бачыў вось гэтых літаратараў, якія з Люблінскага воеводства, яны абсалютна сваім уласным такім унутраным жыццём, ну у іх есть часопіс «Акцент», у іх ёсць как бы свой дыскурс нейкі літаратурны, і яны в этом дыскурсе абсалютна нармальна пачуваюцца. Да. І для нас это важно было. Ну, акрамя таго, таварыства вольных літаратараў, для мяне как бы это такой вельмі, по-моему, вельмі значны проект, потому что мы на себе ставили мэту стварыць вот эту всю инфраструктуру, чтобы это можно было самастойна існаваць. І калі мы возьмем Юры Гуменюка, то ён цалкам реализовался у формате ТВЛ, потому что все книжки основные вышли в формате ТВЛ, там пачынаючы ад «Водар цела» першай книги, все эти книжки вышли. Уже позднейшие книжки, там, например, «Белостока» выходит книжка, это уже было выбранное. Да? То есть как бы человек абсолютно без мастацкой литературы и без союза письменников, без ничего реализовался и стал как бы з'явою в нашей культуре. И тому как бы вот этот регионализм для нас сапраўды был вельмі важный. И мне памятаецца такая... Самое цікавае, што вот старэйшыя пісьменнікі нас найбольш падтрымлівалі. Я памятаю, как Адам Мальдзес даслаў мне ліст. Ясна, што тады яшчэ у Беларусі быў фонд Сороса, і ён нам часткова дапамагаў, мы пісалі заяўкі, і вось аднойчы Адам Мальдзес чамусьці прыслаў мне рэцэнзію на адну з нашых заявак. Это было как бы дзіўна, але для мяне это стало просто как бы... Я разумею, что это была подтрымка такая, и он мне тлумачил, чему ТВЛ это важно. Он мне написал, что ему вельмі симпатично вось гэта памкнение ТВЛ заснаваць литературную жыццё на ўзроўні паваеннай Польши. Вот як у Польши існавала литература? Існавал часопіс «Квадрыга», напрыклад, да, і існавала бібліятэчка «Квадрыгі» і кола аўтараў вакол этой «Квадрыгі». Да. Или «Скамандар». Існавала «Скамандар», кола аўтараў,
библиотечка, и вот и это все. Ну вот как бы и это как бы досить эффективно, когда мы скажем про скамандр. Все практично удельники скамандра стали классиками польской литературы. То есть как бы, значит, это эффективно працавала. Ну и вот как бы таким. Вось пра тое, што сапраўды быў розгалас і людзі маглі самарэалізавацца, гэта, напэўна, без выхаду на вялікія выдавецтвы, гэта сапраўды тое, што вельмі жывіла тых, хто быў часткай гэтага ўсяго руху. І тым не менш гэта не было так проста. Вось у рамане там Юрый Гуменюк якраз кажа вам пра тое, піша вам пра тое, што палёгкі не будзе ніколі. Вось я б хацела, каб вы пракаментавалі гэту. Ці было вам калісьці адчуванне, што палёгка прыйшла, ці было нейкае такое адчуванне, што вы дасягнулі ў межах таварыства вольных літаратараў таго, да чаго імкнуліся ад пачатку заснавання? Вось гэта першае пытанне. І другое адразу ўслед будзе. Цікава было такое патрабаванне, што той, хто ўступаў у шэрагі таварыства вольных літаратараў, ён ніколі не мог быць у саюзе пісьменнікаў. Вось гэта таксама цікава, і гэта таксама, калі ласка, пракаментуйце. Ну, хочу сказать, что в этих подручниках, где пишут про тутейших, про ТВЛ и Бумбамлит, не позначаете одну важную істотную речь. Товариство вольных литераторов было легальной организацией, зарегистрованной, имело рахунок у банку, имело печатку. Ну, как бы, иначе бы нават мы не атрымалі дапамогу от фонда Сороса. То есть, как бы, мы были абсолютно зарегистрованной организацией. И мы, как бы, и тому, как бы, мы функционовали вот абсолютно легально. А ясно, что было как бы не просто в этом плане, что ну, вельмі шмат письменников, скажем так, большасць письменников белорусских успрымалі нас негативно. Что мы как бы устраиваем раздрай в литературе, что треба быть всем в едином союзе, что мы некие могильщики нават, что я нават чуў, что мы некие масоны. Ну вот что-то такое про нас весь час это чутка такая доходила. И мне приезжал заўсёды Юра Гуменюк с Гародні ездил у Менск, сустракался со своими сябрами и пачынаў мне потом писать у листах, что он там почул от менских письменников, что яны там про нас думаюць. Ну а по-другое, калі ўжо пришел до ўлады Лукашенко, то как бы мы памятаем, что отбылся процесс перерегистрации всех этих громадских организаций, и вот эту перерегистрацию мы уже не прошли, бо ну как бы и это уже перерегистрация отбывалась у Менску. І гэта было досыць складана, там нейкія абавязкі трэба было мець, там, не ведаю, калі это выдавецтва, ты павінен там працаваць там в афіцыйным выдавецтве там 10 гадоў. Ну, это было нейкія сур'ёзныя, такія былі умовы рэгістрацыі, што ўжо нам было не пад сілу. Практычна мы ўжо тады ўвайшлі в андэграунд, конкретно уже в андэграунд. Ну, я лічу, што мы, в прынцыпе, увесь час былі в андэграундзе, таму што калі зараз вы глядзіце там про наше выданне, і сюда позначено, что это выдавецкая суполка Полацкай ляды, але эта выдавецкая суполка ніколі не регістравалася, бо мы таксама яе не змаглі зарегістраваць. У нас не было ні ліцэнзіі, практычна это андэграунднае выданне. Ксеракс беларускі это ўвогуле было падпольнае выданне, якое выходзіла там, было заснавана яшчэ ў канцы 80-х гадоў. Ну, часопіс Калося, мы яго таксама баяліся называць часопісам, а называлі его альманахам, потому что как бы по тых правилах выдавецких альманах там до 300 особников уже как можно было легально выдавать, как бы, то есть как бы не треба была регистрация, то есть как бы мы тому как бы называли это альманахом, и вот до 300 особников выдавали и так далее. То есть как бы с каждым годом вот гэтыя проблемы існавання пашыраліся и павялічваліся. Ну и ясно, что А вот эту позицию про то, что нельзя было вступать в союз письменников, у нас ясно, что был статут, чтобы зарегистрироваться, треба иметь статут. И эту позицию, что мы не мусим быть сябрами союза письменников и прымаць людей, якія там калісьці былі. Не,
ну, треба было выйти. Да, но. И эту позицию придумал я. Это на сходе я сказал, и проголосовали, коли. Это было 8 траўня 1993 года, и летось мы прозевали, вот юбилей был заснавання таварыства вольных літаратаў. То есть, как бы, ну, не прозевали, ну, в таких умовах мне не хотелось штосьці такое рабіць, там, нейкае выданне выдаваць, ці розгалас нейкі рабіць. Ну, У чым было катэгарычнае непрыманне, як бы несумяшчэнне з таварыствам вольных літаратараў? Чаму чалавек не мусіў быць у саюзе пісьменнікаў? ну, не ведаю, але он мусіў быць пэн-цэнтры, і мы былі сябры пэн-цэнтра, я быў, Юра Гуменюк, Мудров был, как бы, в пэн-цэнтры мы былі, і у нас еще то есть посведчанні, якія былі подписаны Василем Быковым. Сам Карлос Шерман приезжал у Полоцк и вручал нам эти посведчанні. Было в музее белорусского книгодрукавання, была такая вечарына нават, як нам вручали эти посведчанні. То есть, как бы пэн мы воспрымалі як организацию, якая, ну и по сёння я его воспрымаю, якая просто обороняе правы письменников. Там, вот как бы, ну, как бы правоабарончая организация, да. Но, а Союз письменников, ну, не ведаю, как бы мы Союз письменников успрымалі як той калгас, у якіх сагналі пісьменнікаў, калі разгромили Маладняк, Узвыш, все эти организации, якія існавалі. Но, ну, еще я хочу згадать, откуль вся эта идея возникла. Калісьці мне в молодости, я еще был студентом, мне потрапила в руки книга, якая распавядала про это литературные рухи в России. Там, ну, футуризм, акмеизм, там вот ничавоки там есть. Ну, калісьці мне хтосьці казал, это гульня вот у вас, гульня нейкая такая. Я кажу, а не гульня в ничавоки, да, вот. Вы поглядите вот эту книгу про ничавоки, да, это не гульня? Да, идти в футуризм некий там, идти еще что-нибудь. И вот мне так сдавалось, что вот этот ландшафт литературный в Беларуси, он такие некие шеры. Ну вот есть союз письменников, яких согнали там за сталинским часом этих письменников один за союз, как бы, и все, как бы, да. Ну, и из этого, как бы, для нас, и тому я, как бы, был и в тутейших, да, пакуль я вучился, был студентом, а калі уже я приехал, и калі побачил, что тутэйш... откуль еще магчыма это узникло не вступление в союз? Калі лидеры тутэйших тотально все пошли в союз вступать, и Глобус, и СИС, и все, то, как бы, ну, для меня это было, как бы, так, ну, как некая здрада. То есть, как бы, мы вырашили стварить особную литературную организацию, на кшталт там Узвыша, ці там Маладняка, нехай себе. У той час можно было, как бы, робить все. Это был такой развой. Вот почитайте успомины Олеся Усені, где он, описывая, как он выдавал свои газеты и всякие выдания там, да, и как он приезжал в банк, и это гроши отрымливал, такую, брал скрыню, звычайно, с собой, заносил в банк, и это гроши там скрыни у багажник ставил от своих этих всех выданий. То бок, той час можно было абсолютно нормально заснавать свое выдавецтво, на этом зараблять нават гроши, нехай себе нават выдавать одно из выданий, как выдавала Олеся Усені, там, ну, как бы, фантастика, там, ці там у него криминальные газеты, ці еще что-нибудь, и так існаваць. Но и калі ось был юбилей тутэйших, я на этом юбилее выступил и сказал, что у нас был такі шанс зрабіць несколько культовых книг. Ось калі б Анатолия Сыса мы выдали самостойно, это была бы такая ж культовая книга, як «Вянок» Богдановича. А вы пошли в мастацкую литературу и выдали эти книжечки. Ну, как бы все, они добрые, классичные книги, так само, но это не культовые книги для белорусской литературы. У мяне яшчэ пытанне пра выданне. Вось выданне «Калосся», альманаха «Калосся». У рамане ёсць такі цікавы момант, калі таварыства вольных літаратараў абірае назву. І вось там пра агра-тэму ў назвах у беларускай увогуле літаратуры і культуры. І сапраўды мы, калі глядзім на такую савецкую эпоху, так, то вось гэта назвы, звязаныя з агракультурай беларускай, яны пануюць. І таварыства вольных літаратараў мела ідэю пераадолець гэту звычку, але
спонсор, я так зразумела, не дазволіў. І гэта, на мой погляд, такое нават канцэптуальнае супярэчанне, калі таварыства вольных літаратараў не вольна выбраць тую назву, якая пасуе андэграунднаму літаратурнаму руху. Вось вы гэта, калі ласка, як-небудзь пракаментируйце. І у сучаснай беларускай літаратуры і ўвогуле, як вы ставіцеся да таго, што даволі часта нават брэнды розныя абіраюць вось з гэтым ухілам агратэму, звязаную з Беларусю. Ці сапраўды у вас таксама ёсць такая асацыяцыя, ці гэта хутчэй стэрэатып? Ну, гэта і такая цікавая гісторыя, яна апісаная в этом романе. Справа ў тым, што на паседжанні таварыства, на устаноўчым сходзе таварыства вольных літаратараў быў такі паэт, які зараз светлай памяці ніж спастава, Алесь Касцень. Дарэчы, яны вельмі актыўна праводзілі вот это вот рэгіяналізм, яны выдавалі альманахі, кніжкі. Я был в захоплении от их там деятельности, и тому мы Олеся Костеня, как такого регионального лидера, и запросили. Вот Олесь Костень выступил и сказал: а я могу вам выдать часопис. Ну, как бы мы все в таком захоплении: да, часопис, у нас будет часопис. А он кажет, что у меня есть гроши на часопис, але этот громады, и это под назву Колосся. Ну и тут возникла дискуссия там. Там Славомир Адамович кричал: я не дам вам ни радка, такий часопис, який ще, що за назва, какое Колосся. Но с іншого боку, как бы, это абсолютно нормально, как бы, для белорусской традиции. Да. Коли мы альманах названы «Ксерокс белорусский», то это как бы символ подпольного выдания. «Ксерокс белорусский». И знову-таки традиция, там, дудка белорусская, там, коли згадаете, смык белорусский, «Ксерокс белорусский», классно, да? Ну, а Колосся. И тут как бы, ну, во-первых, для нас культовой газетой была «Наша Нива». Ну, блин, так само Нива, да, как бы нормально, «Наша Нива». Да. А Колосся, как бы, вы абсолютно все ведали, что такое Колосся. Это был часопис, який выдавался в 30-х годах у Вильни, белорусский часопис. Там друковался весь свет литературы Заходней Беларуси, и Максим Танк, и все. И для нас так само это был уплывовый и самое главное, бренд незалежной, как бы, литературы. И тому, как бы, ну, шерах наших письменников, конечно, молодейших, почали, конечно, Юра Гуменюк там. А после Юра Гуменюк встал и сказал: ну, слушайте, у нас такая ситуация, або мы примем назву Колосся, и у нас з'явится часопис, або мы назовем як завгодно, там, центрофуга, там, пирамида, как хочешь, да, но у нас такого часописа не будет. Мы его назовем, у нас будет назва, но часописа не будет. Ну и как бы, ну им погодились, и все потом давали тексты, и Славомир Адамович, и все, да. И так вот сталося с этим Колоссем. Теперь в энциклопедии есть, ну, принамсі, в Википедии вы можете прочитать два артикула. Есть один артикул про Колосся Виленское, да, и один артикул про Колосся Полоцкое. Дзякуй. Вось назва «Мясцовы час» – гэта, па сутнасці, назва рок-групы нашай мясцовай, полацкай, новополацкай, так? І наколькі, вось, дарэчы, у межах фестывалю «Прадмова» вы таксама, я думаю, што пабачылі мерапрыемствы, якія спалучаюць музыку і паэзію разам. Наколькі, на ваш погляд, гэта такая з'ява, ну, традыцыйная ці тыповая, калі андэграундная музыка ідзе крочыць побач з андэграунднай паэзіяй? Ну, история, и снова-таки история это описанная. Неколи подчас тутэйшых Анатоль Сыс мне сказал: а, тады уже з'явился Бонда, были первые концерты, и мы с Сысом были на телецентре, тогда записывали некую передачу, и там трэба массовка была такая, записывали Бонду. И вот мне Сыс скажет, что ну все, приспел час, трэба нам ствараць беларускі рок, чтобы это по-белорусски спевали. И он мне сказал: напиши артикул про это у «Червоную змену». И я написал этот артикул у «Червоной змене», и он з'явился. И затем, как бы, уже
как бы рефлексию на гэты артыкул написал артыкул еще Анатоль Сыс. И он есть полный сбор, там этот артыкул надрукаваны, и он там спасылаецца на мяне, что вот как бы вот студенты вот жадают, чтобы уже все спевали по-белоруску. Да, и так вот как бы и с этого началось. И коли я уже приехал на Полоччину, то Сержук Сокол-Волош мне кажет: о, я читал как бы твой артикул «Червоный змей», тут есть для тебя праца, у нас тут гурты з'явились, я тебя познайомлю. И как раз у кватэры Сержука Сокол-Волоша он запросил этих музыков, они назывались «Местное время» тогда, да, как бы эти хлопцы. Он каже, они файно спевают, как бы у них музыка файна, але как бы тексты абы что, говорит, по-российски спевают. Ну і калі мы з ними сустрэліся, ну а яны ўжо как бы недзе ўжо пазнаёміліся і з Мрояй, там недзе на канцэртах уже нам вот пазнаёміліся з Лявонам Вольскім. Ну і яны вырашылі, все, переходзім на беларускую мову. Але тэксты ў іх пісалі, ну я лічу, што это абсалютна нармальныя тэксты пісалі барабанщик Свидрицкий и вот лидер Олесь Кузьмин, они писали удвох эти тексты российские. И вот два альбома, которые вышли, «Мой дом» и «Наша Ускраина», это уже тексты все перекладены мною. И один текст у Ускраина, самый вот этот текст песни Ускраина, я уже написал практически сам, потому что им треба было ехать у Мазыр на запись альбома, у них была как бы тра-та-та, некая рыба. Да, а текста самого не было, и вот Кузьмин приехал, я ему литерально на коленках этот текст, мы с ним сели, я пишу радок, например, а он спробует проспевать. Ага, нормально. Я пишу наступный радок, и он проспевает, нормально. Да, и вот этот текст я ему написал, и тогда как раз у 90 каким-то на початку 90-х годов нам уже пришло запрошение на басовище, это было другое басовище, и мы уже я уже с першиню, да, мы все, напевно, першиню ехали на басовище у Польшу на этот фестиваль. Тогда как бы, ну, по-моему, значно простее было. Нам комитет комсомола там посприял, чтобы нам дали пашпорты замежные, там треба было купить некий ваучер, да, и мы техником приехали на это басовище, и как раз тогда был конкурс на басовищах, и мясовый час отрымал первую премию «Лепший рок-гурт». Ну и как бы у меня с этим мясовым часом такая вот теплыня, всех взаимодочинения, я час от часу как бы их слухаю, и мне это все как бы все... И по сегодняшний день я бачу, что ну, вот імідж этого гурта, хоть он по великому рахунку так и не раскрылся, бо нормальных записаў у іх так не было, яны вельмі хутка как бы спынілі свое існаванне. Олесь Кузьмин з'ехаў у Германию, где он по сегодняшний день жыве. Затым трагічна загинул Свидрицкий барабанщик, а вот зусім недавно еще и Драко, лидер, гитарист, так само, по-моему, 2 года тому, так само трагічна загинул. Так что зараз уже и гурт. Я, до речі, коли в 2014 году вышел этот роман «Мясовый час», я хотел, ну, я імкнуўся гэтага, чтобы объединять этот гурт, выкликать Кузьмина, и каб яны на презентации выконали что-нибудь, ну, проспевали. Как это называется термин? Реюнион или как это термин? Не, гурт. Как? Реюнион, да. Коли гурт обновляется. Да, и вот мы уже домовились, что это будет в клубе «Реактор» в Менску, это будет презентация, что Будкин это все уже организовал, Олег Кузьмин уперся и сказал, что я не поеду, и все это развалилось. Ну, а после мне музыки кажут, а ты ведаешь, что он 10 годов не играл, он уже не смог бы. Так что вот не отрымалось у меня, еще колены живые были, а теперь уже докладно не отрымается. Для мяне, дарэчы, было адкрыццё. Я не ведала, што Лявон Вольскі выдаваў сваю паэзію ў межах таварыства вольных літаратараў. У мяне шмат насамрэч яшчэ пытанняў, але я хачу даць магчымасць задаць пытанні гледачам у залі, бо магчыма тое, пра што той рух, да якога спрычыніўся спадар Алесь, ён такі цікавы, шматгранны, і гэта пра літаратуру. Хто мае пытання, магчыма? Гаспадар Андрэй, калі ласка. Ну, я думаю, что можно шмат говорить про вашу деятельность. Вот на початку вы закранули тему
менавіта правінцыянальнае аб'яднанне. На сённяшні дзень, я так разумею, што цяпер існуюць і раней былі вось гэтыя часопісы, так, кожная вобласць. Ну, это союз письменников заснавал. Да. Это альманахи. Так. Альманахі, да. Вось і вакол гэтага ёсць некае жыццё. Па-першае, маё пытанне, як вы, ну вот это можа не связана непасрэдна з вашай дзейнасцю, вашымі кнігамі, але гэта магчымасць можа тут паглядзець крышку шырэй. Як вы ацэньваеце, як это раней было, ці як цяпер выглядае дзейнасць, ці вы сачыце за гэтымі часопісамі, альманахамі? Вось. Другое, я так думаю, што я добра разумею, што ў Полацку сітуацыя выглядала такім чынам, што цэнтр был Віцебск, так? Але Полацк для нас заўсёды быў, сталіца, да, Віцебскай вобласці, але Полацк быў для нас такой сталіцай, першай сталіцай Беларусі, да, Вялікага княства Літоўскага, і з традыцыямі, і тое, што вы сказалі, там, згадалі, што шмат пісьменнікаў менавіта раней жыло, адтуль паходзіць, гэта было таксама важна. Гэта тое, што вы рабілі, ці гэта мела некае значэнне, што гэта робіцца ў адносінах да Віцебска, да, вось такая пазіцыя, да, мы гэта робім, каб падкрэсліць сваю вагу і так далее. І трэцяе пытанне, калі вы сказалі, што для нас было бы добра, каб гэтыя пісьменнікі выдалі гэтыя творы ў нас, мы б зрабілі гэта культавай кніжкай. Што такое для вас? Ну, я разумею, але мне цікавы ваш погляд. Што такое, як бы вы сказалі, культавая кніжка, да? як вянок Богдановича, так? І як это робіцца? Што бы вы зрабілі, каб эта кніжка ССА, якая выдадзена не там, не ў вас, а ў мастацкай літаратуры, стала бы культавай? Што для гэтага трэба зрабіць? Дзякуй. Ну, вельмі проста. Я думаю, што некалькі кніжак все ж таки зрабілі культавыя. Мы згадаем кнігу Быкава «Сцяна», калі збіралі вся краіна на эту кніжку грошы і зрабілі культавай кніжкай. Не выдавецтва, не за дзяржаўныя грошы, а людзі самі зрабілі. Такім самым шляхам можна было зрабіць і кніжку Анатолія Сыса. Вядомасць яго на той узровень была каласальная. Проста ён выступаў на мітынгах, да, як нейкі аратар, як Маяковскі якісьці. Да. Ну, я не ведаю. І з такой кніжкою прийсці, народ выдал и прийсти в народ. И это есть для меня это была бы культовая книжка. Что относно этих альманахов, я думаю, что будучи доследчик литературы, який буде заниматься регионализмом, он может проанализовать, например, Жирандолю Берастейскую, да, або Раташу Витебскую, вот это альманах, и побачить, чим это адрознение. Я думаю, это адрознение абсолютно нормально будет побачены. Потому что, скажем, в Жирандоле вельмі шмат краязнаўчых текстов. Да. Краязнаўчыя тексты, это уже докладно, яны уже опираются на историю региональную и так далее. То есть, это тут все зразумело. Ну, а что вы хотели еще там, какое-то еще было питание, да? Ну про культовую книжку я вам отказал, да. Я ніколі не лічыў, што Вітебск был значнай культурнай за Полацак. Может, из-за того, что там есть театр белорусский, ну да, театр белорусский. Але я вам кажу, что письменников на Полочине было в 5 раз больше белорусскомовных, чем в Витебску. Уявляете? 5 раз больше. Было ладно, что это ж не было только одно літаб'яднанне Крыніцы Орловское, было еще на Двине Полоцкое, да? Просто я могу назвать 20 письменников, которые друковались просто которых ведали вся краина, да, которые друковались в Нёмане, там, в Молодости и так далее. Да. Ясно, потом все разъехались. Якуб Лопатка съехал в Финляндию, Сержук Соколовой съехал в Америку, Владимир Орлов съехал в Минск. Да, и все это разъехалось, да. Але на той час это было не поравнать, да. Як палачанка могу пацвердзіць, што палачане Віцебск ніколі не ўспрымалі больш важным як цэнтрам культурным за Полацак, таму што у Полацку веравала сваё жыццё, то гэта праўда. Да, Дзякуй вялікі. Да, и скажем, это этнографичный рух,
Да, вот этот, Этнаграфічны рух у Полацку мацнейшы за мощнейший Віцебск. там І тут можна спіс да. працягваць, і гэта не... Реконструктора, у Полоцку зрабілі дракар свой уласны. Можете гэта залічыць на рэгіянальны снабізм наш. Дзякуй вялікі за пытанні, шаноўныя, дзякуй, спадар Алесь. Час нашай прэзентацыі выйшаў. Я запрашаю вас набыць і падпісаць кніжку і больш падрабязна прачытаць пра літаратурнае жыццё на Полачыне ў 90-х. Дзякуй. Дякую. Мы так малюнки не глядзелі. Давайте поглядзім как малюнки. Ну, можна у перапыначку, я пакуль не бачу нашых наступных выступоўцаў у зале. На мясцовы час едзе на Перабасовішча. Вот мы едем в Цягніку. Вось установчий сход товариства вольных літераторов. Установчий вот сход. Это президиум. Вот это установчий сход. Установчий сход. Вот Олесь Костень, Мудров. Это мы с Сержуком Соколовойшем. Это мы выступаем на вялізным митингу экологичном у Новополоцку. Это первые угодки товариства вольных литераторов. Это первые угодки, якія были в галереи. Вось Олесь Кузьмин выступает на этих угодках. Вось Сержук Соколовойш открывая... Тимохов. Сержук Тимохов открывая эту вечерину. Вось это одна из конференций товариства вольных литераторов в Софийском соборе, экскурсия. Вот все познают, и Валентина Худович. Вот эта конференция в Музее белорусского книгодрукавання. Вот это выбиваем мы камень ТВЛ, который зараз у Полоцку находится. Его были выкрыли, але милиция знайшла, и этот камень вернули назад. Да. Причем был скандал там целый. Сказали, а тут почал отнекиваться некий коммерсант, выкрал его, там у себя хотел на сядзибе поставить. Но это милиционеры приехали, им сказали, верни назад, это помник истории. Да, это мы... А вот само это зробил Олесь Пушкин, само это эскиз этого. Вот мы уже после того, как выбили. Альгерд Бахаревич, вот все удельничали. Вот такая история в фотоздымках. Дякую. Дякую. То, що вступає місце.
Так, ну што, спадарства, будзем ісці па праграме далей, таму, калі ласка, займайце месцы, скіроўвайце сваю ўвагу ў цэнтр, таму што зараз будзе эксклюзіўная падзея, будзе прэзентацыя новай кнігі эмігранцкай паэзіі. Ніхто не чакае, хаця, думаю, ўсё ж такі чакаюць хтосьці. Да. Калі ласка, перадаю слова тады вядоўцу гэтай прэзентацыі нашаму перакладчыку і культурнаму дзеячу Ігору Крэпсу. Калі ласка. Прывітанне усім, хто прыйшоў на гэтую прэзентацыю. Я буду сёння расказваць пра паэтку Машу Калеку, нямецкамоўную паэтку з вельмі складаным лёсам. Я думаю, што немногія чулі пра гэта імя. Вось, прынамсі, я яшчэ пару гадоў таму нічога не ведаў пра Машу Калека, нягледзячы на тое, што ў Германіі яна лічыцца адной з найважнейшых, калі не найважнейшай паэткай, нямецкамоўнай паэткай. Вось, мяне пазнаёміла з ёй Ганна Янкута. Я, пачуўшы яе імя, залез у Вікіпедыю, прачытаў там 2 радкі, зразумеў, што это маё. Это моя паэзія, я хочу яе перакладаць, і праз год-паўтара кніжка ўжо з'явілася гэтая кніжка Машы Калекі. Вось, пройдземся сёння трошкі па яе біяграфіі. Паглядзім, я буду ілюстраваць факты з яе біяграфіі вершамі. Вось, ну, паглядзім, што з гэтага выйдзе. Маша Калека нарадзілася ў горадзе Хшанаве. Гэта цяпер польскі горад, не, это была Аўстра-Венгрыя, ў 1907 годзе. Краіны трапляе ў лагер. Вось, а сям'я спачатку жыве без яго, правда, даволі хутка выпускаюць. І вось як успамінае сваё дзяцінства Маша. Зараз, хвілінку. Значыць, верш называецца «Нататкі». Гэта сапраўды, можа, нават это не назва верша, это яна рабіла нататкі такія паэтычныя і не дарабіла верш. Але яны настолькі пранікнёныя, настолькі паэтычныя, што я вырашыў, што трэба перакласці гэтыя нататкі. І для мяне гэта самы любімы верш у кнізе. Як яна ўспамінае сваё дзяцінства эмігранцкае, вось калі яны пераехалі ў Германію. Далёкім звонам гучыць дзяцінства маё праз туман. Там назаўжды лістапад, ангіна, тужліва і страшна. Прывід жыве ў падвале і людает на паддашку. Аклеены сцены гасцёўні чырвоным плюшавым «Не». Далёкі звон праз мароз, цемра і шэпт і ўцёкі, не соваць нос, дыханне стаіць. Зноў новыя месцы, суседзі з незразумелай гаворкай. Даўнейшая паніка. Дзе гэта я? Варожы ложак, удзе невядома, падушка пахне чыімсьці мылам. Так шмат мастоў за сабою спаліла, бы фенікс з іх попелу кожнага разу ўзнікае радзіма фальшыўка. Можна крычаць, дзякуй Богу. Хопіць пытаць. Дзверы замкнулі, шторы завесілі, стукат. А што, калі не паштальён? Дзяцей толькі бачна, не чутна. Плач пагражае жыццю. Майго дзяцінства далёкі звон. Туга па доме. Кусалі шкарпэткі. Для пацалункаў быў толькі вакзал. Возера, каб утапіцца, улетку. Узімку, каб ногі зламаць. Нельга, крычаў малінавы куст. Вялікія, вельмі вялікія, на дыбачкі ўстаць і дацягнуцца да клямкі. За брамай звонка спявала дзяўчына, птушкай свістала ў лістоце. Неба памытае і аблачына. Шарык шкляны з блакітнага срэбра. Звонку свабода, звонку любоў, магчыма. Сям'я перабіраецца ў Германію, Франкфурт-Одер, потым пераязджаю ў Берлін. Там дзяўчынка ідзе ў гімназію, заканчвае яе.
І вось што яна піша, успамінае пра тое, як яны вучыліся. Значыць, я адразу скажу яшчэ пару фактаў, бо тут верш закранае і іншыя аспекты. Значыць, пасля заканчэння гімназіі яна ідзе працаваць сакратаркай у дабрачынную габрэйскую арганізацыю за там, пару грошыкаў, за капейкі, вельмі танна гэта все. Марыць пра падарожжы па свеце, піша вершы, але ніякай падтрымкі яна на гэта не сустракае. Вось. Значыць, першая частка верша напісана ў 33-м годзе. Вось яна заканчивае гімназію. На выпускным казалі нам пра веру, мараль, адкрытыя шляхі, прасторы. Маўляў, усе адчыненыя дзверы, мне ж дзверы адчыніліся ў кантору. Мой дзень там важнай справаю заняты, занятак той не надта прыбытковы. Часамі я складаю ў вершы словы, што за нікчэмнасць мне гаворыць тата. Падарожнічаць люблю пагоду па яркай карце свету я алоўкам, а іншы раз шукаю ранкам золкім для, так бы мовіць, шчасця я нагоды. Я трохі забягу наперад, значыць, прачытаю другую частку верша таксама. Ён быў ёй дапісаны ўжо пасля таго, як яе сям'я ўцякла ў Амерыку. Вось яна дапісала ў 45-м годзе далей гэты верш. Постскрыптум, 45-й год. З тых дзён я вандравала аж зашмат. Чыгункай, караблём у новы свет. Не для прыгод купляла я білет. Не жарць мяне вяла задалягляд. Няма таго ранейшага жыцця. Мінулае даўно ўжо час панёс. Але як дзіўна павярнуўся лёс. Я маю імігранцкае дзіця. Сын мусіць слоўцу Эліен вучыцца. Ён кажа маці, don't speak German there. І з кімсьці абмяркоўвае цяпер, што ён all right, хаця і чужаніца. Я тое ж чула в школе Гера Мая, і гэта для мяне не навіна. Як я раней, маё дзіцё ўяўляе, што будзе мір, як скончыцца вайна. Гэты верш, это першы верш кнігі яе, які выйшаў у 33-м годзе, ўжо ў нацысцкай Германіі фактычна. Менавіта, напомню, менавіта ў 33-м годзе нацысты ўжо спальвалі кнігі. Але яе яны прапусцілі, яны не ведалі, што не разумелі, што яна габрэйка. Вось, што чалавек, які настолькі па-майстэрску валодае нямецкай мовай, словам, што яна не можа быць немкай. Вось, між тым яна стала, вось яна напісала, паспела да сусветнай вайны выдаць две кніжкі, вот у 33-м годзе, у 35-м годзе стала просто неверагодна папулярнай. Яе я напісала спецыяльна для кабарэ. Вось якія-нибудь такія весёленькія вершы. Вось, напрыклад, «Радня». «Радня такая ж, як вясна, не прадказаць ніяк. І гэта не твая віна. Радні ты скажаш не, яна пачуе так. Не ў меру радая радня табе праесці плеш. Ты музыцы ягнём ягня, твая палітыка брахня, сабе жыццё псуеш. У іх на ўсё ёсць свой адказ, і слова іх закон. Яны заўсёды маюць час і рады нагадаць штораз, што быць раднёй іх кон. Яна становіцца, як я ўжо сказаў, неверагодна жудасна папулярнай. Яе ведаюць усе. Яна мае ў літаратурным кафэ, у літаратурнай кавярні свой столік. Яна сябруе з найлепшымі нямецкімі пісьменнікамі і паэтамі тагачаснымі. Вось. Піша яна не толькі весёленькая, але і любоўная. Вось я прачытаю верш. Гэты верш ёсць у агучцы Крысціны Дробыш на сайце Гутенберг. Паслухайце абавязкова, вельмі пранікнёна прачытаны верш. Немцы пішуць некалькі песен, некалькі разоў агучаны ён. Это такая любоў, каханне, романтыка. Паслухайце. Адзінаму. Бязмежны акіян яны, ты порт у акіяне. Сюды заўжды кірую вранні, спакойна сні да ранку сны.
Напоўніць ветразі не ўстане, іх ураганы, спяць чаўны. Стракаты акіян яны, ты порт у акіяне. Ты мой маяк і мой прычал, каханы, можаш спаць да рання. Яны шум хваль, бяздумны шал, а ты мой порт у акіяне. У гэтым вершы ёсць таямніца. Гэта не зусім пра каханне і не настолькі рамантычныя. У Машы Калека, а Калека – это прозвішча яе першага мужа, які, дарэчы, паходзіць з Новаградка. Сам. У яе сваё вялікае там жыццё, вельмі вясёлае, з пісьменнікамі, яна там вір вакол яе цэлы. Вось. А яе муж, ён аўтар падручніка іврыта, першага і найлепшага, па ім вучыліся некалькі дзесяцігоддзяў ужо пасля ўсіх войн, пасля таго, як утварыўся Ізраіль. Вось. І ён быў такі больш спакайнейшы. І вось ён быў далёка не адзіны мужчына ў яе жыцці ў гэты час. І яна спрабуе захаваць з ім стасункі. І вось піша гэты верш адзінаму. Ты мой порт, астатняе – это нішто, хаця я з імі ўвесь час зажигаю. Вось. Мне здаецца, тыя ж, хто агучваюць гэты верш і робяць прыгожыя песні, не зусім усведамляюць, што ён менавіта азначае. Ну, вось такое бывае. Вось. Як я ўжо сказаў, яна выйшла замуж за Хемію Вінавер, выбачаюся, Саул Арон Калека яго завуць. Яна знаёміцца у 36-м з Хеміяй Вінавером. У 36-м годзе у яе з'яўляецца сын, не ад мужа, а ад гэтага Хемію. У 38-м годзе яна разводзіцца з першым мужам і праз 4 дні ўжо яна выходзіць замуж за вось гэтага, который не порт, а который шум хваль. Вось. І яны ў гэтым жа годзе эмігруюць у Амерыку. Яны, в адрозненне ад шматлікіх іншых габрэяў, габрэйскіх сем'яў, яны паспяваюць выехаць у Амерыку. Вось. Хочу сказаць, што яна пісала не толькі пра каханне, не толькі весёленькая для кабарэ, вось, але уже і іншыя рэчы. Вось ёсць такі верш «Песня салдацкіх сірот», напісана паміж дзвюма войнамі. Я зачытаю яго. Это яшчэ да Першай сусветнай вайны. Да, другой. Да, дзякуй. Нам налівалі бручкавы суп. Мы, дзеці жалезнай эры. На гульні ў салдацікаў маем мы зуб, а ў войны не маем веры. Адзін толькі голас спяваў нам на сон. Дзяцінства ў нас не было. Наш бацька сядзеў у акопе шмат дзён. Загінуць за кайзера быў яго кон і ператварыцца ў тло. Геройская смерць, наш начны кошмар, наши казки, улётки и зводки, гармата, наш бог и наш алтар, нам хлеб по картках солодкі. Французам смерць зваў у паход, падручнік чорна-бела-чырвоны, ніякіх адзіў, выключна грузгод, удзёбвалі нам лексіконы. Бацька нам перастаў пісаць, а потым прыйшла тэлеграма. Легла на нас сіроства пячаць, надзела чорная мама. Летапіс рэвалюцыі час запісваў на нашыя скуры. Спускала інфляцыя ва ўнітаз, заробленыя купюры. Прыкметы тых цудоўных часоў мы бачым на кожным кроку. Не смейце гуляць у салдацікаў зноў, бо ў нас вельмі пільнае вока. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Пачынаецца Першая сусветная вайна. Дзе ж я блытаю войны, Другая сусветная вайна. Я зараз прачытаю проста некалькі вершаў антываенных. Потым мы ўжо пяройдзем да галоўных яе вершаў, да эмігранцкіх. Зварот у духу часу. Няўжо мы забаўляцца ў стане, хіба нас радуе віно, мы спім шчасліва аж да рання, бо тут маленняў не чутно.
Вы што, не бачылі навінаў? Вы не заўважылі жуды? Як можна павярнуцца спінай і жыць спакойна, як заўжды? Нянавісць не пануе ў свеце, не лезе ў вокны шал і жуць. Няўжо ты ценю не прыкмеціў, якія між руін існуюць? Я чытаю трошачкі кавалачкамі, каб не больш вершаў прачытаць, не цалкам. На Польшчу, на радзіму фактычна Машы нападае нямецкая армія фашысцкая. Яна піша: «Кадзіш. Крапіць чырвоным мак палеткі ў Польшчы. У Польшчы чорным легла смерць на глебу. Дарэмна ў полі жоўкне жыта. Сявец ляжыць у ім забіты. П'юць гора мацяркі дасыта. Іх дзеці плачуць. Дайце хлеба». Пусцеюць гнёзды, ціхне спеў птушыны, са стогнам цягнуць дрэвы ўвысь галіны, над віслай шэптам пазгінаўшы спіны, пяюць псалмы, схіліўшыся на ўсход, нібыта барадатыя габрэі, зямля трасецца, смокча кроў, бурэя, і плачуць камені. Ці пратрубіць хто сёлета ў шафар, тым сотням тысяч, што знайшлі свой скон. Няма магільных пліт, няма імён, імёны ведае адно ўладар. Няжо Гасподзь судзіў і крэсліў вас, калі над кнігаю жыцця гарбеў. Прашу цябе, пачуй малітвы дрэў, запалім свечку мы ў апошні раз. Вайна ідзе. Яна піша вельмі шмат антываенных і абвінаваўчых вершаў. Піша гэта ў Нью-Йорку. Вось верш «Слухай Германії». Это нагадвае пра габрэйскую малітву «Шма Ісраэль», «Слухай Ізраіль». «Ін меморіум Майдан і Бухенвальд». Ужо вось-вось, ужо прыходзіць час, калі ваш крыж раструшыць да астачы. Ніхто не будзе смуткаваць па вас, ніводная душа вас не аплача. За дротам і турэмнымі мурамі належыць вам ляжаць у затхлай яме. Там чарвякі чакаюць нецярпліва, бо вы ж іх прывучылі да спажывы. Нібы ваўкі вы згрудзіліся ў зграю, пра тое ўсім раскажуць груганы. Вы зганьбілі зямлю, што памірае ў пекле душагубства і вайны. Разбіўшы вашы танкі і гарматы, яны па вас ужо ідуць з усходу. Ахвяр нявінных бляклыя чароды дагоняць вас і ў сне дзеля адплаты. Вы мірна спалі, а яны каналі. Іх крыкі будуць вам раўці ў вушу. Пра гэта ўсё вядома з кавышу. Ён сведчыць супраць вас і б'ецца ў шаля. Чырвонае клеймо на вашы лбы, няхай нямецкі меч пакрые цвіллю. Пракляцце на нямецкія дубы, што смокчуць сокі з мёртвых у магіле, і на палі крывавыя сяўбы. Нянавісці вы самі нас вучылі. Вось. Вельмі вялікую долю у паэзіі Машы Калекі займаюць вершы эмігранцкія. Я б сказаў, што в прынцыпе гэта кніга збольшага эмігранцкая. Найлепшыя гады жыцця яна правяла у Берліне, у маладосці, паміж дзвюма войнамі. Яна стала там папулярная, яе все любілі. Яна ўсё жыццё марыла туды вярнуцца. Але, прабачыць, яна ніколі не змагла фашыстам, можа, нават і немцам, а не толькі нацыстам. Пачытаю некалькі вершаў пра тое, як яна гэта перажывала. Не дзіцячая песня. Куды я не паеду, трапляю не туды. Бразготак чамаданы і прыгаччы нуды. Самотныя бы ветер, бы на пяску сляды. Куды я не паеду, трапляю не туды. Лясы зусім прапалі, згарэлі гарады. Ніколі не сустрэла, нідзе за ўсе гады. Чужая птушка крыкне, збягае назаўжды. Куды я не паеду, трапляю не туды. Дякую. Песенька пра чужыну. Чужына душыць быкаўнер, каляныя накідкі, што прымірала я не раз, збіраючы пажыткі. Быць госцем мне не панутры праз незалежны нораў. Чужынкай мне ў палацы лепш, пад дахам ці ў каморы. Я ж пацырую без кійка, не лезу ў карагоды. Надзейней вандраваць сцежка. Крычаць няма нагоды.
Так, я думаў, вось яшчэ туга па чым. Есть такое немецкое слово «Heimweh», и это туга по родиме. Вось, «Heimweh wonach», туга па чым. Туга па доме для мяне як сон. Наш дом наўрад ці захаваўся ён. Не дом хаваецца за той тугой, цяжар выгнання, што заўжды са мной. Радзіма для мяне чужой турма. Туга са мной, а дома ўжо няма. Так, колькі у нас часу? Ёсць. Так, я, напэўна, яшчэ хачу прачытаць, я яго выключыў, але я прачытаю маленькому імігранту яшчэ верш. Рад, калі я так хутенька спраўляюся. Маленькому імігранту Стывену, это сыну. Тебе яшчэ на свеце не было, а ты ўжо нёс каханне і цяпло. Ты дар нябёс, прамень сярод хмурын, мой любы сын. Адным табой у сэрцы ўсё жыло, калі я бачыла тваё святло у бацькавых вачах у час нягод, бо быў той год. Прарэзаўся твой першы зуб, наш дом, і ўсё, чым мы жылі, пусціў агнём той чорны чалавек, ліхі ўспамін, ім стаў Берлін. Ты падаў і рабіў наступны крок, каціў праз кантыненты твой вазок. З мерсі і тэнкс ты заваёваў свет, мой малавет. Няўдалы час і месца, і сцэнар, але ты несумненна маеш дар і цягнешся дазор, нібы расток. Ты мой сынок. Цябе яшчэ на свеце не было, а ўжо табой у сэрцы ўсё жыло. Табе мой верш, галоўны мой чытач, мой уцякач. Дякую. Ну, заканчивается война. Маша решается съездить в 1956 году из Америки, с Нью-Йорка у Германію. Вось. Яе кнігі зноў пачынаюць выдавацца у Германіі, становяцца неверагодна папулярнымі. Вось. Яны выдаюцца дзесяткамі тысяч, нават сотнямі тысяч экземпляраў, і яна нечакана пачынае нават зарабляць гэтым і нават жыць на свой літаратурны даробак. Это пра гэта могуць, мабыць, марыць вельмі шматлікія, асабліва беларускія літаратары. І прысутныя ў тым ліку. Вось. Перавыдаюцца яе першыя дзве кнігі, якія да вайны выйшлі, выходзяць все новыя і новыя. У 1959 годзе ёй прысуджаюць прэмію Фонтейн Прайс, одна з найважнейшых прэмій, але праблема ў тым, што у журы засядае былы эсэсавец. Вось, і яна, ну, працэс дэнацыфікацыі, наколькі я разумею, толькі пачынаўся. Вось, і яна была адной з тых, хто ну, фактычна у культурным плане пачала гэты працэс дэнацыфікацыі. Вось, яна адмаўляецца ад прэміі і слава, ёй адказваюць, яна піша, што яна не можа прыняць з рук забойцаў ніякія грошы, ніякую славу, і ёй адказваюць у такім плане нешта, калі імігранты не разумеюць, што тут у нас адбываецца, то няхай сядзяць сабе ў сваіх Амерыках, ось нешта такое. Вось, што яна на гэта піша. Зварот да спадароў з кароткай памяццю. Тут ёсць такія некаторыя спасылачкі на сённяшні час, спадзяюся, вы іх заўважыце. Забудзем жудасныя рэчы, крывавыя пакуты, здзек, у дахаў не палаюць печы, зноў добры чалавек. І Бухенваль зноў расцвітае, мінула тое, што было, хай прыйдзе, як калісьці ў маі, утульнае цяпло. Нікому больш не муляе сумленне і найвышэйшай расы гаспадары, як бы не было нічога зноў на сцэне, і з сытым рылам лезуць да гары. Нашыла жоўтых зорак на адзежы Германія, устаючы з калень.
Я пра яе далёка ў замежжы няспынна думала і ноч, і дзень. Перагарнуць старонку, праўда, людзі, усё яшчэ магчымы рэцыдыў. Хай пра злачынства і ўрэшце свет забудзе, але злачынцу нельга, каб забыў. Цытуеце пісанне мне, паверце, я маю дабрыні не менш за вас. Евангелие цытуюць нават чэрці, яшчэ не скончыўся жалобны час. Мінулае не знікла, як імгла, нас моляць здані з кожнай магілы. Калі ты за дабро і супраць зла, ліхіх забойцаў выкрываеш ту сілы. Няхай пра іх не сціхне пагалоска, мыць кроў з іх рук дагэтуль недарэчы. Нас вучаць ворагаў любіць па боску. Мы ж ненавідзім іх па-чалавечы. Дякую. Калі паглядзець сённяшняга дня на лёс паэткі, то атрымліваецца так. Яна нарадзілася ў сям'і эмігрантаў, пераехала, эмігравала у 7гадовым узросце ў Германію. Потым, там 31 год, здаецца, яна, калі ўжо здабыла славу, эмігруе в Амерыку. Там утрымлівае сям'ю сваімі перакладамі. Яна, дарэчы, выдатна ведала ангельскую мову, пісала вершы і на ангельскай. Яе муж, ён музыка, ён піша сінагагальную музыку, і яна піша вершы, але яна лічыць, што творчасць яе мужа, яна важнейшая. Яна, як многія таленавітыя жанчыны, прыслуговвае яму. Яна таксама гэта піша вельмі іранічным, смешным плане. Я не буду тут пісаць, чытаць пра гэта. Вось. У 60-м годзе яе муж лічыць, што ён можа рэалізавацца як музыка толькі в Ізраілі, яны пераязджаюць в Ізраіль. Сын застаецца в Амерыке, ён таленавіты музыка і драматург. Вось. Яны трапляюць у полную ізаляцыю, Маша не ведае іврыта. Яна можа, яе любімая мова засталася, мова ворагаў, немцаў. Яна апынаецца ў ізаляцыі, і яе жыццё амаль што сканчаецца. Вось, і творчае у тым ліку. У 68-м годзе памірае яе сын, у 75-м яе муж. Яна жыве у Ізраілі. Піша такія вершы. Яна перастала фактычна пісаць з рыфмамі, ніхто не чакае. Это верш, які даў назву кнізе. Усе мусяць вяртацца дамоў, толькі я не мушу мусіць. Ніхто не чакае, што я накрыю стол. Ніхто не кажа, сядай, стамілася, мабыць. Ніхто не наразае мне хлеб. Ніхто не памятае маіх 18. Ніхто першы бэс не ставіць у вазу. Ніхто не сустракае цягнік з парасонам. Нікога няма, каму б я чытала пад лямпай. Тое, што кітаец кажа праўдоў. Тую Бог любіць, каго забярэ спачатку, каханага потым. Яна працягвае ездзіць у Германію, у Берлін, нават думае купіць невялікую кватэрку. Зараз я знайду гэты верш. Думаю купіць невялікую кватэрку ў Берліне. Вось аднойчы яна в адзін з наведванняў яна ходзіць тымі дарогамі, дзе яна жыла, і ўспамінае тое, што было. Я зараз прачытаю, это апошні верш. Улица зовется «Будь верной». 40 гадоў таму я тут жыла. Торгае нешта мяне за рукаў. Калі па Курфюрстендам я бадзяюся, так, мабыць, гэта завецца. Не шукаць, а нічога, такі быў план. А тут увесь час гэтыя торгні. Будь жа разважлівай, кажу я ёй. 40 гадоў, я больш не яна. 40 гадоў мае клеткі абнавіліся столькі разоў на чужыне ў выгнанні.
Нью-Йорк, 96-е, Централ Парк, Мінета-стрит у Гринвіч-Вілледж, Голлівуд і Цюрих, а потім Єрусалім. Що тобі треба, будь вірний? Так, я ведаю. Не забыла. Тут было моё шчасце і гора. Тут з'явіўся мой сын, ён мусіў з'ехаць на мора. Тут у мяне бывалі сябры і гестапа. Начамі чуўся стукат чыгункі і гімн Хорста Весселя суседняй піўной. Што ад таго засталося? Петуніі вунь на балконе, канцтавары, тая маленькая крама, старая, незарубцаваная рана. Пасля адной з паездак у Берлін яна едзе ў Цюрых, і з Цюрыха мусіць летець дамоў у Ізраіль. Яна нечакана захворвае. Оказывается, у яе рак страўніка, яна трапляе ў шпіталь і там памірае. Ось. Всё жыццё паэткі в этой кнізе. Кнігу Маша Калека выдала выдавецтва «Гутенберг». Яе можна знайсці тут у фае. Прадстаўнік выдавецтва прадае. Можна пашукаць на сайце выдавецтва і замовіць там. А таксама, в прынцыпе, можна набыць зараз і тут у нас. Дзякуй за ўвагу. Калі ёсць пытанні... Так. Ага, так, я могу. Я не вельмі добры чытальнік. А можна Ганна Янкута прачытае? Добра, я зараз скажу. Я люблю чытаць гэты верш, бо гэта таксама мой самы любімы верш з гэтай кнігі. І, так, зараз. І гастронка? Зараз скажу. Нотатки 125. 125. Я вельмі люблю яго чытаць. Нататкі, Маша Калека. Далёкім звонам гучыць дзяцінства маё праз туман. Там назаўжды лістапад, ангіна тужліва і страшна. Прывід жыве ў падвале і людаед на паддашку. Аклеены сцены гасцёўні чырвоным плюшавым не. Далёкі звон праз мароз, цемра і шэпт і ўцёкі. Не соваць нос, дыханне стаіць. Зноў новыя месцы, суседзі з незразумелай гаворкай. Даўнейшая паніка, дзе гэта я. Варожы ложак у дзень невядома. Падушка пахне чыімсьці мылам. Так шмат мастоў за сабою спаліла, бы фенікс з іх попелу кожнага разу ўзнікае радзіма фальшыўка. Можна крычаць, дзякуй Богу. Хопіць пытаць, дзверы замкнулі, шторы завесілі. Стукат. А што калі не паштальён? Дзяцей толькі бачна, нячутна. Плач пагражае жыццю. Майго дзяцінства далёкі звон, туга па доме, кусалі шкарпэткі. Для пацалункаў быў толькі вакзал. Возера, каб утапіцца, улетку, узімку, каб ногі зламаць. Нельга, крычаў малінавы куст. Вялікія, вельмі вялікія, на дыбачкі ўстаць і дацягнуцца да клямкі. За брамай звонка спявала дзяўчына, птушка свістала ў лістоце. Неба памытае і аблачына, шарык шкляны з блакітнага срэбра. Звонку свабода, звонку любоў. Магчыма. Ёсць одна хвіліна на пытанне. Ну, ці ўжо закончым, я думаю, так. Ну, калі пытанне ёсць, то можам яшчэ задаць. Ну, я думаю, тут паэтычным словам закончанае, не хочется уже просто перабіваць. Добра, тады падзякуем яшчэ раз за гэтую цудоўную прэзентацыю. І літаральна праз 5 хвілін у нас пачнецца размова пра фемінізмы ў беларускай мове, наколькі важна нам гэтую традыцыю развіваць, пры тым, што яна даўно арганічная маўленню беларускаму, тым не менш, дасюль вядуцца спрэчкі, наколькі некаторыя словы пасуюць ці не пасуюць густу беларусаў.
калі казаць, напрыклад, пра жаночыя прафесіі ці нейкія сферы дзейнасці. Добра, то праз 5 хвілін сустракаемся зноў, а пакуль што сапраўды можна схадзіць наведаць стэнды беларускіх выдаўцоў.
Так, ну что, будем потиху пачынаць. Калі ласка, настройвайцеся на наступную прэзентацыю, як я і казаў раней. Яна прысвечана вельмі цікавай тэме, хаця і старой, але дасюль яшчэ вельмі моцна дыскутаванай, наколькі ў беларускай мове павінна быць татальная фемінізацыя ўсёй краіны, наколькі мы павінны ўзмацніць нашу звыклую моўную традыцыю ўжывання фемінітываў і наскільки слушним може бути нейкі сістэмны падыход да гэтай з'явы. Вось пра ўсе гэтыя рэчы зараз будуць размаўляць нашы удзельнікі дыскусіі гэтай прэзентацыі заадно кнігі. І тады перадаю слова Ігору Іванову і Уладзю Гарбацкаму, які прадставіць гэты праект. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй, сябры, што прыйшлі сёння. Я Ігор Іванов з выдавецтва «Скарына» і Уладзіслаў Гарбацкі, таксама з выдавецтва «Скарына». Я жыву ў Лондоне, выдавецтва «Скарына» базуецца ў Лондоне, пачало сваю дзейнасць, але ў нас таксама база, значная частка нашай актыўнасці адбываецца ў Вільні, дзе Уладзіслаў Гарбацкі жыве, працуе ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце. Ён сацыялінгвіст, палітолог, этнолог, перакладнік і аўтар. Такім чынам мы пагаворым сёння пра фемінізацыю, пра фемінітывы ў беларускай мове, а нагодай для гэтай тэмы стала другое выданне кожнай з кніг, якія вы бачыце на стале. Гэта манаграфія Уладзіслава Гарбацкага «Фемінізацыя ў беларускай мове». Ён абараніў дактарат у Варшаўскім універсітэце на гэтую тэму. І вялікая прыгожая кніжка — гэта ягоная манаграфія. І сёлета, як вынік гэтай працы, таксама з'явіўся слоўнічак, гід па фемінізацыі беларускай мовы. Першае выданне выйшло ў 2016 годзе, яно разышлося ўсё цалкам, і так што сёлета з'явілася нагода выдаць, перагледзець, выправіць, дапоўніць, зрабіць другое выданне. Але ў гэтых выданняў ёсць свая перадгісторыя таксама. Мы пачыналі працаваць з Уладзіславам Гарбацкім на гэтую тэму яшчэ ў 2012 годзе, калі у маленькім папярэдніку выдавецтва «Скарына» у Великабрытаніі, якое называлася Belarusians.co.uk, маленькое выдавецтва, выйшла першая фемінізацыя беларускай мовы, такая маленечкая брашурка. Вось. І за 12 гадоў сітуацыя з фемінітывамі вельмі моцна змянілася. Я просто назіраў гэтыя 12 гадоў, просто бачу, як ужыванне пашыралася, і асабліва тут у Еўропе. Сітуацыя зусім іншая ў беларускай супольнасці ў Паўночнай Амерыцы. Не ведаю, ці будзе у нас час пра гэта паразмаўляць. Такім чынам, вялікі дзякуй. І Уладзіслаў, я перадаю табе слова. Добрый день. У нас 30 хвилин, у нас формат инший, тому я не хотел бы тут вещать и рассказывать там лекции про феминизацию, тем больше я упевнений, что вы сами сутыкаетесь с этой темой, питанием, часто феминизуете, насколько я сочу, я как социолингвист протягиваю сочить, и вот то, что отбывается у медийном поле вельми цікаво, так, и тому можливо перейти 30 хвилин, я формат невеличкий, я хотел бы с невеличкой гульни, такой социолингвистичной одразу з вами, как у нас интерактивное было, правда. І тому що от назираю, як сказала, як соціолінгвіст за ситуацією, і певні слова, які циркулюють по-білоруську, вони викликають шматлікі питання у спеціалісток. Але, наприклад, спеціалістка у історії. Жанчина, яка займається, викладає, досліджує, вивчає історію. Можна ось ваші, які фемінітиви ви б використали, використовуєте, або хотіли б, або боїтеся, так? Єстариня, чудовний варіант. Єстариня. Можна ще, ми гуляємося, коляска, не бойтесь. Єстаричка, чудовна. Я повторяю мікрофон на всякий випадок, коли у записі не буде чувати ваших голосів. Коляска. Так.
Так. Так, дякую. Сапраўды сутыкаюцца многія адразу і вот Я можа паўтару, што у школцы ў Познані настаўніцы не падабаецца гістарыца, то думалі гістарыня, можа быць нейкі іншыя, што людзі хочуць фемінізоўваць, і гэтыя пытанні узнікаюць увесь час. Так. А яшчэ будуць варыянты, таму што вельмі цікава, таму што мы гэты эксперымент гульняны насамрэч вельмі файна і слушна, бо мы вы носьбіты мовы, пасіўныя, актыўныя носьбіткі моў, праўда, і мы все адно вось павінны гэта ствараць і рабіць, але сапраўды але як сацыялінгвіст, я гляджу на гэта альбо на гісторык мовы, я бачу, што ўжо з 19 стагоддзя зафіксаванае слово фемінітыў іншае, і мажліва яно якраз вельмі добра можа дапамагчы всем, хто сумняецца альбо баіцца, альбо не любіць гэта слово. Ёсць цудоўны варыянт гісторыца, які быў зафіксаваны ў слоўніку Язэпа Ціхінскага, і потым Станкевіч выкарыстаў гэта слово ў слоўніку. А распавядзі пра гэты слоўнік, таму што ты пра яго узгадваеш зноў і зноў. Я пра яго нічога не ведаў, пакуль не пачаў з табой размаўляць. Я думаю, гэты слоўнік Язэпа Ціхінскага гэта для мовазнаўцаў, для сацыялінгвістаў гэта Біблія, это наша Біблія. У нас свае арыентыры. Гэты дакумент, гэта рукапіс 16 кілаграмаў, рукапіс, так. Ён захоўваецца ў Віленскай бібліятэцы акадэмічнай, у беларускім фондзе, і дасюль ён дрэнна лічбаваны быў за БССР, знаходзяцца слайды вельмі дрэннай якасці, альбо не заўсёды добрай якасці ў Менску, але вось ён дасюль, гэты матэрыял 16 кілаграмаў гэтага слоўніка, плюс гэтага беларуска, расійска, польскі, і плюс гэтага слоўніка, што ён тлумачальны. То бок нам не трэба было цяперашнім беларусам беларускам там думаць, што ж куды націскі альбо што гэта азначае. Ён Ціхінскі тлумачыў гэта. А гады, што гэта за перыяд? Гэта 1906 год, але ён збіраў матэрыял 20-30 год, то бок это канец 19 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя, толькі там мова канца 19 стагоддзя беларуская зафіксавана, і там многія рэвалюцыйныя такі перлінкі, як гісторыца, прафесарка і пракуратарка, пракурорка і іншыя словы. Там больш за 400 фемінітываў, агентываў, таму што важна пра гэта казаць, правда, мы калі кажам пра фемінізацыю, ты сказаў, адразу, хто не мовазнаўцы, яны адразу шок, і вельмі часта я ўжо расказваў гэта 20 год таму назад, калі я пачынаў больш займацца гэтай тэмай. Інтэрнэт тады яшчэ такі ранні інтэрнэт, прымітыўны інтэрнэт, калі можна сказаць, ён, калі забівалі фемінізацыя мовы, па-беларуску, па-французску адразу выдаваў біялагічную фемінізацыю, малявалася аголеная жанчына. Теперь, конечно, ситуация изменилась, и когда мы забываем феминизацию белорусской мовы, я рад, что всплывает моя книга. Але это протяг того, что як меняется этот контент, и вот такие для мовознаўцаў пытання не існуе. Калі мы кажам про фемінізацыю, это означает вельмі вузкі сегмент пласт, правда? Мы гэта адразу разумеем. Гэта назоўнікі жаночых роду, і нават вельмі спецыфічныя назоўнікі. Правда, гэта назоўнікі агентывы, як мы іх называем. То бок назоўнікі, якія азначаюць род прафесій, род заняткаў. Гэта вельмі вузкая такая спецыялізаваная лексіка, але яна таксама досыць багатая і разнастайная. Вось, што маецца на ўвазе, з чым мы займаемся. Можа, дай яшчэ адзін прыклад, каб мы пагуляліся. Так, і яшчэ адзін важны прыклад, бо апошні год я заўважыў слова неалогія вельмі важны рэсурс, мы ведаем гэта. І гэта цудоўна, што беларусы і беларускі ствараюць новыя словы, але вельмі часта, і калі тлумачаць, я пачаў ліставацца, мне патлумачылі, што яны былі перакананыя дзяўчаты, што гэтага слова проста не існавала фемінітыву беларускай мовы. Напрыклад, жанчына палітзняволеная. Вы ведаеце варыянт, які існуе. Апошні раз, так, хвілінчку, вязынка, не ведаю, куды націск ставіць. Вязынка, цяпер гэта вельмі цыркулююць, і гэта цудоўна, гэта такі неалагізм, які аспрэчваюць шмат хто, і гаспадар Вечорка першы, і астатні, але я, в прынцыпе, адкрыты да неалогіі, але калі мне патлумачылі, што былі перакананыя дзяўчаты і жанчыны, якія гэта слова запусцілі, они сказалі, што мы былі перакананы, што няма фемінітыва гэтага слова. Але фемінітыў быў. Ёсць Ларыса Геніюш, якая выкарыстоўвала слова, Сергей Грахоўскі, які выкарыстоўваў словы, Каўрус, які в словнік свой увёл слова цудоўны на базе мовы 20-30-х гадоў, фемінітыў, які актыўна выкарыстоўваўся біла. Таму можна пагуляцца з вами яшчэ, як бы вы назвалі жанчыну палітзняволеную. Ёсць палітвязень, але фемінітыў. Ёсць варыянт вязынка, але які яшчэ варыянты? Давайте пагуляем. Вязнічка, супер. Вязнічка. Так, яшчэ, калегі?
Вязница, Вязница. политвязница. Так, турма, але тут вельмі часта кажуть, што слова ж- вязніца гэта турма. Так, але была спроба таксама ўвесці. Гэта не важна, што слова азначае нешта, правда, мы в кантэксце можам зразумець много такіх слоў насамрэч, якія маглі. Але гэта маргінальны варыянт, ці будуць у калегі варыянты. Як Ларыса Геніюш выкарыстоўвала, калі мы узгадаем, калі ну так, паліцэчка, ну так, это ўжо такі жаргон, так. Ну вось А што ў тваім слоўніку? вот слоўніку ёсць, якраз мы включили гэта слово, зноў жа тут все словы, якія фемінітывы ніводнага майго няма. Я люблю фантазіяваць, выдумляць і у неалагізму гуляцца, але, канешне, як сацыялінгвіст, у працы навуковай я сабе не магу гэтага дазволіць. Таму все лексемы, все словы, якія сабрадзены, фемінітывы, гэта все только з поля, якое існуе, існавала. То вось якраз варыянт вязнярка, цудоўны варыянт, які выкарыстоўвала Ларыса Геніюш, правда? І таксама вязнічка, вязняўка. Паралельна гэтыя вот тры словы, варыянты, які існавалі і здаўна, але яны цалкам забыты, і вось новае пакаленне беларусаў і беларусаў ствараюць сваё, і гэта добра, што яны ствараюць сваё. Паглядзім, практыка пакажа, правда, узус пакажа, наколькі Што гэта прыжывецца. што прыжывецца, які варыянт пераможа. Ты сказаў, што ў тваім слоўніку няма нічога прыдуманага. А з якіх крыніцаў ты браў? Над чым будуецца гэты гід, гэты слоўнік? Ну, гэта, перадусім, слоўнікі все даступныя і недаступныя, якія друкаваліся, у розных стандартаў варыянтаў, маю на ўвазе класічны правапіс, афіцыйны правапіс, вось таксама аналіз прэсы беларускай, БССРовскай, сучаснай, таксама дыяспорнай. БССРовскія, які перыяд? Асабліва 20-х гады, калі Даваенная стала прэса. усталёўвацца і пачалі займацца пэўнай такі спробы, першай спробы унармавання мовы, пасля там канферэнцыі, так вядомых і так далей. То бок все гэтыя пласты і, канешне, мастацкая літаратура. То бок слоўнічак невялічкі, але праца была праведзена, праўда, ну так часта ў мовазнаўцаў. Аналізуюцца гіганцкія пласты, а потым вынік вось такой невялічкі только слоўнічак. Хтосьці мяне запытваўся, а папа, калі жаночага роду? Так. Калі папа рымскі жанчына? Ну так, Хто гэта была ж такая? вядомая жанчына, была ж адна, ну. І што ў слоўніку? Папіца, папеса, папіца, папеса, розныя варыянты в розных стандартах. Тут можна сказаць, што наркамаўскі і класічны, і не класічны. Такім чынам мы ўжо вырашылі праблему і будучыні, калі папы рымскія будуць жанчынамі, калі жанчыны змогуць стаць папамі рымскімі, у нас ужо ёсць і вырашэнне лінгвістычнае для гэтага. У мяне яшчэ адно ёсць пытанне. Навошта ўвогуле фемінітывы патрэбныя? Пытанне фемінізацыі, чаму яно вот цяпер паўстала? Ну, ёсць рацыянальны, правда, такое навуковае тлумачэнне, ёсць ідэалагічнае за ўсё тлумачэнне. Мы не хаваем, што вельмі часта ў ўсіх навукоўцаў ёсць ідэалагічная прызма. Я таксама ніколі не хаваю, што я стаю на пазіцыях фемінізму, але гэта ўжо другі этап. Першы этап, і чаму важны і неабходныя фемінітывы, чаму імі займаліся і займаюцца мовазнаўцы. Мы сёння альбо ў БССР займаўся спадар прафесор Паўленка, які прааналізаваў, напісаў кнігі і шматлікія публікацыі, артыкулы, прысвечаныя фемінітывам, фемінізацыі беларускай мовы ў старабеларускі перыяд, а таксама потом уже пераходны перыяд ад старабеларускай да новабеларускай, то бок ён прысвяціў гэтаму всю сваё жыццё насамрэч. І таму для нас, для мовазнаўцаў, я думаю, гэта зразумелы адказ, слова гэта канкрэтнае значэнне, правда? Каб мы, ну, гэта, канешне, багацце лексычна паказваць, што мова развіваецца, мы гэта ахопліваем, апісваем, але перадусім гэта канкрэтызацыя, гэта канкрэтнае азначэнне, каб мы не блыталіся, сапраўды, каб мы там не выкарыстоўвалі словы, і мы, канешне, ведаем, што старабеларускага перыяда, калі фемінізму не было, не існавала, а мы бачым, што з кожным дзесяцігоддзям, 15, 16, 17, 18 стагоддзя, з кожным дзесяцігоддзям, з кожным стагоддзям павялічылася колькасць фемінітываў. От 39 до 110 на першых этапах, як лічыў спадар Паўленка, да больш за 3000 фемінітываў, агентываў на дадзены момант. Вы бачыце, як произошло? Гэта што было за стагоддзе? На дадзены момант это 21 стагоддзе. Мы налічваем на аснове слоўнікаў наркамаўскіх і тарашкевіцкіх больш за 3000 фемінітываў, агентываў мы налічваем, якія актыўна прысутнічаюць. І таму гэта важна вымярэнне, канешне, навуковае, рацыянальна гэта тлумачыць, правда, мы пазбегаем такім чынам блатаніны. Калі мы чытаем тэкст, ну, я не хочу паўтарацца, часу мала, але вядомыя в нашай ніве некаторыя артыкулы, калі яны адмовіліся ад фемінітыву, перайшлі да маскулінітыву, і гэта выклікае збоі. Правда, пішам тэкст вядомы «Шапка нашай нівы», где напісана, там, прем'ер-міністр Эстонии побрался шлюбом с кіраўніком спецслужбы ў Латвіі.
Ну і адразу моя першая думка, правда, это гей-шлюб. Мы ведаем, што ў гэтых краінах немажліва. Але калі чытаеш далей, ты бачыш, У што той час яшчэ было у той немажліва. час кіраўнік это кіраўніца. І наша Ніва не полюбіла кіраўніцу, не хацела выкарыстаць нармальнае слово кіраўніца. Не кіраўнічка памылковая, якое часта выкарыстовуецца, а кіраўніца, і яна ў кіраўнік. Правда, і гэта адразу выклікае збой. Вось прыклад таго, чаму ў мовазнаўстве вельмі важна выкарыстоўваць фемінітывы. Есть, конечно, іншае тлумачэнне, больш такое ірацыянальнае, ідэалагічнае, але якога прытрымліваюцца мовазнаўцы, лінгвісты, сацыялінгвісты заходнія, я ў беларускі такі мовазнаўцы таксама прытрымліваюць гэта таксама, канешне, сімвалічнае вымярэнне. Бачнасць жаночага роду, жанчын у гісторыі, таму гэта вельмі важна. Таксама гэта вось праз фемінітыў мы бачым, што гэта было, жанчына была, займалась, былі прафесаркі. У Ціхінском мы знаходзім прафесара в 19 стагоддзі. А мы в 21 стагоддзі баімся назваць жанчыну прафесаркай. Ціхінскі не баяўся, і беларусы, бо ён фіксаваў мову тагачасную, правда. Беларусы і беларускі не баялись называць жанчын. І прафесаркі такіх не было ў Беларусі, але яны былі в Аўстрыі, у нямецкіх княствах, жанчыны-выкладніцы, прафесаркі. Таму гэта вось важнасць такой таксама сімвалічнай. І таму я так зразу вельмі цытую, і на самай задняй кнігі я вынес вельмі цікавую такую невялічкую цытату дацкага лінгвіста Крыстофера Нюрапа, вядомага, які напісаў, што адсутнасць жаночага роду ў слоўніках вядзе да адсутнасці жаночых правоў у кодексах. Гэта зноў жа да таго, што лінгвіст адразу і рацыянальна тлумачыць, але ідэалагічны момант уводзіць. І таму мы гэтым стаім, мы гэтага не хаваемся. Вось. Ты заўважыў, ты ўжо штосьці сказаў такое, пра што я, можа, спачатку нават і не думаў запытацца, але ты сказаў, што ёсць правільныя і неправільныя формы фемінізацыі. Я ўжо на слайдах там вынес і першы слайд, дзе ты спасылаешся на Паўленку старай беларускай мовы, ягонае даследаванне старай беларускай мовы, ён катэгарызаваў формы фемінізацыі. Ты сказаў, што цяпер у сучаснай мове яны могуць быць правільныя, неправільныя. Якія неправільныя формы, якія мы ўжываем? І што гэта значыць, што яны неправільныя? Ну і самая блатаніна, я думаю, это всім вядомая мовазнаўцам, але не толькі, ну это кіраўнічка, якая выкарыстоўвае зменшальны, правда, гэты суфікс, які выкарыстоўваюць для пісання пра кіраўніцы. Многія блытаюць, нават журналісты. Хімічка тады? Хімічка, таксама хімічка, так, это ёсць, альбо там выкарыстоўваюць суфікс ша, тут нема, это было раней расійскі суфікс, правда, там рокерша, і гэтак далей. Ну, гэта ён не ўласцівы беларускай мове і старабеларускага перыяду. А замест рокершы будзе? Рокерка, просто суфікс К, ён самы універсальны, ён фемінізуе, ён здаўна, і ніякай праблемы няма, і у адрозненне ад расійскай мовы суфікс К у нас няма ў беларускай мове такого зневажальнага, там, не ведаю, нейкага там эмацыйнага там перагрузу. Таму мы яго выкарыстоўваем, але бачу, беларускі баяцца, саромецца, не ведаю, і, канешне, пад уплывам расійскай мовы. Канешне, існаванне двух стандартаў мовы, Тарашкевіца, наркамовы, таксама не спрыяе гэтай кансалідацыі. І ў выніку гэтая з'ява варыятыўнасці фемінітыву, яна палохае, таму што іх вот бачыце, вязнярка, вязніца, там, і людзі хочуць фемінізаваць, баяцца, і проста ўрэшце кажуць вязняр, там, і все. Маскулінітыў. Тое самае робяць нашы Ніва, альбо многія калегі, напрыклад, калегі-палітолагі з палітычнай сферы, они кажуць, мы хочам, але дайце слоўнік, дайце нам, вось, нема, і таму мы схіляемся да варыянта наркамаўскага, дзе все ўжо вядома. Дзе ўсё проста, ўсе мускулінітывы. Дзе ўсе мускулінітывы, так. Таму вось гэта, і, канешне, вот этот генерацыйны ёсць зрэз, і у стандартаў ёсць уплыў, таму што ясна, што Тарашкевіца больш схільная, і кажу, што там она геніальная, і пераходзьце все на Тарашкевіцу, якой мы карыстаемся, але яна сапраўды она актыўней фемінізуе, яна не баіцца, не баялась. Отец Нацин был далёк ад фемінізму, Леў Гарошка былі далёка ад фемінізму, але Сіповіч далёка ад фемінізму, нават не стаялі на пазіцыях фемінізму, але ў іх тэкстах всюль фемінітывы. Это каб патлумачыць, калі імёны незнаёмыя, гэта слупы беларускай дыяспары паваеннай у Великабрытаніі. Біскуп Чэслаў Сіповіч, отец Александр Нацан, отец Леў Гарошка. Гарошка заснаваў часопіс «Божым шляхам», выдаваўся ў Парыжы, Лондоне, бадай што найлепшае рэлігійнае выданне па-беларуску ўсіх часоў, што існавала. Суперкрыніца лінгвістычная, там і літаратура, і фальклор, таксама чаго толькі не знойдзеш. Уладзіслав, можа быць, мы крышачку тут спынімся, таму што час бяжыць. Я б хацеў бы даць слова аўдыторыі, таму што я магу запытвацца колькі заўгодна, а я думаю, што у вас будзе нашмат больш цікавыя пытанні за мае. І за ўвагі і каментары. Жанна Некрашевич, короткая.
У мяне пытанне тэрміналагічнае, бо тэрміналогія мяне заўсёды хвалюе. Я, як і вы, гавару фемінітывы, але пашыраны таксама варыянт фемінатывы. Мне здаецца, это дрэнна, калі ёсць сінонімы ў галіне тэрміналогіі. Вот чаму вы карыстаецеся менавіта гэтай формай, і ці насамрэч яна з'яўляецца больш правільнай? І ў мяне будзе яшчэ малюсенька. Так, дякую за пытанне. Сапраўды мы бачым у Паўленкі таксама розныя разнабой ёсць. Але ў дыяспары выкарыстоўваюць пад уплывам, не ведаю, французскай, ангельскай мовы, з лаціны фемінітыў. Ну, это правильно. Таму гэта так. Але ёсць іншы варыянт. Я ведаю, што на афіцыйныя мовазнаўцы яны выкарыстоўваюць іншы фемінітыў, про які вы сказалі. І тут праблема вялікая з тэрміналогіяй, яна не вырашана, я не ведаю, мы гэта не вырашым, на вялікі жаль, але сапраўды гэта не спрыяе, таму што нават тут мы нават не дайшлі да саміх фемінітываў, а мы бачым, што азначэнне выклікае праблемы. Але я згодны, што трэба, каб селі все мовазнаўцы розных стандартаў, І сказалі, што это правільна. Так, і вырашылі гэта. Дзякую. І яшчэ малюсенькае пытанне да прыметніка на вокладцы вашай кнігі. Вось студэнты вельмі не любяць это правіла, правапіс складаных слоў. Вось я яго знайшла. Калі ў другой аснове складанага слова націск падае на першы склад, то ў першай аснове пішацца А. Навагодні, бо знаходіцца ў пазіцыі не пад націскам. Я праверыла, сацыялінгвістычны рэальна паўсюдна пішацца вот так, як у вас напісана. А чаму? Гэта ж парушэнне правіла? У Тарашкевіца? Не, у акадэмічным праве. А я просто карыстаюсь Тарашкевіцкім. А што у Тарашкевіцы адмысловыя правілы датычныя націску? Так. Я гэтага не ведала. Дзякую. Але я разумею, што тэксты, якія мы там прапаноўвалі в Беларусі, то іх мянялі і адразу сказалі, што мы не будзем вас слухаць, у вас Тарашкевіцы, калі ласка, а мы будзем рабіць вось па мадэлі, пра якую вы агучылі. Так. І пра гэта якраз Валентыны Пашкевіч і астатнія пісалі, указывалі на гэта. Але гэта на гэта толькі змаргіналізавана, таму, мажліва, спробаваць 50 год сёлета якраз адзначаем гэты падручнік, якая выдала да беларуская канадыйская мовазнаўца, Валентина Пашкевич, якая таксама склала слоўнік, правда, беларуска-ангельскі першы, які пасля смерці, конечно, уже надрукавалі і выдалі, але яна сама ў сваіх тэкстах піша пра гэта, але тэксты на гэта маргіналізаваны, бо нават мовазнаўцы не ведаюць іх. Ну, мы там, хто стаім на пазіцыі Тарашкевіца, мы стараемся гэта выцягнуць і папулярызаваць. Але сапраўды это ёсць такая праблема. Так, все пашыраецца, і таму гэта зноў праблема вялікая, трэба зноў сідаць і вырашаць гэта за стол. Як гэта была вядомая канферэнцыя ў Менску у БССР, так, у 20-е гады. Вось такая канферэнцыя наспела здаўна, 100 год чакаўшы, трэба зноў сідаць і вырашаць многія праблемы тэрміналагічныя і вось. Дзякую. Так, наступнае пытанне. Добрый день, Александр. Я хотел спытаць наконт, вы працуеце з рознымі крыніцамі розных часоў, і там вядомая рэч будуць розныя асаблівасці правапісу. І я хотел спытаць пра прынцыпы нармалізацыі і уніфікацыі ў вашым слоўніку розных словаформ і лексем. Які у вас метод? Ну так, я удзячны якраз апошняя версія, дзякую за пытанне, што мы якраз дадалі спецыяльна, Ігор дадал, каб было пытанне дагэтуль, і Ігор нам сумыся дадал класічны правапіс, мы ўжо все уніфікуем, асучасніваем, нават словы, якія, мажліва, пісались іначай, паводле правілаў Тарашкевіцы сучаснай. Нават калі словы там часто пісалось, мы там уводзім, ведаеце, там был демократка была, не демократка, а демократка часто в некоторых. Мы, конечно, уже осучаснили, унификовали по модели сучасного класічнага правопісу. Гэта, я так разумею, таксама праца этымалагічная адбываецца. Вы таксама праз этымалогію глядзіце. Так, часткова. І таксама выклікае шматлікія праблемы, якія мы зноў у межах только нашага выдавецтва не можам вырашыць, таму што нават унутры Тарашкевіцкага поля ёсць шматлікія падыходы, і ёсць кола лонданская, ёсць радыё Свабода, ёсць таксама Варшаўскі універсітэт, калі ён кіраваўся Нінай Баршчэўскай, правда, она прытрымліваецца Тарашкевіцы, альбо польская радыё беларуская секцыя пад кіраўніцтвам прафесаркі Ніны Баршчэўскай, она сошла. Она таксама прапагавала Тарашкевіц, і это еще был третий вариант.
То бок это вось такі, таму гэта вялікая праблема, але мы спрабуем гэта рабіць вот это вот, то, што вы таксама сказалі, і тымалогіяй займацца, але гэта не наша першая мэта місія. А ці у вас пазначаны першакрыніцы і ўвогуле ці магчыма прасачыць, як вымаўлялася тады слова, таму што ўсё ж такі пасля нармалізацыі мы атрымліваем новую лексему ўсё ж такі. Так, дзякую, это якраз запытанне, это якраз таксама пытанне, якое я атрымаў мы падчас дыскусіі ад спадарыні Смулковай. І мы паабяцалі ёй, што вот, працяг вашага пытання выдаць тлумачальны слоўнік фемінітываў і з пазнакай розных варыянтаў, як это было, сустракалася, як это пісалася, і з крыніцамі. І таксама і націск, бо ён змяніўся, бо мы яго уніфікавалі на сучасны манер. Гэта, канешне, праблема, але гэта і выйсці, таму што, правда, калі людзі карыстаюцца, ім трэба один конкретный вариант. Мы не могли покидать там 3, 4, 5 вариантов, хотя некоторые словы там гэта пазначаны. Ну, у гідзе тут ёсць две старонкі спіс крыніцаў, але няма крыніцаў спасылак на кожны фемінітыў. І гэта праўда, мы такія пытанні мы атрымліваем увесь час, і ёсць патрэба стварэння іншага слоўніка. Мы уже пачалі працу. Тлумачальны слоўнік фемінітываў, дзе будуць вот словы, розныя варыянты, як яны сустракались, там пісаліся ў розныя перыяды з пазнакамі і з прыкладамі, каб это не было, што это Владзіслав Гарбацкі, а там Кузьма Чорны, Янка Брыль, там педагогіца ягоная, правда, вядомая, і гэтак далей, каб все пытанні знялись, і гэта стала яшчэ больш грунтоўна, правда, і сур'ёзны дакумент атрымаўся. Это на этап 2. Мы з гэтым працуем. Вы толькі што вось прыгадалі сучасныя правілы класічнага правапісу. А хто іх напісаў і дзе іх пачытаць? Ну, ёсць, па-першае, класічны, што Спадар Вечорка, Збітрасаўка, 2005 год, класічны правапіс, такая брошюра, она доступна в сілу сеці, просто пампуеце, могу вам даслаць пасылку. Але гэта такая першая спроба, і ёсць пэўны разнабой все адно застаецца, таму што пасля гэтага, я кажу, пачалі унутры поля Дражкевіцкага пачались пэўныя тэндэнцыі назірацца, там вот Ніна Баршчэўская, калі я ўжо узгадал, там она прапануе іншы варыянт. Белсат, хотя он так Белсат не принял Тарашкевицкий, это не Тарашкевицкий вариант, правда, яны приняли вот это Збіцерсаўка, да, які працаваў, так само это не Тарашкевицкий вариант, это еще третий схильных паміж, але хутчэй схиляется да. Так, Рада Свабоды, так, Рада Свабоды это адзіная теперь вот инстанция, якая вещае і працуе на Тарашкевіцы. Польская рада теперь все перашло, беларуская секцыя перайшла на наркамаўскі правапіс, то бок мало таких уже инстанций. Вось, і таму мы абапіраемся на вот то, что было в 2005 годзе, таксама практыка Радыё Свабода, але не заўсёды там можна знайсці 100%, ну, пагадзіцца, але мы вымушаны, бо гэта крыніца такая практычная, да, гэта адзіная інстанцыя. І дыяспара, канешне. Вельмі часта тэксты, вось там, там, не ведаю, выдавецтва Скарына, альбо Айцанацына, альбо Валентына Пашкевіч. Але і гэтага мала, і трэба працаваць далей і вось прапанаваць нейкі новы дакумент, чакаўшы вот уже 20 год будзе как новы. Але ёсць гэты файл, мы вам дашлем. Ну, можа быць, апошняе пытанне і апошні адказ, калі так каротка можна сфармуляваць. Наконт канатацыі суфікса «к». Вось было і на пачатку дзяўчаты запыталі гістарычка. Гэта пытанне, якое з'явілася ў чаце беларускай школкі тут у Пазнанні. Вось, і ці не здаецца вам, што ўсё ж такі ёсць адценне негатыўнай канатацыі, і з гэтым суфікса «к» ўсё ж такі трэба ў плане нарматыўнасці рабіць нейкае размежаванне. Не ўсе лексемы з гэтым суфіксам будуць нарматыўныя, і ці нейкім чынам вы планавалі адлюстроўваць гэта вось у тлумачальным слоўніку. Мне ўвогуле прапанова, я таксама хацела з гэтага пачаць указваць крыніцы, бо гэта вельмі цікава. Гэта можна расчытаць у вашай манаграфіі, але калі перад табой толькі слоўнік, то гэтага вельмі не хапае. Вось, ці не планавалі вось гэтым нейкім чынам працаваць з размежаваннем? Дзякую вялікі. Плануем, і ўжо модель польскі слоўнік фемінітыву выйшаў толсты, там якраз па гэтай мадэлі, дзе все крыніцы, тлумачэнні, таксама вот і калектыў кракаўскіх лінгвістак, феміністак, яны якраз сабрались і таксама вырашылі праблему з тымі суфіксамі, якія былі маргінальныя ў польскай мове, яны іх дэмаргіналізавалі, але разам з іншымі лінгвісткамі, з варшаўскімі, гданьскімі і гэтак далей. У нас такой спробы нават няма, да? Вот мне часто кажуць, вот вы мужчына, і вы займаетесь фемінітывамі, па
Паўленка был мужчына, займаўся фемінітывам, і ясна, што гэта это не. Але трэба сапраўды кола ствараць. Я рады, што мы пазнаёмілись, вымалёўваецца кола мовазнаўцаў, і мы можам это вырашыць. Мы, конечно, плануем гэта таксама уключыць новы слоўнік. І момант, про які вы сказалі, так, гістарычка, это пытанне, якое ўзнікла. Безумоўна, тут гэта размоўны варыянт, мы не можам яго падаваць як як акадэмічны, як навуковы, але ён, з іншага боку, он вельмі важны все адно. Нават калі в школках выкарыстоўвалі яго шкаляры, але цяпер калегі шкаляркі беларускія не выкарыстоўваюць гэтага. Они цяпер кажуць на расійскі манер. Все, гістарычка, матэматыца, гістарыца, матэматыца, фізыца, хіміца, все гэта мінулы. І вже бачу, як русифікація прийшла, а ще, коли моє покоління, ми ще казали все. Мы такие опошли. Теперь уже кажут, не кажут историчка. Кажут, там, альбо русица. Кажут, русичка, математичка. І тому, що прийшла російська мова, і тому гэта так само впливає на гэта негативне трактування суфікса «ка». Тому, звісно, треба праця і, як ви сказали, адмежувати і розмежувати гэта, і прописати. Але є варіанти, ось, гісториця, гісториця, я вибачаюсь, гісториця, іца, іня, суфікси, якими сесар-білоруська активна, які приходять нам на допомогу і можуть вирішити і зняти питання і перейти, каб зняти тяжер суфікса «ка». Ён доминует, и он 85% всех фемінітивів ствараються з допомогою суфікса «ка», і ми бачимо, часто гэта не працює. Чому там не етнографка, а етнографіця, етнографіня, ми сустракаємо такі варіанти маргінальні у діаспори, але все одно етнографка кажу. Гэта може бути нормально, але ми можемо позбавити тяжур, і тому гэта все ми відкриті для дискусії, і дякую за питання. Ну, пытанні мовы яны бясконцыя і, канешне, ніякіх паўгадзін не хопіць для таго, каб разабрацца з гэтай тэмай, але падзякуем нашым выступоўцам. Я думаю, працягнуць з імі размову пра фемінітывы беларускай мовы можна будзе на стэндзе выдавецтва «Скарына» і, дарэчы, набыць там як больш навуковы варыянт, які расказвае тэорыю ўсёй гэтай справы, так і больш практычны варыянт слоўніка, дзе гэта можна на практыцы адсачыць і ўбачыць і падпісаць у складальніка таксама. Я думаю, можна на гэтым жа стэндзе. Таму ўсіх запрашаем туды, а у нас тут праз 5 хвілін літаральна ўжо адбудзецца іншая падзея, таксама, праўда, звязаная з беларускай мовай.
трох раздзелаў і Аб'ём усё ў доступнасці відэаанонс кнігі. аб'ём Пазнаёміліся 70 Потым вось гэтая мова гаварыць пра прынята такая, што хаця б Тетяны Нядбай, калі ласка, Мяне зовут Вадим Шклярак, я аўтар навукова-папулярнай кнігі «Я гавораць беларусы», пра якую я хочу трошки расказаць. Ідэя такой кнігі ўзнікла ў 2021 годзе. Беларускія гаворкі для рускамоўнага часопіса «Качелі» для падлеткаў. Падчас падрыхтоўкі стала зразумела, што ў нас на сённяшні дзень няма ідэя такой кнігі ўзнікла. Ідэя такой кнігі ўзнікла. Тут праз 5 хвілін літаральна хаця б Вадим Шклярак, навукова-папулярнай зразумела. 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 гучыць больш паэтычна. Шановныя сябры, я запрашаю вас далучыцца да прэзентацыі кнігі. Шановныя сябры, я запрашаю вас зараз працяг нашага фестывалю.
І разам з намі Тацяна Нядбай і Дмітрий Строцаў, якія прадставяць новую кнігу Тацяны Нядбай. Але я не стрымаюся, напэўна, каб мне расказаць цікавую гісторыю, якая назаўсёды засталася ў маёй памяці пра прэзентацыю кнігі Тацяны калісьці ў Полацкім дзяржаўным універсітэце. Гэта быў, напэўна, 2015 год, так? Вось, гэта была кніжка «Сірэны спяваюць джаз». І гэта была кніжка, якая абсалютна не мае ніякага дачынення да палітыкі. На той час яшчэ гэта была кніжка такіх узнёслых вершаў пра каханне. І КДБ прыйшло ў кабінет дэкана з пытаннем, што гэта за сірэны міліцэйскія будуць абмяркоўвацца на гэтай сустрэчы. І гэта, канешне, было вельмі смешна, і мы гэты выпадак успаміналі, і было неверагодна смешна, але вось Тацяна ўжо тады выклікала падазрэнне у беларускіх спецслужбаў, таму што нават кніжка вершаў пра каханне, яна вось выклікала пытанне, што гэта за сірэны. Ну, гэта зразумела, пра што, так? Вось. І сёння, калі ласка, новая кніжка Тацяны, яна сама распавядзе. Дзякуй вялікі. Можа быць, Дзіма, хочаш сказаць пару словаў, а я пасля адрэагую, бо гэта для мяне новая інфармацыя, я гэтага не ведала. Дзякуй вялікі. Добрый день. Прежде чем мы попросим Татьяну рассказать о своей книге, я скажу несколько слов об издательстве. Издательство «Хохрот Минск» создано в Германии, в Берлине, действует 2 года. За это время издано 20 поэтических сборников. В этом году 10. Значит, мы как бы держим некий такой градус, некий уровень. И для меня большая радость, что Татьяна отозвалась на мое предложение выпустить книгу в моем издательском проекте. Это было замечательное время работы над книгой. Ну, мы все знаем, насколько Таня занята, насколько она ответственно относится к своей основной работе. Но это абсолютно не мешало нам заниматься книгой, потому что наш издательский процесс, он не связан с какими-то жесткими сроками, там, с какими-то обязательствами перед спонсорами, не знаю, как это бывает, как это происходит. Это был такой очень живой процесс, и есть еще такой нюанс, Таня, наверное, об этом расскажет. Я обычно предлагаю авторам назвать художника, который выполнит оформление книги, иллюстрацию. У Тани сейчас есть очень близкая подруга, сотрудница Ирина Козикова, которая, собственно, сделала иллюстрацию для книги. И это тоже говорит о каком-то характере нашего издательского процесса, о том, что это такой дружеский опыт. И еще раз, Таня, спасибо за доверие, за то, что ты согласилась пройти со мной, с нами этот путь. Дзякуй вялікі. Насамрэч, гэта з майго боку і павінна, і для мяне гэта вялікая радасць прамаўляць гэтыя словы ўдзячнасці, таму што я ўжо не раз гэта казала і магу паўтарыць, што я часам забываю пра тое, што я таксама літаратарка, што я паэтка, і нават гэтае слова так для сябе не адразу вымаўляю, а прыміраю, спрабую яго выгаварыць і зжыцца з ім. А яно такое часам падаецца далёкім ад мяне, нібыта гэта важная для мяне ідэнтычнасць, але яна такая, я яе вельмі рэдка дазваляю сябе яе апранаць. І таму вось гэтая магчымасць быць аўтаркай кнігі паэтычнай, гэта такое вось рэдкае шчасце і радасць, якую я сёння перажываю і з вамі разам.
Я, можа быць, спачатку пачытаю, пасля штосьці раскажу, пасля зноў пачытаю. Я буду вам вельмі ўдзячнай за пытанні, калі яны будуць. І ўвогуле у нас зараз такая, з аднаго боку, цесная атмасфера, такая, якая стварае адчуванне шчырасці, нягледзячы на тое, што у нас ёсць трансляцыя. Але вось мне хочацца не страціць гэтае адчуванне шчырасці. Я паспрабую максімальна адкрыта вам на гэтыя пытанні адказваць, хаця для мяне гэта таксама пэўны выклік, таму што у апошнія гады я хутчэй ад гэтай шчырасці, ад такой эмацыйнасці, ад уласнай адкрытасці, ад уласнай аголенасці я адыходзіла. Ну, там па шэрагу прычынаў, пра которые я вам раскажу пазней. Але сёння ў нас ёсць унікальная магчымасць, калі, здаецца, яны гэта гатовыя. Так што я проста пачытаю. Першы верш адкрывае гэтую кнігу, і я хочу сказаць, што не ведаю, як гэта назваць. Вы яго маглі чуць учора. Не яго, а верш пра тое ж самае, верш, які, здаецца, вісеў у паветры, верш, які мы счыталі з маім калегам і сябрам Уладзем Лянкевічам з той атмасферы, з таго вось агульнага адчування, якім мы жывем. А мне здаецца, што з 20-го года наша каштоўнасць — гэта тое, што у нас з'явілася вось гэта агульная нейкая эмоцыя, якую мы з розных бакоў пераглядаем, мацаем, кратаем і спрабуем вось пазнаць, адчуваем яе, перажываем. І вось у нас склалася такая гісторыя, што я напісала, апублікавала верш, а Уладзь Лянкевіч кажа: слухай, ты ведаеш, я паўгода назад напісаў такі ж самы верш, толькі я яго не практычна такі ж самы верш, практычна пра тое ж самае, практычна даслоўны, крыху іначай, але ён фактычна логіка і словы шмат такія супадаюць. І толькі што ён яго нікому не паказваю, яго не публічыў, але яны з сябрамі-музыкамі рыхтавалі на гэты верш песню. І вось, працуючы над гэтай песняй, яны не апублічвалі тэкст, а аказалася, што я была першай, хто гэты тэкст апублічыў. А пасля вось даведалася, што Уладзь гэта напісаў. І мы так нават дамовіліся, чытаючы гэты верш, расказваць гэтую гісторыю пра верш-двайнік, пра верш-блізнятку, які існуе дзесьці ў гэтай прасторы таксама. Верш, які насамрэч пісаўся з 20-го года, і тут ён пазначаны 20-23, але я думаю, што ён працягваецца пісацца і сёння. Затрымалі і адпусцілі без пратакола. Добра, што толькі 3 дні, але не штраф. Добра, што не білі. Добра, што штраф, а не суткі. Добра, што суткі, але хоць з матрасам. Добра, што 15 сутак, але не 30. Добра, што не білі. Добра, што 90 сутак, а не крыміналка. Добра, што крыміналка, але не білі. Добра, што хатняя хімія, а не хімія. Добра, што хімія, а не гады ў зняволенні. Добра, што 2-3 гады, а не дзесятак. Добра, што ў СІЗА, а не ў калоніі. Добра, што агульны рэжым, а не ўзмоцнены. Добра, што ёсць лісты, хоць і ўзмоцнены. Добра, што ў калоніі, а не ў ПКТ. Добра, што ў ПКТ, а не ў ШЗА. Добра, што ў ШЗА, але здаровы. Білі, але хоць здаровы. Добра, што выйшаў, цяпер плануем лячэнне. Яшчэ сядзіць, але добра, што хоць жывы. Малюся толькі, каб быў жывы. І у сувязі з маёй працай, калі значная частка маіх выказванняў сёння далёкія ад паэтычнасці, калі гэта выказванні пра такія хутчэй інфармацыйныя, хутчэй паведамленні пра нашых людзей слова ў няволі, пра сітуацыю з рэпрэсіямі ў нашай культуры, пра зрэшты, не толькі ў дачыненні да беларускай культуры. Мы ведаем, што ў Беларусі рэпрэсуецца таксама культуры польскай, літоўскай меншасцяў. То бок мы фіксуем, як беларускі ПН, сітуацыю з рэпрэсіямі ў сферы культуры і ў дачыненні да людзей культуры, не толькі да літаратараў. І часам даводзіцца быць на такіх на розных выступах, на міжнародных, калі трэба расказаць пра тое, што адбываецца ў нас, і ты вось завісаеш. З аднаго боку, ты гаворыш пра нейкія такія словы, пра нейкую сітуацыю, якая для нас стала ўжо нармальнасцю. І мы часам, я сама сабе вымушаная нагадваць, што гэта ненармальная сітуацыя, тая, да якой мы прывыклі. Там, напрыклад, што вошы, там матрасаў няма, што вось людзі жывуць у нечалавечых умовах, існуюць у нечалавечых умовах.
І мы да гэтага так прывыкаем, і што вось часам падаецца, што ну што тут як бы новага раскажаш, все ж адно і тое ж, не да канца усведамляючы, што людзі, якія жывуць ну, там з больш далёкіх краінаў, ну асабліва калі гэта людзі, якія штодня не сутыкаюцца з гэтай інфармацыяй, яны жывуць у іншым інфармацыйным полі. Я вельмі люблю вось бываючы дзесьці ў Брюсселі ці ў Осла сядзець у кавярні і глядзець вось за гэтым такім, хто я называю сытым жыццём і разумець і думаць, якім чынам вось да гэтых людзей можна данесці, якім чынам вось гэтым людзям можна расказаць пра нашу сітуацыю, якім чынам застацца ў іх сэрцах, калі ты з гэтай сітуацыі да іх прыходзіш, бо нам патрэбна іх эмпатыя, нам патрэбна іх салідарнасць, нам трэба, каб яны падтрымлівалі сваіх палітыкаў. І я ніколі гэтага не рабіла раней, але вось апошнім часам стала выкарыстоўваць у тым ліку свае вершы для таго, каб на нейкіх там пляцовак гэтыя словы прамаўляць. І хачу сказаць, што гэта атрымліваецца больш, канечне, дзейсна, чым выступаць без вершаў. І гэта таксама з нейкага... Я не хочу сказаць, што я сядаю пісаць вершы для таго, каб зрабіць нейкі выступ больш эмацыйным, але гэта прымушае мяне, гэта дадаткова стымулюе мяне знайсці час на тыя вобразы і метафоры, якія круцяцца ў галаве і якія ў такім вось бягучым жыцці не хапае ну, часу, але сілы волі сесці і раскруціць гэта менавіта як паэтычную метафору, умоўна кажучы, заняцца працай паэзіі, паэткі, а не толькі працай там моўнай функцыянеркі ў недзяржаўнай арганізацыі. І, канешне, гэтае паэтычнае слова дапамагае мне даносіць нейкія рэчы да больш шырокай, я спадзяюся, аўдыторыі. І зараз я прачытаю яшчэ адзін верш, который таксама вось, які зрэшты нарадзіўся не столькі нават з гэтага ўсведамлення неабходнасці данесці, а з такіх вельмі простых размоваў. Прыехаў чарговы калега, які, зрэшты, нават магу яго, напэўна, назваць тут, Алесь Іркоіць, выехаў з Беларусі ў гэтым годзе і спыняўся ў мяне ў Варшаве. І нейкі час мы размаўлялі пра рознае, мы размаўлялі там пра ягоны досвед, а ён адсядзеў яшчэ да 20-го года. Ён выйшаў, здаецца, у 21-м годзе, ён быў вызвалены з турмы у сакавіку на дзень волі. Так, мы яшчэ думалі, вызваліць яго ці не вызваліць, зробіць яму там падлянку ці не зробіць, каб вызваліць яго там, вывесці кудысьці, каб яго не сустрэлі. Чалавек, які працаваў на мытнай працы і які быў вось на Радыё Свабода выйшла цэлая кніга пра лёс Алеся Іркоіця, кніга Сергея Дубаўца, які пільна сачыў за гэтым працэсам тантамрэзкім. І апісваецца тое ягонае, то бок з аднаго боку ён працаваў на мытні, там уся змена была, як гэта сказаць, арыштаваная за карупцыю, за нейкае хабарніцтва, але сцвярджае, што ён не ўдзельнічаў ва ўсіх гэтых справах і што фактычна ёсць сведчанне, што яго рэпрэсавалі тады за ягоную краязнаўчую дзейнасць, за ягоную культурніцкую дзейнасць у тым рэгіёне, дзе ён жыў. І вось там таксама мы пра гэта шмат размаўлялі. Верш, які нарадзіўся з ягоных, пасля размовы з ім. Але таксама, які вісеў у воздухе, у паветры, і ось з якім я хадзіла некалькі так вот як бы месяцаў і нават часам гадоў, думаючы пра тое, што вось адбываецца. Мама, мае сябры спрэс-крымінальнікі. Іх імёны ў зводках міліцыі, у навінах, пастановах на ператрусы, раскладах судоў, у спісах схільных да экстрэмізму. Кантрабандысты свабоды, здраднікі дыктатуры, агенты годнасці. За ранішняй кавай мы абмяркоўваем допыты і этапы, пакаранні і тэрміны, турэмныя хітрыкі і спосабы выжывання. Ведаем назвы калоній, іх геаграфію і асаблівасці. На контурных мапах гісторыі пазначаем іх беспамылкова, адводзім ім годнае месца. Мама, літаратура міна, на якой мы падарваліся, і ўсё пайшло па нахіленай. Наша зямля усмоктвае нашу кроў, шнары ўпрыгожваюць нашы сэрцы і баляць пры сутыкненні з несправядлівасцю. Сёння мы затаіліся ў пушчах і сховах, кнігі надзейна ўкрытыя ў сутарэннях, помнікі ўратаваныя ад вандалаў, закапаныя, каб некалі зноў узняцца. А мы штодня працягваем нашу справу, свайго жыцця і заадно крымінальную. І таксама гэты верш для мяне нагода расказаць пра структуру гэтай кнігі. Яна складаецца з 2 частак. Першая частка — гэта
асабістая справа называецца. І гэта тое, што ведаеце, калі затрымліваюць калег, калі затрымліваюць сяброў, і мы спрабуем, як я спрабую ў сваіх соцсетках, альбо мы як арганізацыя ПН спрабуем пісаць пра іх, пра затрыманне і пра тое, што гэты чалавек значыць у культуры, мы сталі застасоўваць да сябе апошнім часам вельмі часта самацэнзуру, таму што мы не можам напісаць пра даробак гэтых людзей, мы не можам напісаць пра тое, што яны значаць, што яны зрабілі, што як бы карыснага, пра іх значэнне ў культуры, таму што фактычна мы такім чынам даем гэты матэрыял для патэнцыйнай крымінальнай справы, даем гэты матэрыял для следчых, которые вот могуць просто гэта все капіраваць. І гэта страшна, таму што фактычна мы не можам публічна расказаць пра значэнне гэтага чалавека. І фактычна все, што мы расказваем тут пра сябе, гэта таксама матэрыял для нашай крымінальнай справы. Я думаю, што вот Андрэй Хаданович гэта таксама вельмі добра разумее, як Facebook, якога прызнаны сёння экстрэмісцкім, хаця Андрэй гаворыць пераважна пра літаратуру, пра слова. Думаю, што гэта таксама разумее выдатна Александр Лукашук, за часамі дырэктарства якога Радыё Свабода прызнана экстрэмісцкім фармаваннем, і шмат якія людзі звязаныя могуць таксама адчуваць пераслед і знаходзяцца ў нечалавечых умовах сёння. Вось жа гэтая кніга, гэта такі спосаб сказаць сабе, да, вось гэтыя рэчы, якія складаюць практычна матэрыялы там патэнцыйнай крымінальнай справы. Вось тут я прызнаюся. Гэта такой, можа быць, гэта нават такі неўсвядомлены дыялог з Міхасём Чаротам, які на сценах камеры у свой час напісаў гэтую верш «Прысяга», «Кажу вам, я не вінаваты». Вось з майго боку гэта хутчэй, да, вінаватая, да, вось гэта мы робім, да, і гэта ў пэўным сэнсе матэрыялы нашай крымінальнай справы, которые, напэўна, дзесьці там збіраюцца ў тэчках. З іншага боку, другі раздзел гэтай кнігі гэта, прабачце, гэта кампрамат. І гэта тыя вершы, ад якіх я фактычна адышла, калі трапіла ў публічную сітуацыю, у пазіцыю старшыні беларускага ПН у 17 годзе. І перш чым, вось я, безумоўна, там не ведала, чым скончацца выбары, але за дзень да выбараў, да агульнага схода ў беларускім ПН, я памятаю, як я пазакрывала ўвесь свой там яшчэ на той час жывы журнал, там допісы пазакрывала свой Facebook, каб даваць менш магчымасці нейкай уразлівай інфармацыі пра сябе. Вось я сёння гэта, безумоўна, успрымаю як не толькі, гэта не проста як страх, там ці жаданне схавацца, гэта яшчэ і пэўная самацэнзура, таму што я разумею, што спецслужбамі могуць выкарыстоўвацца все там твае слабыя бакі, людзі, якія табе дарагія, там для таго, каб націснуць на сябе. І вот з майго боку гэта такая хутчэй было жаданне сябе абараніць і каб заставацца больш моцнай у нейкіх сітуацыях патэнцыйна небяспечных. І гэтыя вершы, некаторыя з гэтых вершаў пісаліся вельмі даўно. Яны з 2003 года трапілі ў гэтую кнігу. Да некаторых вершаў я сама нават, яны былі празмерна шчырыя нават для мяне самой. Я да іх неяк так напісаўшы, доўгі час не хацела вяртацца. І толькі дзякуючы цудоўнай рэдактарцы гэтай кнігі Марце Цісевіч, якая зрабіла за мяне гэтую працу першаснай працы з тэкст, зрабіла за мяне гэтую працу першаснага знаёмства з гэтымі тэкстамі, і такога вось ужо як бы я да іх як бы крыху апасродкавана так падыходзіла. І зараз таксама, можа быць, паспрабую, каб вам прадэманстраваць, пра што ідзецца, пра што я расказваю, расказаць. Мёрзнуць рухі, аддыхаць няма чым, душна і мы, здаецца, яшчэ не скончылі размаўляць. Ты сказаў, што все мужыкі свалата і казлюшнікі, дык і я тады не больш і не менш, чым бляць. Можа, і трэба вучыцца карцінна заломваць рукі, навастрыць абцасы, працінаць імі да косці. Можа, і шчасце і ў тым, каб авалодаць навукай, як паспець забыць, перш чым як прырасці да кагосьці. Ды мне хочацца знікнуць, калі трэба таіцца зверам, з чорнай бездані цягне холадам спакваля. Я жывая тады, калі ёсць у каго верыць. І далёка-далёка
праглядаецца. То есть, што у нас есть трансляцыя, думаю, што я хачу сказаць, а што не хачу сказаць. Але насамрэч так склалася, што я доўгі час бегла з Полацка. Я бегла з таго асяроддзя, у якім я вырасла. Яно там з розных прычынаў, у якія зараз не хачу паглыбляцца, у мяне не было асабліва магчым. Пры тым, што у Полацку я выхоўвалася ў тым, што гэта цэнтр увогуле света, што гэта цэнтр Беларусі, што гэта вот як бы мы ведалі, што Менск гэта ўскраіна полацкага княства, каб вы разумелі. Мы як бы нашы, я так вырасла, я так жыла. Я ведала, што Полацк гэта... І мне было дзіўна, што хтосьці там можа не ведаць пра полацкае княства і пра гэта ўсё. Прытым, безумоўна, я ўжо тады адчувала вось гэтую повязь паміж полацкімі, паміж палачанамі, якія п'юць гарэлку па начамі, і паміж полацкімі літаратарамі, вось гэтым полацкім братствам і сястрынствам, якое там нібыта нейкі дае прэферэнцыі. Насамрэч, я тады ніякіх гэтых тады ні пасля не адчувала, але вось гэты міф пра палачанаў, пра полацкія лабірынты, гэта вот всё. Ну, мне хацелася, безумоўна, вырвацца кудысьці, дзе б у мяне было асяроддзе, якое б вось мяне магло, якім бы я себе пачувала б частка супольнасці, скажу так. І з Полацка у мяне звязаныя вось гэтыя тэмы уцёкаў з яго. Пасля гэтае было вяртанне з першай кнігай, там не была першая прэзентацыя, і гэта такое вот было, гэта цяжкі быў крок. Гэта вот прыехаць у Полацк, я сапраўды не ведала вот пра гэтую гісторыю з сірэнамі, гэта вельмі хорошая гісторыя, весёлая, але я памятаю, як мне цяжка было прыйсці і сустрэцца са сваімі настаўніцамі, которые там былі на гэтай прэзентацыі, кагосьці з іх пазнаць, кагосьці да сорамна свайго не пазнаць, хаця вось, ну, побачыцца там, вот разумеючы, што вот там мае бацькі, там мае сваякі, вось гэта вот все, вот это вот такое вот вяртанне кудысьці, адкуль ты вот як бы здавалася, што ўцёк бесследна. Там нават у меня была гісторыя з псеўданімам, который у меня быў, і которым я хавалася нават ад сваякоў, каб яны не ведалі, што я пішу вершы. І вось яны не ведалі, і пасля я, надрукаваўшыся ў Новаполацкай газеце, а там попросили фотоздымак. Ну, я думала, ну ладно, Новополацкая газета, хто ж я там у Полацку читаю. Ну, і пасля суседзі как бы принесли бабуля, там, короче, была цэлая гісторыя, псевдонім страціў, быў скампраметаваны. Я ўжо тады... А пасля у мяне была гісторыя вяртання да сябе, калі быў псеўданім, пра які зараз не хачу ўзгадваць, але прозвішча маё, которое я насіла вось до 20-го года, гэта таксама нейкая сімвалічная гісторыя, было перайначана. Яно было дзядуля падчас вайны, калі ён быў у шпіталі, яму гэта там перайначылі ў сярэдзіне літары нейкія там напісалі, зрусіфікавалі максімальна, канчатак дадалі. І я ўвесь час, вот ўжо калі зразумела, што псеўданім ужо можна не выкарыстоўваць, мне ўвесь час хацелася вярнуцца да гэтага сапраўднага прозвішча дзядуля, которое там дагэтуль яшчэ ёсць у вёсцы, адкуль ён паходзіць. І я вось у 20-м годзе вырашыла, пачала гэта все раней, калі пандэмія пачалася, працэс змены прозвішча. І у кастрычніку 20-го года нарэшце дайшло ўжо, што вот атрыманне новага пашпарта. І памятаю, як там вось запаўняеш гэтыя паперы, пішаш нарэшце правільнай лацінкай все гэтыя там імя і прозвішчы. І вось знаеце, на хвалі гэтага 20-го года, кастрычніка 20-го года, калі ты яшчэ вось здаецца там гаспадар у сваёй краіне, часовыя такія, да. Яшчэ было тады такое нахабства сказаць у гэтым кабінеце авіраць, як там цяпер называецца гэтыя органы, которые гэты пашпарт мяняюць, которые сказалі, нет, такая лацінка тут не можа быць. Я сказала, слухайце, мы як бы так ці іначай напішам вось гэтай лацінкай, толькі пытанне, колькі часу мы на гэта патрацім. Ну і мяне тады як бы сказалі, хорошо, ідзіце, мы вам нічога не гарантуем, але ў выніку так атрымалася, і вось у мяне ёсць пашпарт выдадзены ў 20-м годзе ў кастрычніку, который з правільнай лацінкай, з тым прозвішчам, якое я хацела, з той формай імя, якое я хацела, напісана на лацінцы. І зараз я хачу прачытаць верш, таксама ён з раздзела «Кампрамат з мінулага», ён прысвечаны Полацку. У мяне свае рахункі з табой, у мяне свае крыўды. Ты бяздомны хлопчык, самотны каўбой, ты сівой старасці выдых. Я не буду трымацца твайго крыса, ад твайго далёка парогу, я не буду одаў табе пісаць. Іх і так у цябе многа. Калі мы развітаемся назаўжды, будзем сніцца сабе на золку. І не дзідай, а стрэмкай глыбокі ўздых зацыруе ўсе раны іголкай. У віры надзеяў, спеваў, каханняў, вобраз твой, дарэшце, не сцёрты. Найлепшым табе, апошнім прызнаннем я вярнуся ў цябе мёртвай. Тады гэта, канешне, было з такім выклікам напісана.
Але сёння я разумею, што калі мне сняцца сны пра вяртанне, якія зноў-такі, як той верш, які вісіць у паветры, сняцца, вот, чытаючы Facebook, не раз сустракаеш тыя ж самыя сны, як людзі прыязджаюць, раптам апынаюцца в Беларусі, разумеюць, што ім там небяспечна, вось я такія сны таксама, але мне сніцца польска-полацкая мяжа. Я вось перакрочваю менавіта, выязджаю з Польшчы адразу ў Полацак, перадраджаю з Польшчы адразу ў Полацак, апынаюся там вось каля Дзвіны, еду там да бабулі, пасля згадваю, што бабуля памерла, і вось такія розныя, і пасля ты думаеш, да, трэба вяртацца, але ж выходныя, ну можа ў выходныя яшчэ не затрымаюсь, трэба там да панядзелка паспець вярнуцца, і там думаеш, блін, ты не прывёз там нейкіх гасцінцаў, і вот это вот все, канешне, вельмі наш такі агульны сон. Я думаю, пра гэта таксама павінен быць верш, які я ніяк сябе яшчэ вот не усажу, каб напісаць, але думаю, што хтосьці першы яго паспее напісаць, баюся. Зараз я выдала гэтую ідэю. Да. І ёсць звязаны з гэтым верш Полацку таксама. Я бы вельмі хацела, каб у нас застаўся час пачытаць яшчэ іншыя вершы. Я зараз яго, напэўна, прачытаю і перадам слова Дзіму, каб мы маглі прачытаць іншыя вершы з кнігі. Я как раз хочу, чтобы сегодня ты свободно почитала. Это у нас не первая презентация. Прадмова у нас, да, прадмова у нас уже даже в этом сезоне какая, 4-я, да? Мы везде стараемся говорить о наших новых книжках, но всегда, Таня, остается немножко времени. И вот сегодня есть возможность максимально послушать. Пожалуйста. Дзе б не прачнулася і не заснула б дзе, мая Беларусь са мною вернай паплечніцай, тое, што жывіць, што наперад вядзе, тое, што як жыццё баліць і не лечыцца. Няма іншых рэк на свеце, толькі Дзвіна. І палата плывуць з глыбіні стагоддзяў. Вершы, юнацтва, кахання, здрада, віна, дно ці прадоння, мера іх паўнаводдзе. Полацак, горад топас, стрыжань і здань, мера ўсіх мапаў, лабірынтаў, прастораў. Горад нязменна скажа табе паўстань, нават калі зруйнаваны ўшчэнт, няскораны. Вайна як вайна, як дно без дна і горыш паразаў. Радзіма праступіць радзімкаю на плячы. Адштурхоўвайся ад адчаю, боля, абразаў, адбівайся крывых люстэркаў, адбіткі паза, табою знікнуць няўхільна уначы. Апошні бой на вайне з сабой, як фінал указак. Дабро пераможа зло і аддасць ключы тым, з кім ты, як калісьці, адчуеш сябе разам. Верш Ірына Козікава, сястра Максіма Знака. Я пазнаёмілася з Ірынай фактычна толькі вось калі яна пераехала ў Варшаву, а яе муж Юрый Козікаў быў таксама адвакатам Пэна на працэсе ліквідацыі Пэна, быў апошнім адвакатам Максіма Знака і таксама быў пазбаўлены ліцэнзіі фактычна пасля пазбаўлення ліцэнзіі Юрыя Козікава і пасля выезда Юрыя ў Максіма не засталося ўжо адвакатаў. І Максім знаходзіцца зараз у статусе інкамунікада, але насамрэч Максіма я ведаю са сваіх, напэўна, гадоў 11-12, і для мяне гэта таксама доўгая гісторыя, такая асабістая вельмі. І з Максімам мы ўвесь час падтрымлівалі гэтыя сувязі да 20-го года, ну і з 20-го года, канешне, я безумоўна пра яго стараюся заўсёды памятаць, і на сёння праз ягоную гісторыю мы таксама спрабуем расказаць свету пра тое, у якіх умовах знаходзяцца людзі слова ў Беларусі. Максіму Знаку. Цяпло вярнулася ў Беларусь, а мы не. Наша старасць і страсць настойваюцца на віне, а мы застылі паміж эпохамі і вымярэннямі. Як вада, як вецер, не напоўніць нас аб віне, чужое жыццё, гасціннае альбо не, а сваё жыццё не кранае глебы карэннем. Мы хістаемся на скразняку, а ружа вятроў сваімі шыпамі занурваецца ў нашу кроў, праходзіць наскрозь, як сон кепскі, не наталяючы. Падаць рукой да мяжы і падаць руку тым, каго ты яшчэ не страціў на скразняку, і згадаць пайменна, хто выправіўся ўдалечынь, хто няўлоўнай стрэмкай становіцца мерай дзей, хто упартай трываласцю сілай лучыць людзей, з кім гаворыш і плачаш па кім уначы, як таго, хто блізка, але ні радка, ні вачэй, але голас ягоны гучыць грамчэй і грамчэй, хоць ён сам расклад вымірае турэмнымі міскамі. А лета цячэ скрозь пальцы, і матылькі сядаюць на фоткі,
тваёй і яго рукі, пакуль матылькі яшчэ не прызнаныя экстрэмісцкімі. Назвай гэтай кнігі, хаця там з назвай я доўга таксама вагалася і прасіла і парады і ў Дзмітрыя Строцева, і ў Андрэя Хадановіча, і вось неяк я не змагла. А я вельмі люблю, калі кнігі маюць такія зайздросныя назвы. І мала якія кнігі, напэўна, вось я для сябе магла падзначыць, што вот крутая назва. Верш, з якога радок стаў назвай для маёй кнігі, ён пісаўся яшчэ ў Беларусі, і часам гэта, вот там за сцяной, часам гэта ўражанне, што маюцца на ўвазе турэмныя муры, і, безумоўна, яны таксама маюцца на ўвазе, і турэмныя муры вось як канкрэтнага там СІЗА альбо канкрэтнай калоніі. Але насамрэч, для мяне тады сітуацыі Беларусі лютага 21 года турэмнымі мурамі таксама, пэўнымі мурамі, турэмнымі мурамі таксама была і знешняя мяжа Беларусі. Калі ты разумееш, што вось там тыя, хто выехаў, яны ўжо там нейкія гавораць лозунгі, гэта гавораць высокія словы пра то, як все будзем вольныя, вось пра то, як все будзе добра. Або не, хутчэй тут як бы не будзе добра, хутчэй пра тое, як все будзе, вот, як мы пераможам, як все палітвязні выйдуць на свабоду, а ты разумееш, што внутры Беларусі сітуацыя становіцца все горш і горш і горш, і нараджаецца вось гэты дысананс, калі там інтанацыя павышаецца да пераможнай за межамі, а ты в Беларусі наадварот трапляеш у нейкую варонку таго, што тут становіцца больш і больш беспасветна. І вось верш нарадзіўся з такога спробы гэта нейкім чынам сфармуляваць. Паўтарай мне, што ўсё будзе добра. Паўтарай. Словам не ператворыш пекла ў звонкі рай. Але край нас яшчэ не раструшчыў, яшчэ не край. Патурай маім слабасцям, і словы важныя, паўтарай. Хоць я чую трубы анёлаў там за сцяной, іхны спеў спатоліць пасля чырвонай віной, што выходзіць цяпер з берагоў маіх параной, калі мы пад музыку арфаў вывозім гной. І гэта нічога, хай будуць арыі там за сцяной. А пакуль у цёмны калодзеж моўчкі гляджу, бачу бяздонне і не трымаю мяжу, варажаў і жагнаюся, потым зноў варажу за сутнасці, дзякуючы каламуці і міражу. Усё будзе, як кажаш, але без нас, ці мы будзем не мы. Будзе поўна паветра, і вязні выйдуць з турмы, будуць перабіраць непражытага, скрадзенага тамы, а мы ляжам сніць добрыя сны ў свае дамы. Да, і гэта яшчэ быў месяц пасля таго, як я жыла не дома, хаваючыся там па знаёмых, і разразумела, што вось хачу вярнуцца ў сваю кватэру, лепш там я буду затрыманая, але ў сваёй кватэры, прынамсі, гэта тады мне давала хоць нейкае адчуванне спакою. Можа быць, ёсць нейкія пытанні? Напэўна, нам трэба заканчваць. Можа быць, я яшчэ, Дзіма, табе дам слова все-таки. У меня особенное издательство. Я постоянно общаюсь с книгами, которые издал. То есть я не напечатал тираж и отпустил, а мне необходимо, поскольку книги делаются вручную, постоянно вот допечатывать книжки и встречаться с ними, и вспоминать, и думать об авторах, потому что для того, чтобы допечатывать, нужна энергия. И меня очень радует, что мне постоянно нужно допечатывать книги Татьяны Нидбай. То есть есть вот некое такое мое внутреннее соревнование, то есть какие-то книжки замирают, там, движутся медленно, а Таня взяла очень хороший темп, и меня радует, что приходят люди и спрашивают на стенде, а книга Татьяны Нидбай у вас есть? И это никакая не лесть к президенту белорусского ПЭНа, понимаете? Когда какой-то функционер выпускает книжку, да, художественную, претендуя на какую-то такую еще другую роль, как правило, это все воспринимаешь с досадой, да, то есть, ну, выпендрился, да. Вот. Я понимаю, что это очень искреннее движение у людей, и я, как и эти твои читатели, очень рад, что ты
нашла в себе силы, возможность выпустить эту книгу. Я желаю тебе новых книг, новых стихов, но я очень хочу, чтобы с этой книгой у тебя еще много происходило каких-то событий. Вот как у меня будут происходить эти события, потому что я буду постоянно ее допечатывать, я хочу, чтобы ты постоянно через эту книгу встречалась с людьми, то есть чтобы она помагала тебе, чтобы это был твой друг. Дзякуй табе вялікі. Я ўвогуле табе ўдзячная вось за тое, што ты мне даеш магчымасць панасіць гэтую ідэнтычнасць літаратаркі, як напэўна, як вячэрнюю сукенку, якую я зусім не ўмею насіць. І такое себе так адчуваю непрывычна крыху і часам нават я думаю, што падабаюся сабе ў гэтай ідэнтычнасці. Ці будуць пытанні, калі ласка, ў залі? Калі не будзе, у мяне ёсць пытанне, яно звязана, напэўна, з той прэзентацыяй, якую Дмітрый учора рабіў беларускіх твораў, перакладзеных на польскую мову, таксама у якіх пульсуе такі беларускі боль, звязаны з 20-м годам. Ці няма ў вас у плану? Я, напрыклад, пра гэта, дарэчы, з улікам дзейнасці Тацяны, з улікам яе жадання заўсёднага палымянага данесці беларускі кантэкст да іншых краін, ці няма ў вас думкі перакласці вось гэту кнігу паэзіі Тацяны на англійскую мову, таму што як бы гэта магчымасць такой, як гэта сказаць, пашырыць поле на англамоўныя краіны і не толькі па той прычыне, што гэта мова такая, як міжнародная, выкарыстоўваецца і ў тых краінах, дзе гэта не родная мова. Я как бы зажмуриваю глаза в ужасе от тех задач, которые передо мной стоят, потому что, конечно, это следующий шаг. То есть вот сейчас собралась уже какая-то библиотечка Хохрот Минск, которая, мне кажется, очень серьезно представляет вот современную белорусскую поэзию, свидетельство о белорусской трагедии, о новом белорусском обществе, которое в этой трагедии рождается. Да? То есть, и конечно, необходимы проекции, необходимы переводы на другие языки. Вот я сейчас счастлив тем, что я участвовал в создании итальянской антологии современной белорусской поэзии. И я очень хочу, чтобы в издательстве «Хохрот Минск» начали выходить не только английские, а разные переводы, переводы на разные европейские мировые языки произведений, книг белорусских поэтов, авторов Хохрот Минск. То есть это, вот, это очень большая и отдельная задача, к которой я хочу приступить. Спасибо за вопрос. Дякую. Подякуємо Тетяні, подякуємо Дмитрію Стросову, Тетяну Нядбай. Я закликаю до стенда видавецтва набываць кнігу Тетяны, бо кнігі Тетяны выходзяць вельмі рэдка. Не упусціце гэтую магчымасць набыць кніжку сёння, і Тетяна там жа зможа яе падпісаць. То, калі ласка. Дзякуй вялікі. І рыхтуецца новая прэзентацыя. Так, 5 хвілінак, ці колькі нам трэба?
Шановныя сябры, мы працягваем наступная імпрэза, якую я рада прадставіць. Гэта пераклады набеліста Чэслава, набелістыкі не толькі Чэслава Мілаша. І зараз пра гэтыя цудоўныя пераклады іх прадставяць перакладчыкі Андрэй Хаданович, Ганна Янкута і выдавецтва Гутенберг Андрэй Бандарэнка. Калі ласка. Вітаю ўсіх. Я хочу сказаць на пачатку некалькі слоў пра гэтую серыю, у якой выйшаў зборнік Мілаша, пра які будуць распавядаць Ганна і Андрэй. Гэта ўжо другі сезон выдання, можна так сказаць, на сённяшнія медыйныя рэаліі, выдання польскай класікі для беларускіх чытачоў, беларускія пераклады самых вядомых польскіх аўтараў, якія ўжо ўвайшлі ў канон. У мінулым годзе гэта была Вислава Шымборская, Марыя Кунцевічова і Адам Міцкевіч. А ў гэтым годзе гэта абсалютны польскі класік Баліслав Прус з раманам «Лялька», зборнік Чэслава Мілаша і рэпартаж, кніга Рышарда Капусцінскага «Яшчэ адзін дзень жыцця». Усё гэта выходзіць на замову і пры падтрымцы Міністэрства замежных спраў Польшы. Яны гэты праект ініцыявалі, а робім мы гэта выдавецтва Гутенберг разам з Цэнтрам беларускай салідарнасці. Дзякуючы іх падтрымцы, іх дапамозе, гэтая серыя другі раз уже выходзіць і спадзяюся, што гэта будзе не апошні раз. А зараз я перадаю слова перакладчыку, укладальніку гэтага зборніка Чэслава Мілаша Андрэю Хадановичу. Дякую. Давайте паапляскаем выдаўцу Андрэю Бандарэнка, прадстаўніку Гутенберга, які ў Кракаве заняў нішу абсалютна неабходную там, дзе мы ёсць, дзе ёсць беларусы, з'яўляюцца беларускія кнігі. А вось гэтая серыя спецыфічную як бы ролю мастка між культурамі і між мовамі. Некаторыя з гэтых кніг білінгвы, уявіце сабе, кнігі, па якіх беларус можа не проста прачытаць класную паэзію, але і спрычыніцца злева, не ведаю, навучыцца першым польскім словам. Альбо наадварот, зацікаўлены дзіўнымі новымі суседзямі, панаехаўшымі намі, паляк, ведаючы добрую паэтку шымборскую, набелістку, кракаўскую, Мілаша. Ён таксама памёр на схіле доўгага свайго жыцця ў Кракаве. Ён выбраў Кракаў як горад, які максімальна нагадваў родную Вільню, у якую міжваенную Вільню, гэта быў уже літоўскі Вільнюс, дзе Мілаша назвалі ганаровым грамадзянінам Літвы, але гэта быў іншы горад, і стары дзядуля далёка пасля 80 выбраў максімальна падобны сурагат страчанай радзімы, на якую ён ужо не вернецца. Вельмі балючая, вельмі датклівая тэма. Паэт — гэта першая беларуская выбраная Чэслава Мілаша. У яго выходзілі кнігі. Спачатку выходзілі першыя пераклады, якія ўдалося сабраць спрытна пад адну вокладку. Ва Вроцлаве калегіум Еўропы ўсходняй выдаваў такую кніжку, яна называлася радасна, аптымістычна. Іншага канца свету не будзе. Гэта першы беларускамоўны Мілаш. У стагоддзе Мілаша ў 2011 годзе у яго выйшаў ажно 4-томнік. Выйшаў аўтабіяграфічны раман «Даліна Ісы». Выйшаў інтэлектуальная кніга эсэіст, эсэ «Земля Ульра» пра розум і тыя страты, якія фактычна чалавеку, які раней верыў у надзвычайнае, груба кажучы, у цуды, прынёс халодны інтэлект, які сцёр гэтае. Гэта фантастычная кніга «Родная Еўропа», родзінная Еўропа, дзе Мілаш,
может быть, разом з Кундарам, разом з некаторымі іншымі такімі цэнтральнаеўрапейскімі інтэлектуаламі малюе, ну, малюе наш абшар, малюе абшар насельнікаў народаў маленькіх краінаў, якія часам могуць захраснуць паміж вялікімі імперыямі, якія могуць з усіх сіл змагацца за лепшую долю, але гэтых усіх сіл можа не хапіць. Так можа здарацца з нашымі як бы радзімамі. З гэтай перспектывы Мілаш гаворыць пра сваю Літву, якая немножко сучасная Літува, а немножко Великое княства літоўскае, як у Адама Міцкевіча. Мілаш лічыў сябе нашчадкам Міцкевіча і ў пэўным сэнсе апошнім грамадзянінам вялікай Літвы, у тым сэнсе, які мы надаем гэтай дзяржаве і любім. Гэтая кніга першая выбраная, калі ў мяне уже садамазахісцкая ці то прыемнасць, ці то боль адмаўляцца ад тэкстаў, якія не ўваходзяць ужо ў нейкі фармат. Сюды не ўвайшлі трактаты, напрыклад, вялікія паэмы, але адна паэма увайшла, і аўтарка перакладу гэтай паэмы пад загаловак «Наіўная паэма», а называецца яна «Свят», паэма «Наіўна», тут прысутная. Ганна Янкута, моя бліскучая суразмоўніца, паэтка, аўтарка прозы, эсеістка, аўтарка прозы не толькі для дзяцей, якая мае заслужаны поспех трылогіі пра ката Шпрота, але і аўтаркай аўтафікшн, віцэ-лаўрэатка, уже можна так яе прадстаўляць, сёлетняй прэміі Гідройца. Гідройц найбліжэйшы паплечнік Чэслава Мілаша. Дядька, які дапамог Чэславу, калі ён урэшце рэшт зрабіў галоўны выбар свайго жыцця. Адмовіўся ад супрацоўніцтва з сістэмай, з савецкай Польшчай. Прыкормлены дыпламат між Парыжам і Нью-Йоркам. Ён скочыў фактычна ў невядомасць, сказаўшы «не» згодніцтву, кар'ерызму, выбраўшы лёс уцекача, эмігранта. А Ежы Гідройц падставіў плечо і даў трыбуну Чэславу Мілашу. Патрон нашай цяпер Ежы Гідройц Мінчук, які па-добраму троліў Мілаша, раз назваў яго брудным беларусам. Абразіліся ўсе, палякі, беларусы, сам Мілаш, але Гідройц, ураджэнец Менску нашага роднага, мог бы сказаць тое самае іранічнае і пра сябе грэшнага. Інакш кажучы, вы сёння пачуеце сёе-тое з маіх перакладаў Мілаша, сёе-тое з паэмы «Свет», якую падрыхтавала Ганна Янкута. Ганна не ўпершыню ўваходзіць у гэтую раку Чэслаў Мілаш. Раскажы, можа, у колькіх словах, як у цябе раман з Мілашам складаецца. Спойлер, не ўсё складалася проста. Аднойчы я памятаю Ганну Янкуту, якая казала, я некалькі тыдняў працавала з гэтым тэкстам, ён мусіць быць добра перакладзеным. Карацей, я назіраў і адчай, і парыў, і роспач перакладчыка, які не ведае, як далей. А потым знаходзіць сілы, працягвае і знаходзіць вельмі добрае рашэнне. А ўрэшце рэшт яшчэ адзін спойлер. Тым, хто з намі застанецца у гэтыя хвіліны, і каго зачэпіць Мілаш за жывое, зможа атрымаць кнігу, з якой мы чытаем, абсалютна бесплатна, бо гэта так пажадалі спонсары. Гэтыя кнігі мусяць служыць вот такому. Гэта не кніжны гандаль, гэта першая доза бесплатна, як кажуць дасведчаныя дыстрыбуцыі наркотыкаў. Ці моцны наркотык Чэслаў Мілаш і як ты на яго падсаджвалася? Не ведаю, ці можна сказаць, што я падсела на Мілаша, пераклаўшы ўсяго
адну паэму, усяго адну паэму, гэта можа гучыць нават так даволі гучна. Пры тым, што я чытачка Мілаша, але перакладала няшмат, ну паглядзім, можа далей будзе нейкі працяг. Але ўпершыню я ўзялася за Мілаша якраз дзякуючы Андрэю, бо у 2011 годзе, напэўна, калі быў юбілей, рыхтавалася пяцітомніка, які згадаў Андрэй. І я так абсалютна неабачліва ў нейкі момант сказала Андрэю, ну, можа, я б узяла таксама нешта перакласці, паколькі я перакладаю ў асноўным, на той момант перакладала ў асноўным паэзію з рыфмамі, то Андрэй прапанаваў мне свет. Гэта вось менавіта такая паэзія даволі блізкая да класічнай рыфмаванай паэзіі 19 стагоддзя, якой я найбольш займалася. І тады часу было няшмат, і сапраўды шмат чаго не атрымлівалася, таму гэтую паэму пераклала не я цалкам. Некалькі вершаў з яе мне пагадзіліся дапамагчы зрабіць Антон Францішак Брыль і Кацярына Маціеўская, таму у ранейшым выданні там, напэўна, 16 з 20 усяго складаецца гэтая паэма з 20 вершаў, з іх, напэўна, 16 пераклала я, 3 вершы пераклаў Антон Францішак Брыль, 1 Кацярына Маціеўская, хаця з лічбамі я магу нешта наблытаць. І вось летась ужо мінула даволі шмат часу з выхаду той кнігі. Да мяне звярнуўся Кшыштаф Чыжэўскі, гэта польскі пісьменнік і публіцыст, эсеіст і менеджер В культуры. пэўным сэнсе вучань і прадаўжальнік справы Мілаша, так, а таксама, напэўна, у нейкім сэнсе гаспадар гэтага мілашаўскага двара ў Краснагрудзе. Ён звярнуўся да мяне, спытаў: «О, дык гэта ж ты перакладала Света?» Я кажу, што не зусім я, бо я толькі 16 тэкстаў зрабіла. І вот ён мне прапанаваў, вось як прайшло столькі часу, узяцца і дарабіць гэтыя 4 вершы, якія раней мае калегі пераклалі. І вось неяк я засела, і пераклаліся яны ўрэшце. Фактычна пазл склаўся, не адпусціла мяне гэтая паэма да канца. І ўпершыню цалкам я гэтую паэму ўжо у сваім перакладзе чытала на гэты Новы год у Краснагрудзе, і мяне папрасілі прачытаць яе цалкам, хуценька. Можна я на секунду увайду слова? Уявіце сабе, як вы сабе уяўлялі ідэальнае святкаванне Новага года? З усёй Польшчы збіраюцца 20-25 вар'ятаў, збіраюцца на мяжы Польшчы і Літвы, калі ты робіш неасцярожны крок, і твой мабільнік пераскоквае з польскага часу на літоўскі. У цябе ці то дадаецца, ці то крадзецца гадзіна. Твае званкі пераскокваюць на іншы роумінг, і невінная размова з сябрам ператвараецца ў залатую размову. Снегу то ёсць, то няма. Калі снегу няма, максімальна змрочны краявід, як у балотных елінах з учорашняй прэзентацыі дзікага палявання. Калі снег з'яўляецца, яго адразу наметае столькі, што гэта найпрыгажэйшы краявід свету. Малады Чэслаў Мілаш прыязджаў сюды на вакацыі. Малады Чэслаў Мілаш закахаўся ва ўласную цётку. Злыя языкі кажуць, малады Чэслаў Мілаш страціў невіннасць у гэтым месцы, дзе мы праз гады святкавалі Новы год чытаннем і разборамі Чэслава Мілаша. Карацей, калі у вас яшчэ няма планаў, як сустрэць сёлета Новы год, запрашаю у Краснагруду на памежжа з Літвою. Кшыштаф Чыжэўскі, бліскучы польскі інтэлектуал, працуе над сцэнарыем новага года. Ганна, можа быць, захочаш штосьці прачытаць, бо менавіта там у Краснагрудзе падчас нашых дыскусій Ганна Янкута апублікавала, калі можна публікацыі першае чытанне, зрабіць новую версію гэтай паэмы, якая вось яна тут у кнізе. І мяне папрасілі прачытаць усю, але хутка. І я тады сапраўды пастаралася прачытаць усю паэму, але хутка, і таму цяпер я ведаю, што калі чытаць вельмі хутка, паэму Мілаша можна прачытаць за 12 хвілін. Цяпер я чытаць усё не буду. 10. Чытай сюды. 10, так, чытаць. Ганна чытае палову, але павольна, удумліва, каб вы зачапіліся за хвалю. Яшчэ адзін, можа быць, каментар укладальніка. Слухайце не толькі тое, пра што гэта паэма. Слухайце тое, чаго ў гэтай паэме няма.
Мілаш як бы накидывая коўдру на цяжкія, на цёмныя часы. Адбываецца другая сусветная. Мілаш як бы то сам хаваецца, нелегальна пераходзіць мяжу. Ёсць сведкам пагрома ў варшаўскім гетта ў Варшаве. У ягоных іншых вершах адбываюцца пагромы, выбухі, гінуць сябры, руйнуюцца сусветы. У гэтай паэме ён малюе далікатны, інтымны хатні свет. Можна такім чынам змагацца са злом, можна такім чынам ствараць нейкі ідэальны сусвет. Паглядзіце, як далікатна гэта пераўвасобілася па-беларуску ў Ганны Інкуты. Свет — наіўная паэма. Дарога. Там, дзе зялёныя сцелюцца долы, сцежкаю, што зарасла на палову, дзеці дадому імчацца са школы цераз убраную квеццем дуброву. Ціха начынне грукоча ў пенале, крышачкі булкі з засадкаю новай, грошыкі медныя. Мы іх збіралі, каб прывітацца з зязюляй вясновай. Братава шапка, бярэцік сястрыцы, пышным кустоўе мільгаюць часамі. Сокатам сойка ў галіме тусіцца, доўгія хмары плывуць над лясамі. Дах чырванеецца за паваротам, бацька-гародчык матыкаю к поля, хіліцца, злёгку чапляе лістоту. З градак ён бачыць усё наваколля. Веснічкі. Потым іх хмелю з пляценні схаваюць. Толькі да лета мы колер іх бачым. Колер гарлачыкаў, што абрываюць людзі ў ставах над вячоркам гарачым. Зверху іх злёгку падмазалі белым. Нібы агеньчыкі зяюць на коллі. Дзіўна, аднойчы там туркаўка села. Птушак штыкетнік не пудзіў ніколі. Гладкаю стала драўляная клямка. Дотыкі выцерлі дрэва да звання. Жоўты язмін тут, зіхоткая плямка. Ад крапівы тут няма ратавання. Малюнкі. Вось кніга, моль трапечацца няроўна, над калясніцай, пылам і дарогай. Зачэпіш, сыпле срэбны пыл няўлоўны, на грэцкі горад, што бяруць аблогай. Вось цела прывязалі да двухконкі, аб пліты б'ецца галава героя, а матылёк, прыбіты да старонкі, трапечацца ледзь-ледзь у цэнтры троі. І ў той жа час насоўваецца бура, паспешліва адчальваюць трыеры, а побач шыі гнуць валы панура, і ўзворвае араты бераг шэры. Прыпавесць пра мак. На макавінцы хатка і гароды. Сабачкі брэшуць, месяц спее макам. Што гэты свет шырэйшы за гасподу, не здагадацца макавым сабакам. Зямля зярнятка, і не больш за тое. Планеты, зоркі, іншыя зярняткі. І хай 100 000 іх, і нават болей, на кожным могуць быць такія хаткі. У маку свет, а мак на агародзе, качаецца ў дзяцей на відавоку. А ўвечары, як месяц узыходзіць, чуваць сабак, то блізка, то далёка. Ля півоняў. Гараць півоні белым і ружовым, а ў кожнай, быццам у духмяным збаня, сядзяць жукі, яны вядуць размовы. Камусьці кветка, а жуку прыстанне. Стаіць над клюмбай маці і пялёсткі перабірае, выбраўшы сцябліну, каб вывучыць півоневыя вёскі, дзе ў год ператвараецца хвіліна. Крыху пазней яна сабе і дзецям раскажа пра здагадкі, думкі, мары, а з лісцем весела гуляе вецер, і кропачкі святла бягуць па тварах. Выправа ў лес. Дрэвы быгмахі, нябачныя стрэхі, сонца заходзіць, ружовыя свечкі паліць яно на падсвечніках дрэвах, а праз гушчарнік ідуць чалавечкі. Вочы падымем і злучым далоні, будзем бы ў лесе бадзяцца ў травіцы, ставіць на кветкі пячатку сутоння, колер за колерам з неба бруіцца. Свята над намі, чырвоныя трункі, золата ззяе ў асінавай медзі, воблачнай брычкай вязуць падарункі для невідочных цароў ці мядзведзяў. Царства птушак. Цяжкія глушакі ў гульні вясёлай над лесам неба крыльным разразалі. У гай завоблачны вяртаўся голуб, як самалёт, крумкач ільсніўся сталлю. Зямля для птушак змрочныя азёры, яна ў палоне вечныя навалы. Для іх адных над гэтай хваляй чорнай святло дамкі і выспы ўратавала.
Калі яны спакойна чысцяць пёры, губляючы адно, яно павінна на дно азёраў пракружыцца мройна. Калі ж кране шчаку, лятуць навіны з краіны светлай, вольнай і спакойнай. Трывога. Татка, ты дзе? Тут так дзіка і сцішна. Звер недзе побач, калышацца голля, пыхкае вогненным ядам ятрышнік, зеўраюць воўчыя яміны ў доля. Дзе ж ты? Бо цемра не ведае межаў, будзе яна валадарыць заўсёды. Мы, бесханцінцы, памром тут без ежы. Горкі наш хлеб і сухі, як калода. Подых пачвараны твар апякае, тхне гнілатой, ад яе ўбуравалі. Што ж ты прапаў? І чаму не шукаеш дзетак, якія ў глушы заблукалі? Знайшліся. Тут я, адкуль баязлівыя словы, ноч прамінае, і дзень ужо хутка. Чуеце? Грае ражок пастуховы, зоркі ў тумане згасаюць ціхутка. З нетра ўвядзена сцяжына лясная, вёска напоўніла звонам абшары, певень на плоце святло сустракае, поле шчаслівае ў ранішняй пары. Тут яшчэ ноч, на бруснічнай паляне чорная мгла, як рачное разводдзе. Ды на хадулях ступае світанне, коціцца сонечны шарык на ўсходзе. Сонца. Не мае сонца колераў, затое у ім усе яны ў адно зліліся. І ўся зямля паэма, а над ёю маэстра сонца палымнее ўвысі. І той, хто фарбай свет расквеціць хоча, няхай на сонца не глядзіць ніколі, бо вы есть сонца памяць, нібы вочы, і застануцца толькі слёзы болю. Хай ён укленчыць і шукае ў лісці прамення, што адбілася ад глебы. Там будзе ўсё, забытае калісьці. Змярканні, ранкі, ружы, зоркі, неба. Варшава, 1943 год. Як вам такі спосаб пісання ваеннай паэзіі? Ганна Янкута і Чэслаў Мелаш. Віртуозна, наіўна, але як бы гульня такая ў наіўнасць, за якую мне адразу згадваецца паэт Уільям Блейк, напрыклад, якога Мілаш чытаў і перачытваў, пра якога пісаў свой трактат «Зямля Ульра». Можна я пару словаў скажу пра перакладчыкаў, якія ў гэтай кнізе ўдзельнічалі, а паралельна і пра Мілаша. Мілаш пачынаў жыць у Літве, але гэтая Літва ўваходзіла спачатку ў рускую расійскую імперыю, потым у міжваенную Польшчу, розныя перыпетыі, потым ён нелегаль, калі саветы у 39-м 17 верасня і ўсё, што мы пра гэта ведаем, Молатаў, Рыббентроп. Мілаш перайшоў нелегальна мяжу у акупаваную немцамі Польшчу. Ён выбраў з двух зол горшае на ягоную думку, бо ён з дзяцінства быў у эвакуацыі падчас Першай сусветнай. Ён бачыў нараджэнне рускай рэвалюцыі і ніколі не меў ілюзій што да гэтага. Ён апісвае ў сваім эсэ, як ягоная сям'я мела суседа, нейкі Серёжа барадаты, які аднойчы прабіраецца ў спальню да хлопчыка, а барада ў крыві. Ён потым зразумее, што гэты Серёжа забіў чалавека і хаваецца ад пераследу проста ў спальні маленькага хлопчыка. Потым ён апісвае расіян, якія разграмілі, бо рэвалюцыя гэта ж свабода, а свабода гэта ўсё можна. Яны разграмілі спіртзавод і п'юць проста з канавы, у якой цячэ гэты спірт, а потым усёй вёскай як бы валяюцца у драбадан. Мілаш праз усё жыццё адбываецца нейкі такі вось прывід пагрозы, ад якой ён спрабуе уцячы. Аня, можа быць, дапаможаш мне, пакуль я пра гэта расказваю, ці не знойдзеш верш «Трывога, сон» 1918 года. Гэта позні Мілаш, гэта Мілаш ужо нобелеўскі лаўрэат, згадвае сваё дзяцінства. А што б сталася, каб я спазніўся на цягнік, адстаў ад свайго вагона, і мой лёс мог бы пайсці зусім інакш. Верш, па-мойму,
цэнтральны еўрапеец, пад якога мог... Ёсць сярод нас аршанцы. Добра, што няма, бо ён пачынаецца па-польску радочкам орша зуа стацыя. Дзякуй вялікі. А у маім перакладзе ворша страшная станция. Давайте прочитаю вам аршанский хоррор от Чеслава Мелыша. Ворша страшная станция. Тут цягнік прастаяць можа сотні. То, можа, я у воршы згубіўся, 6гадовы, і цягнік рэпатрыянтаў рушыў, пакінуўшы мяне назаўсёды. Так? Быццам я зразумеў, што буду кімсьці іншым, паэтам іншае мовы і іншага лёсу. Быццам пабачыў свой сон на берагах Калымы, там, дзе марское дно ўсё белае ад людскіх чарапоў. І мяне скаланула ад вялікай трывогі, што стала крыніцай усіх маіх прышлых трывогаў. Трепет малого перед большим, перед імперіяй, што паўзе і паўзе на захад, з аркамі, лукамі на джипе, у генеральскай папасе, з картатэкай здабытых краінаў. А я толькі ўцякаю 100, 200, 300 гадоў, па лёдзе і наўплаў, удзень і ўначы, каб толькі далей, пакінуўшы роднаму берагу панцыр дзіравы і куфар шляхецкіх папераў, бягу за Дняпро, за Нёман, за Буг, за Віслу. Ажно прыбываю ў горад высокіх дамоў, доўгіх вуліц, і мучыць мяне трывога, бо дзе мне, вяскоўцу, да іх, бо толькі ўдаю, быццам мне зразумелая хуткая іх гаворка. Спрабую ад іх схаваць свой сорам, сваю паразу. Хто мяне тут накорміць, калі крочу па хмурным світанкам, з дробяззю ў кішэні, толькі на каву, не болей. Уцякач з уяўных краінаў. Каму я тут буду патрэбны? Сцены каменныя, вусцішныя, абыякавыя. Парадак не для майго, для іхнага разумення. Цяпер сядзі і не рыпайся. Не уцячэш далей. 1985 год. Але не спяшаемся шкадаваць гэтага лірычнага героя. Это не хлопчык, у якога дробныя грошы, якіх не хапае на каву. Мілаш 4 гады як нобелеўскі лаўрэат. Ён абаронены сацыяльна, але расказвае пра штосьці глобальнейшае, пра лёс земляў, які Тимоті Снайдер назваў крывавымі землямі. Лёс людзей, якія нават маглі не з'язджаць, але краіны і межы мяняліся так, што чалавек мог 6-7 разоў памяняць грамадзянства краіны. Ён быў падданым расійскай імперыі, ён быў падданым міжваеннай Польшчы з санацыйным рэжымам, там, дзе літоўцы ворагі, украінцы ворагі, беларусы ворагі, Польшча для палякаў ад мора да мора. Гэта ўсё было у міжваеннай 20годдзе пад жорсткім правым кіраўніцтвам, а потым нямецкая акупацыя, а потым, глядзіце, літовец ВКЛаўскі у Польшчы. Не, літовец які ведае, як па-літоўску размаўляюць сяляне навокал, як па-беларуску размаўляюць сяляне навокал у рэспектабельным буржуазным Вільно. Свой ці чужы. А потым віленчанін, катастрафіст у Польшчы, якая так не до конца ўжо свая яму. Літвін у Варшаве. А потым у эміграцыі паляк у Францыі. У Мезон Лафіт, у рэдакцыі «Культура» пад крылом гідройца, але таксама ўсім чужы. Для адных адны не могуць яму дараваць супрацоўніцтва сацыялістычнай Польшчы, іншыя там іншых рэчаў. А потым чалавек в Берклі, здаецца, паспяховая акадэмічная кар'ера. Ён чытае студэнтам лекцыі, ён хоча распавесці пра Польшчу, а пра Польшчу мала хто хоча слухаць. Хочуць слухаць пра вялікія культуры, хочуць слухаць пра Дастаеўскага і Мілаш, які памятае Сірожу у такі сабе персанаж Дастаеўскага, у крывавай барадзе, які толькі што зарэзаў чалавека і хаваецца, аналізуе Дастаеўскага ў кантэксце
Сартра параўноўвае для каліфарнійскіх студэнтаў. А потым старэнькі набеліст, які ўжо не знаходзіць сваёй Вільні, бо там Вільнюс, які селіцца ў Кракаве, карацей. Чалавек, які на схіле жыцця пачаў пісаць іранічныя вершы пра старасць, пра час, які гаворыць, што цела не слухаецца мяне. Я стаўлюся да яго іранічна. Да старэчага цела, да, якое не хоча слухацца тваіх рухаў. На шчасце, кажа ён, уночы я яшчэ магу прыдумляць вершы, якіх не магу разгледзець зранку сваімі слабымі вачыма. Добра, што ў мяне ёсць чытанка з павялічанымі літарамі на камп'ютары, да якога дажыў, што само па сабе ўжо ёсць дасягненне. Кніга называецца «Чалавек шматпавярхоўны» і спроба у такім чалавечым лёсе сведкі ўсяго стагоддзя перадаць гэтую паэтыку, гэтую паэзію сродкамі, ну не ведаю, даступнымі лірыкам. А яшчэ тут маленькая як бы анталогія беларускіх перакладчыкаў. Віленчук, паэт Олег Мінкін, перакладае раннія віленскія вершы Мілаша. Ёсць тут Ян Чыквін, польскі беларус светлай памяці, паэт беластоцкі, стваральнік асяродка паэзіі. Ёсць тут паэма Ганны Янкуты, пра якую вы у перакладзе Ганны Янкуты, якую вы чулі. І ёсць тут чалавек, пра якога я хочу сказаць пару словаў. Юрась Бушлікоў, адзін з першых беларускіх перакладчыкаў Чэслава Мілаша, бліскучы стыліст, мовазнаўца, супрацоўнік радыё Свабоды, аўтар. Вельмі рэкамендую вам ягоную кнігу Юрася Бушлікова «Жывая мова». Чалавек, які мяне, рускамоўнага філолага, выпускніка рускага аддзялення, падсадзіў на беларускую мову і на перакладанне Мілаша. Тут ёсць некалькі тэкстаў у нашых сумесных перакладах. Давайте я вам адзін паспрабую прачытаць. Тэкст называецца «Моя верная мова». Увага, па-польску не язык. «Моя верна мова» ўжо па-польску. Так напраўду апошняя тэрыторыя вечнага эмігранта і вечнага чужака, канешне, мова, у якой ты існуеш і выжываеш. Моя верная мова, служыў я табе. Штоночы, ставячы перад табою місачкі, поўныя фарбаў, каб ты мела коніка з поля, бярозку і гіля, што ў памяці захаваў я. Гэта доўжылася шмат гадоў. Ты была мне радзімай, бо іншай радзімы не меў я. І думаў, што ты пасярэдніцай станеш таксама паміж мною і людзьмі дабрыні, хаця б іх было 20 ці 10, альбо не нарадзіліся яшчэ. Прызнаюся цяпер у сумневах сваіх. Надараюцца моманты, што мне здаецца, жыццё змарнаваў, бо ты мова зняслаўленых, неразумных, якія адзін аднаго ненавідзяць, можа, больш нават як чужаніцаў. Ты даказнікаў мова, ты мова вар'ятаў, хворых на невіннасць сваю. Але хто без цябе? Шкаляр, недзе ў краі далёкам, а сакцэс, ані страху, ані прыніжэнню. Так, хто без цябе? Філосаф, такі, як і кожны. Моя верная мова. Можа, я менавіта павінен цябе ратаваць. Так і буду далей табе ставіць місачкі, поўныя фарбаў, найсвятлейшых і чыстых, як толькі магчыма, бо і ў няшчасце патрэбны нейкі лад ці краса. Берклі, 1968 год. Мілашу, аўтару 57. Можа быць, у Ганны ёсць, ведаю, пытанні да мяне, пытанні да роздумы ў голас пра Мілаша. Чым табе цікавы Мілаш найперш? Як чытачцы, як чалавеку культуры, як пісьменніцы?
Ну, увогуле, я мушу сказаць, што найбольш цаніць Мілаша я пачала ўжо пасля 20-го года, пасля эміграцыі. Гэта аўтар, які добра чытаецца ў эміграцыі, бо сам меў такі досвед. І ягоная кніга, яна перакладзеная на беларускую мову, «Родзінная Еўропа», «Родная Еўропа». Мне здаецца, цяпер сапраўды вельмі важнай працай пра наш рэгіён, бо пажыўшы ўжо ў розных краінах, паездзіўшы, я разумею, што сапраўды ёсць, усё яшчэ існуе гэты еўрапейскі абшар, які у нейкім сэнсе насельнікі колішняга вялікага княства літоўскага ўсё яшчэ могуць назваць родзіннай Еўропай, роднай Еўропай. Прынамсі, я адчуваю, што ёсць краіны, у якіх я трошачкі больш адчуваю сябе як дома, чым у нейкіх іншых краінах. І ў мяне ёсць таксама пытанне ў адказ да Андрэя, бо мы ўжо некалькі разоў згадывалі выданне колішняе 11-го году. Мы ўжо ведаем некалькі адрозненняў, там няма нейкіх паэмаў. Вось я расказвала пра тое, што ў маім перакладзе трошачкі іншыя тэксты з'явіліся ў гэтай кнізе. Але ў цэлым, чым гэтыя кнігі адрозніваюцца? Ці адрозніваюцца яны паміж сабой выдання беларускага Мілаша 11-го года і праз 13 гадоў 2024 увогуле ці з'явіўся нейкі рух у беларускім асэнсаванні Мілаша з таго часу? Ну, сціпла і не адкажаш на такое пытанне. Алесь Камоцкі, стваральнік беларускай аўтарскай песні, любіць гэты жарт. Як стваралася беларуская аўтарская песня, запыталіся ў мяне. Сціпла і не адкажаш, адказвае Алесь Камоцкі. Рыхтуючы кніжку, я падумаў, якія самыя вялікія лакуны. Для мяне у папярэдніх мілашаўскіх тэкстах ёсць некалькі хрэстаматыйных ваенных вершаў і ўсё. І конец. Я штук 15 новых перакладаў для гэтага выдання. Стараўся выбіраць з гэтага томіка. Ён зрабіў, дарэчы, Мілаша культавым. Калі потым Мілаш трапіў у чорныя спісы, як эмігрант, яго нельга было згадваць, самыя смелыя крытыкі намікалі на яго так, як пісаў аўтар кнігі «Выратаванне». Гэта як бы пра ролю вось гэтай кнігі. Давайте я вам нейкі тэкст такі нова перакладзены з кнігі «Выратаванне». Прачытаю. Зрэшты, я магу і без мікрафона, правда, да? А вот. Два мудреца в одном тазу. Раз, два. О, у мяне вызваліліся рукі, я зараз вам. Ніколі не чытаў гэтага тэкста, але давайте беларускімі вачыма. Мілаш як бы піша пра незваротнасць нейкіх зменаў свету. Піша напрыканцы другой сусветнай. Піша, як выжыўшы ад імені тых, хто выжыў, але і ў імя тых, хто не падзеляць як бы гэтай радасці. Вось мы сёння таксама падзеленыя пэўнай рысай і ў прасторы, і ў часе. Не будзе як раней. Вось гэтую думку трэба прыняць. Не будзе як раней, не трэба як вялікі Гэтсбі як бы паляваць на страчанае. Можа быць, будзе лепей. Але трэба прыняць гэтага, як раней не будзе. Пожагнання, развітання. Кажу табе пасля гадоў маўчання. Мой сыне, няма Вероны. Цагляны пыл расціскае ў пальцах. Усё, што застаецца ад вялікай любові да роднага гораду. Чую твой смех у садзе і водар шалёнай вясны па мокрай лістоце ідзе да мяне. Да мяне, што не верачы ні ў якую выратавальную моц перажыў і іншых, і самога сябе. Каб ты ведаў, як гэта, раптам, уночы, абудзіцца і, чуючы сэрца біццё, спытаць, што ты яшчэ ненасытнае хочаш? Весна, салавей спявае, дзіцячы смех у садзе. І першая чыстая зорка нараджаецца з пены яшчэ не расквітнелых узгор'яў, і зноў мне на вусны вяртаецца лёгкі смех. І я зноў малады, як даўней,
у Вероне. Адкінуць, адрынуць усё, бо гэта не тое. Не буду ні ўваскрашаць, не вяртацца назад. Спіце, Рамео з Джульеттаю на ўзгалоўі з паламаных пёраў. Не падыму з руінаў вашых сплеценых рук. Знявечаныя саборы, няхай наведвае кот, бліскаючы вачыма на алтарах. Сава няхай збудуе гняздо ў разбітай стральчатай арцы. У спякотныя белыя дні сярод крушні вужака няхай грэе цела у лістоце пад белу і ў цішыні звівае зіхоткія колы на непатрэбным золаце. Я не вярнуся. Хацеў бы ведаць, што застаецца, калі адрынуў вясну і юнацтва, калі адрынуў пунцовыя вусны, з якіх у душную ноч бруіцца гарачая хваля, калі адрынуў песню і пах віна, адрынуў клятвы і скаргі сярод дэментавай ночы і крыкі чаяцаў, з-за якімі бяжыць зіхаценне чорнага сонца. Ад жыцця, ад яблыка, што перарэзаў вогненны нож, якое ўратуецца зерне. Мой сыне, павер мне, не застанецца нічога, толькі мужная сталая праца. Лёс, што ідзе баразной па далоне, толькі праца, нічога болей. Кракаў, 1945 год, адзін з самых пессімістычных вершаў Мілаша, на які хочацца запярэчыць словамі самога Мілаша 45 гадоў пазней. Яму спатрэбілася, каб самому сабе адказаць. Уявіце сабе, дзядзьку 80, ён сабе фактычна у падарунак піша гэты верш, які называецца аднолькава па-польску і па-беларуску «Сэнс». Kiedy umrę, zobaczę podszewkę świata. Drugą stronę, za ptakiem, górą i zachodem słońca. I гэтак dalej po-polsku. Sens. Калі я памру, як на мяне мала існуе філасофскай паэзіі свету з сучаснай такой канцэнтрацыяй, як бы. Помніце, вы ж усе з малаком маці ўсмакталі філасофію Гегеля. Помніце гэты прынцып філасофскай трыады. Тэзіс, антытэзіс і сінтэз, на які выходзіць мысленне. Праз гэтую, можна сказаць, трыаду прапускае Мілаш бессэнсоўнасць альбо асэнсаванасць нашага існавання. Калі я памру, я ўбачу падшэўку свету. З іншага боку, за птахам, гарой і заходам сонца. Сапраўдныя знакі, што прагнуць, каб іх расчыталі, і зробіцца слушным усё, што было неслушным, і зробіцца ўцямным усё, што было неўцямным. А калі няма ніякай падшэўкі свету? Калі дрозд на галіне, гэта зусім не сімбаль, проста дрозд на галіне. А дзень і ноч па чарзе надыходзяць і не дбаюць пра сэнс, і нічога няма на зямлі, апроч гэтай зямлі. Нават тады, калі нават і так, усё адно застанецца. Слова, абуджанае ў нетрывалых вуснах, што бяжыць і бяжыць, нястомны пасланнік у міжзорных палях, у вірах галактык, і крычыць, і гукае, і пратэстуе. 1991. Гэта быў дыялог Андрэя Хадановіча, перакладчыка з Чэславам Мілашам, а дыялог Андрэя Хадановіча, паэта з Чэславам Мілашам. Ёсць? Ёсць. Калісьці, трапіўшы да мяне дадому, Сергей Жадан, мой вялікі сябра, геніальны украінскі паэт і грамадскі дзеяч, сёння спытаўся: слухай, тут у тебя ўся кватэра ў нейкіх мілашаўскіх сігналах. Гэта што, член вашай сям'і? Запытаўся Жадан. А потым здарылася 2014 год, і Жадан адказаў на яго кнігай ваеннай паэзіі. І чамусьці паміж двума часткамі Жадана, першы там і трэці, з'яўляецца раздзел мілашаўскай паэзіі ўжо па-ўкраінску, чамусьці у
цёмныя часы Мілаш зрабіўся членам сям'і і украінцаў, якія выжываюць і шукаюць нейкага апірышча. Карацей, пра члена маёй сям'і Чеслава Мілаша. Ёсць у яго сваяк. Оскар Мілаш. Ці Оскар Д. Любіч Мілаш. Альбо Оскарас Мілашус, герой літоўскай як бы думкі. Гэта ўсё адзін і той жа чалавек, і ён родам з нашай беларускай Чарэі. Ён стаў французскім паэтам, ён стаў літоўскім дыпламатам, а тыя самі ўшы ВКЛ з Літувой. А мог бы з Беларусі, дзіўна, чым бы гэта б тады скончылася. Істотна, што Мілаш у яго як бы навучыўся амаль усяму, калі ў Фонтенбло на стыпендыю да яго прыехал і сустрэўся з дзядзькай. А мы з Сергеем Харэўскім, вядомым вам мастацтвазнаўцам, прыехалі ў гэтую Чарэю, і нічога там ад Оскара няма, толькі таполі, ліпы і лісце. Восеньская сядзіба разбураная. Прыдумалі мы з Харэўскім адзін радочак. У Чарэі вечарэе. Пацёрлі рукі, малайцы мы. Толькі такі ён дасканалы, што далей няма куды гэты радочак весці. От я гадоў 10 хадзіў, можа 8 з гэтым радочкам, а потым трапіў туды, пра што, дзе мы з Ганнай Янкутай адзначалі апошні Новы год з польскімі інтэлектуаламі. Навокал снег, і месцы Чеслава зрыфмаваліся з месцам Оскара. Гэта дзядзька і пляменнік. Гэта неспраўджаны беларус і неспраўджаны літовец. З аднаго неспраўджанага паляк выйшаў з другога неспраўджанага француз. Так што гэта за ВКЛ такое? А я зрабіў нейкую такую светскую малітву, ці што, хуліганскую медытацыю. Карацей, я шукаў нейкага паэтычнага заступніка. Я выдыхнуў гэты верш, і раптам у мяне пасля вялікага перапынку кожны дзень пачалі пісацца вершы. Вось пачынаючы з гэтага. Знайдзіце сабе заступніка абавязкова і дамоўцеся з ім на нейкім такім узроўні. Карацей. У Чарэі вечарэе, ноч над сейнамі ўстае. Вершы Мілашаў Андрэю будуць сніцца як свае. Над царквою белай ветах устаў як вартавы ўначы. Ходзяць вершы па сусветах і спяваюць, ідучы. Проста у небе два сузор'я з двух каўшоў пілі святло. Памянялася надвор'е, і сузор'е замяло. Кніга снегу і заечы след, як дарчы надпіс там. Дятел трохі недарэчы грукае, а напіс там. Не пытайся, дзе і хто ты, бо нябёсах не да нас. Проста ў белыя сумёты з неба выпадае час. Глуха людзі ў краснагрудзе, і ў Чарэі ні душы. Іншых Мілашаў не будзе. Прачынайся і пішы. Дзякуй. Добрыя людзі, мы саступаем гэты стол, а ўсе ахвочыя могуць зрабіць вось крок сюды. Бярыце і валодайце Чеславам Мілашам, падпісвайце ў перакладчыцы, ў перакладчыка. Бярыце і валодайце Рышардам Капусцінскім, каралём польскага паэтычнага рэпартажу, таксама проста для вас. Налетайце, добрыя людзі. Іншых Мілашаў і іншых Капусцінскіх не будзе. Падзякуем Андрэю Хадановічу і Гані Янкуці. Дзякуй вялікі. Можна я зраблю гэта першай? Так, калі ласка, тут у нас хвіліначка застала.
На распавядзе трошку пра гэту прэмію Алеся Адамовіча, калі ласка. Дякую вялікі яшчэ раз, Святлана. Добры вечар яшчэ раз усім. Прэмія Адамовіча — гэта адна з найстарэйшых літаратурных незалежных прэмій. Разам з прэміямі Францішка Багушевіча яны былі заснаваны ў сярэдзіне 90-х гадоў беларускім пэнам. Прэмія Адамовіча была заснаваная ў студзені 95-го года, праз год пасля смерці пісьменніка, грамадскага дзеяча, аднаго з заснавальнікаў беларускага пэна, як мы ведаем, таксама настаўніка Святлана Алексіевіч. І старшынём журы прэміі першапачаткова быў Васіль Быкаў, а цяпер гэта Рада беларускага пэна. Першапачаткова прэмія ўручалася ў 4 намінацыях. Гэта літаратурная публіцыстыка, газетная журналістыка, кінажурналістыка і радыёжурналістыка. І вы бачыце, што гэта такі на сённяшні дзень такі крыху, можа быць, архаічныя намінацыі. Мы ўсё яшчэ з Радай беларускага пэна думаем над перафарматаваннем прэміі, асабліва пасля 2020 года, калі сталі ўручаць прэмію больш шырока, чым за публіцыстыку, вось за кнігі, выдадзеныя ў жанры публіцыстыкі. Бо гэта прэмія ўручаецца за тэксты публіцыстычныя, прысвечаныя актуальным праблемам сучаснасці. І, канешне, 2020 год ён шмат што, ў прынцыпе, перафарматаваў. Ну, а мэты прэміі — гэта, акрамя таго, каб адзначыць найлепшы твор публіцыстычны, прысвечаны актуальным праблемам сучаснасці, гэта таксама ўшанаваць памяць імя Алеся Адамовіча, памяць Алеся Адамовіча, а не памяць імя. І хачу сказаць таксама, што гэтая прэмія ў Беларусі традыцыйна выручалася з удзелам Наталлі Адамовіч, дачкі Алеся Адамовіча, ну, але на сёння вось тут у Познані гэта па тэхнічных прычынах немагчыма. Так што, але мы пра Наталлю заўсёды цёпла памятаем, цёпла згадваем і заўсёды перадаем ёй прывітанне. Вось жа сярод першых намінантаў гэтай прэміі ў 95-м годзе былі Павел Шырамет, Анатоль Казловіч, Віталь Цыганкоў, Валентин Жданко, Самсон Палякоў і Анатоль Алай. Былі таксама намінантамі, пераможцамі прэміі, лаўрэатамі. Было б правільней сказаць Віталь Тарас і Людміла Паўлікава-Хейдерава за прынцыповасць і майстэрства ў асвятленні сучасных праблем Беларусі, Сергей Дубавец за цыкл перадач «Вострая брама», Міхай Скобла за цыкл перадач «Вольная студыя» і Сергей Шупа за публікацыю 2 кніг архіва беларускай народнай гісторыі. Быў сярод прысутных тут у зале лаўрэатам прэміі імя Алеся Адамовіча таксама Александр Лукашук як бібліятэкар свабоды, таму што дзякуючы працы, дзякуючы ініцыятыве і настойлівасці Александра Лукашука выйшла цэлая галерэя, цэлая бібліятэка кніг, якія выдаваліся Радыё Свабода, і многія з гэтых кніг таксама былі ўганараваныя ў розныя гады прэміі імя Алеся Адамовіча. І сярод апошніх намінантаў згадаю таксама, вось я казала пра пэўнае перафарматаванне пасля 2020 года. У нас было ў 2021 годзе ажно 4 лаўрэаты. Гэта газета «Новы час» і яе рэдактарка Аксана Колб.
за шматгадовую увагу да тэмаў культуры, гісторыі, правоў чалавека, за магчымасць для беларускіх палітвязняў атрымліваць папяровую версію газеты ў час, калі незалежнай прэсы ў друкаваным выглядзе ў Беларусі ўжо не засталося. Сёння, дарэчы, абвешчаны тэрміновы збор на падтрымку газеты «Новы час», і вы можаце падтрымаць газету на сайце Байсола. Другім лаўрэатам у 2021 годзе быў Сергей Будкін, былі Сергей Будкін і Віктор Жыбуль за кнігу «Нерастраляныя». Сергей і Віктор былі ўкладальнікамі гэтай кнігі за вяртанне імёнаў і твораў рэпрэсаваных дзеячоў беларускай культуры. Трэцім пераможцам стаў тады Дзмітрый Строцаў і ягоная кніга «Беларусь перакуленая», за моцны паэтычны дакумент 2020 года і праўдзівае сведчанне аб пратэстах і салідарнасці, ненавісці і любові, аб роспачы і перамозе. І чацвёртай лаўрэаткай стала Вольга Шпарага за кнігу «У рэвалюцыі жаночы твар. Выпадак Беларусі», за аўтарскае эсэ пра ролю жанчын у беларускіх пратэстах, эмансіпацыю ўсіх слаёў грамадства і сястрынства ў турме. А ў 2022 годзе лаўрэатамі у нас было двое лаўрэатаў прэміі. Прэмія ўручалася ў Беластоку. Гэта Максім Знак за кнігу «Закамерон» і за чалавечую годнасць, свабоду думкі і творчасці ў нечалавечых умовах. І таксама лаўрэаткай прэміі тады стала Ганна Кандрацюк за кнігу «У прысценку старога леса» за актуалізацыю традыцый еўрапейскага рэпартажа. Я таксама хачу адзначыць, што ў той жа год Ганна стала Кандрацюк лаўрэаткай прэміі Гідройця. І гэта адно з такіх прыемных нам супадзенняў, калі гэта вельмі розныя журы. Так як я сказала, прэмія Адамовіча прысуджаецца Радай беларускага пэна, а для прэміі Гідройця фармуюцца зусім іншыя журы. І вось два незалежныя склады адзін ад аднаго журы абіраюць адну кнігу. Калісьці таксама такі фінт паўтарыў Зміцер Бартосік, стаўшы лаўрэатам, першым лаўрэатам прэміі Гідройца за кнігу «Верабейка гаварушчы». І вось гэта адна з тых кніг, якія выйшлі ў бібліятэцы Радыё Свабода. І ён жа атрымаў таксама прэмію Багушевіча і яшчэ адну прэмію, не ведаю, ці магу я называць яе, напэўна, не буду, але тады ён атрымаў 3 прэміі за гэтую кнігу. Не буду далей трымаць інтрыгу, хочацца мець магчымасці больш пагаварыць пра саму кнігу, якая перамагла сёлета у прэміі імя Алеся Адамовіча, і я з гонарам называю лаўрэата ці лаўрэатку. Да адказнасці вы можаце працягнуць таксама Андрэя Хадановіча, які тут з'явіўся, які з'яўляецца сябрам Рады ПН, які нясе адказнасць за гэты выбар, які тут з'явіўся своечасова. За эмацыйнае і інтэлектуальнае пражыванне вопыту міграцыі, у якое ўплеценая салідарнасць з Украінай і рэфлексія беларускай культуры ды ідэнтычнасці, прэміяй імя Алеся Адамовіча ганаруецца аўтарка кнігі «Час пустазелля» Ганна Янкута. Выдавецтва Янушкевіч, 2023 год. І працягваючы размову пра тое, што выбар Рады беларускага пэна і выбар журы прэміі Гідройца ў нечым супадае, Ганна стала таксама другой лаўрэаткай прэміі Гідройца сёлетняй, хаця рашэнне Рады беларускага пэна было прынята раней за рашэнне журы прэміі Гідройца. Мы ганарымся ў той, што мы першымі адзначылі, але не маглі першымі сказаць пра гэтае лаўрэатства тваё, Ганна. Вельмі прыемна цябе віншаваць з гэтай узнагародай. І давай паспрабуем, напэўна, пагаварыць. Можа быць, ты хочаш штосьці сказаць спярша, а пасля я б табе пазадавала пытанне. Перадусім, я хочу сказаць вялікі дзякуй і журы, і усім, хто і арганізоўвае гэтую прэмію, бо я страшэнна хвалююся, гэта напраўду вялізны гонар для мяне. Я ніколі раней не бачыла сябе як аўтарку рэпартажу ці эсеістыкі, публіцыстыкі. Увогуле доўгі час я сябе бачыла перадусім як перакладчыца, потым як аўтарка кніг для дзяцей. Я думала, што я до конца жыцця буду перакладаць, пісаць кнігі для дзяцей. Потым здарыўся 2020 год. Я ўжо пачала пісаць кнігі, ну так, гэта дзіўна гучыць, але, напэўна, на фоне калісь кнігі для дзяцей, то і кнігі для дарослых.
І кнігу «Час пустазелля» я пісала таму, што ў мяне была вялікая патрэба зафіксаваць, запомніць, просто па жывых слядах апісаць тое, што адбываецца з намі ў пачатку вайны, уварвання Расіі ва ўкраіну. Гэта, ну, фактычна я пісала з сакавіка 22-го года, прыкладна год, і маёй галоўнай мэтай было, ну, спачатку неўсвядомленай, пасля ўсвядомленай захаваць нейкую атмасферу гэтага часу, перажыванне гэтага часу, просто каб ён не забыць тое, што адбывалася з намі тады, бо гэта быў вельмі канцэнтраваны, вельмі страшны час, вельмі не падобны на ўсё тое, што адбывалася да гэтага. Безумоўна, калі б прайшоў час, гэтая кніга пісалася б ужо іначай, была б рэфлексія. Тут у гэтай кнізе рэфлексіі такой доўгатэрміновай няма, бо гэта сапраўды абсалютна свежыя перажыванні, якія фактычна запісваліся ў той момант, калі і перажываліся. І я вельмі удзячная журы гэтай прэміі, бо сапраўды я доўгі час была перадусім чытачкай рэпартажаў, нон-фікшну, эсэ, і я ў нейкім сэнсе гэтая кніга, калі можна сказаць, што яна расла на традыцыях беларускага нон-фікшну, а гэта Алеся Адамовіч, Святлана Алексіевіч, і таксама на традыцыях польскага рэпартажу, польскага нон-фікшну, перадусім Малгажата Шейнерт. Гэта ўсё вельмі важныя і вельмі каштоўныя, дарагія для мяне аўтары, і таму мець прэмію імя Алеся Адамовіча — гэта сапраўды вялізны для мяне гонар і такая, як на выраст, прэмія на выраст. І я збіраюся далей працаваць у гэтай жанры эсеістыкі, публіцыстыкі. Спадзяюся, калі-небудзь я адчую сябе, што сапраўды я заслужыла ўжо гэтую прэмію. Я знаю, што, Ганна, я забыла... Да, давайте павіншуем яшчэ раз Ганну. Я забыла сказаць, што у нас сёлета дзве лаўрэаткі прэміі Адамовіча. Адну мы прэмію ўжо ўручылі віцэ-біран у Берліне. Гэта прэмія была ўручаная за кнігу «Я танцую», і вось другая, першая, адна з двух лаўрэатак — гэта Ганна Янкута з кнігай «Час пустазелля». І калі вось Рада ПЭНа прыняла гэтае рашэнне, і мы дамаўляліся з лаўрэаткамі на тое, каб вось гэтую прэмію ўручаць, мяне раптам працяла вось думка, што вось нарэшце наша пакаленне, маё пакаленне дарасло да гэтых прэмій. Таму што раней здавалася, вось ведаеце, калі я прыйшла працаваць у беларускі ПЭН, і вельмі доўга Карлас Шерман зрабіў у 90-е медалькі, ён зрабіў там, напэўна, ну не ведаю, штук 50, можа быць, гэтых медалек, гэтых медалёў, якія ўсім уручаліся. Вось Зміцер Бартосік, дарэчы, на цырымоніі быў з адным з такіх медалёў. І гэтыя медалі уручаліся, аж пакуль не скончыліся. І мы пакуль вось разам з перафарматаваннем прэміі мы павінны цяпер прыдумаць нейкі сучасны памятны знак. Тут, канешне, все пачалі... Тут цяпер, конечно, все пачалі выдаваць зараз нейкія знакі-адзнакі, нейкія медалі, нейкія ордэны, нейкія крыжы і гэтак далей. І мы не хочам тут спяшацца, хочам спакойна зразумець, што гэта магло быць, каб гэта было і сучасна, і канцэптуальна, і гістарычна таксама, бо нам вельмі важная для ПЭНа вот гэтая повязь з гісторыяй ПЭНа, з часамі 89-го і 90-х гадоў, калі ПЭН 89-м засноўваўся. То бок мы не пачынаем, не перагортваем старонку, мы не пачынаем жыццё з новага ліста, мы стараемся быць у плыні гэтай, пры гэтым, безумоўна, разумець, што вот ёсць сучасныя выклікі, так як я называла номінацыі, зноў я доўга гавару, штосьці я сёння разгаварылася. Я называла номінацыі, і вот толькі мы сёння абмяркоўвалі, што ёсць жа яшчэ падкасты. Вось гэтая праява, якую у нас сёння зусім не трапляе ў поле ўвагі беларускага ПЭНа. Трэба было б падумаць вельмі добра, што сёння павінна было б трапляць з таго, што з'яўляецца публіцыстыкай у шырокім сэнсе пра актуальныя праблемы сучаснасці трапляць. Так вось жа, вяртаючыся да таго, што вось гэтыя медалі, такія зробленыя ў 90-е чалавекам, з якога я там калісьці адзін раз бачыла, і вось сёння наша пакаленне атрымлівае, ці нават маладзейшае атрымліваць такое вот адчуванне, знаеце, у меме, дарослыя гэта мы, да? Вось як ты сябе з гэтым адчуваеш? Доўга задавала пытанне і хутка задала. Ну, увогуле, я ніколі не думала пра гэтыя катэгорыі, даросласць, недаросласць, але пасля 20-го года у мяне з'явілася адчуванне, што я дарослая. І менавіта 20-й год нейкім чынам на гэта паўплываў, таму што і калі я ўжо трапіла ў Польшчу, і я зразумела, што гэта такі час, калі усе мы мусім нешта рабіць. Кожны з нас, кожная з нас
можа зрабіць нейкі крок, які будзе ўплываць на тое, што будзе далей. І ў нейкім сэнсе вось я даволі шмат цяпер займаюся таксама гісторыяй польскай эміграцыі, гісторыяй беларускай эміграцыі, і я бачу нейкія паралелі, што я бачу, напрыклад, вось які Ежы Гідроіць, ягоная каманда рабіла часопісам культуры, напэўна, не ўяўляючы, які доўгатэрміновы вынік гэта будзе мець. Я не ведаю, ці можам мы цешыць сябе надзеяй, што нейкія нашыя крокі будуць мець гэтыя вынікі, але я лічу, што гэтыя крокі мы мусім рабіць, і кожны сам вырашае, якія крокі можа зрабіць. І вось гэта нейкім чынам дадало мне вось адчування даросласці, таму цяпер так я ўжо вось неяк асвойталася з гэтым адчуваннем даросласці і разумею, што гэтая даросласць, яна і гэтая адказнасць, напэўна, мы да яе дараслі. А твае вось, як ты сваю сувязь, узаемасувязь з Карласам Шерманам адчуваеш, не адчуваеш, вот што ў цябе на гэты конт? Ну, так, Карлас Шерман гэта якраз герой майго такога даследавання цяперашняга. Гэта вось, спадзяюся, у мяне атрымаецца давесці гэтую працу до канца, зрабіць кнігу пра Карласа Шермана, бо абсалютна выпадкова гэта атрымалася, бо калі летась я была ў Аргентыне, ну так склалася жыццё, што я 3 месяцы летась правяла ў Аргентыне, і я не хацела губляць гэты час і нічога не рабіць беларускага, і таму 2 чалавекі, два аўтары, творцы, якія звязаны адначасова і з Беларусю, і з Аргентынай, якія прыйшлі мне ў галаву, гэта Карлас Шерман і Фларыян Чарнышевіч. Фларыян Чарнышевіч гэта польскі пісьменнік, ну, так яго называць польскім, хаця, напэўна, правільней было б называць яго польска-беларускім пісьменнікам, з Надбярэзіны, які пісаў па-польску, але асэнсоўваў гісторыю беларускіх земляў. Ён пасля рыжскага трактату з'ехаў у Аргентыну до канца жыцця і там быў пахаваны. Гэта вось адзін з герояў маёй кнігі, а другі гэта Карлас Шерман, уласна кажучы, адзін з заснавальнікаў беларускага пэн-цэнтра. І так склалася, што калі я была адной з перакладчыц рамана Фларыяна Чарнышевіча на беларускую, то я таксама пісала каментары да кнігі ўспамінаў Карласа Шермана «Блуканец», і я мела гэтую кнігу. Я вырашыла проста прайсціся ягонымі слядамі у гэтых лацінаамерыканскіх краінах, ва Уругваі, у Аргентыне, паглядзець, што з ягоных апісанняў, што з таго, што я напісаў, яшчэ ёсць, чаго няма. І я пачала, я напісала некалькі эсэ пра гэта, яны апублікаваныя на Будзьме. Аказалася, што штосьці засталося, штосьці не засталося, штосьці змянілася, штосьці ўсё яшчэ пазнавальнае, але нейкія вельмі цікавыя гісторыі з гэтага таксама выплылі, і я пачала гэтыя гісторыі раскручваць, і дагэтуль не магу спыніцца, бо як толькі выцягваеш адну нітачку, з'яўляецца другая. І фактычна Карлас Шерман, як мне здаецца, ён з аднаго боку у ягоным лёсе сплятаецца некалькі гісторый. Адна з іх даволі незвычайная. Гэта гісторыя чалавека, чые бацькі эмігравалі у Лацінскую Амерыку. Чалавек, які нарадзіўся ў Лацінскай Амерыцы, меў розныя ідэнтычнасці, але ніяк не беларускую. Потым, калі бацькі ў нейкі момант вырашылі вярнуцца, ён паехаў з імі, але для яго гэта не было вяртання. Ён ужо якраз эміграваў, і прыехаўшы, ён зрабіў гэты свядомы выбар, бо ён мог вярнуцца назад. Многія вярталіся, многія не вытрымалі паваенную савецкую рэчаіснасць і вярнуліся ў Лацінскую Амерыку. Ён, які якраз меў усе шансы і усе магчымасці вярнуцца, выбраў застацца і да ўсіх сваіх ідэнтычнасцяў дадаў яшчэ адну ідэнтычнасць беларускага літаратара, праваабаронца, перакладчыка. І ў нейкім сэнсе гэты выбар, я думаю, кожны з нас робіць, бо у многіх з нас, я думаю, розныя ёсць ідэнтычнасці, розныя стартавыя пазіцыі. Многія з нас пачыналі з рускай мовы, нараджаліся ў рускамоўных сем'ях, але ў нейкі момант вырашалі зрабіцца беларусамі. Таму вось з гэтай даволі незвычайнай гісторыі, мне здаецца, штосьці даволі тыповае для беларусаў праглядаецца, і я трошачкі пазнаю сябе ў гэтых выбарах, што рабіць. У нейкі момант ты вырашаеш быць беларусам, беларускай, у нейкі момант ты вырашаеш звязаць сваё жыццё з беларускай літаратурай.
Дзякуй. Карлас Шерман, кніга Карласа Шермана «Блуканец» ёсць адзін асобнічак літаральна застаўся на стэндзе выдавецтва «Полацкага і лабірынты». Гэта апошняя кніга, которую мы паспелі выдаць у Мінску, і зараз вывозім невялічкімі партыямі за мяжу, як толькі атрымліваецца. Ганна рабіла там каментары, ты рабіла яшчэ і датычныя ўсёй міжнароднай дзейнасці беларускага ПН, якая заставалася малавядомай, ну, застаецца таксама малавядомай, можа быць, нашай аўдыторыі. А ў дачыненні да нейкіх беларускіх рэаляў каментары рабіў Сергей Шапран. Вельмі цікавая кніга пра 90-е, пра тое, як вот, калі вы любіце нон-фікшн, то гэта і мемуары, гэта будзе для вас хорошая кніга. Ганна, дзе можна набыць тваю кнігу «Час пустазелля», за якую ты атрымала прэмію? Раскажы, калі ласка, таму што разумею, што тут яе няма, можа быць, проста зарыентуй, каб людзі маглі пайсці і зрабіць гэты крок. Кніга выйшла ў выдавецтве Янушкевіча. Яе перадусім можна знайсці ў кнігарні «Кнігаўка» ў Варшаве, а таксама на электроннай старонцы. Ну, замовіць у любы польскі горад гэта нават прасцей зрабіць, чым у нейкай іншай краіне, таму што ёсць кніга на Алегра, ёсць кніга на сайце «Кнігаўка». І таксама, калі хтосьці з вас бывае ў Варшаве, я вельмі раю кнігарню, там ёсць, напэўна, адзін, ну, калі не самы вялікі, то адзін з самых вялікіх выбараў беларускіх кніг у Польшчы, а можа і ўвогуле за мяжой Беларусі. І направду вялікі дзякуй выдаўцу, які паверыў гэту кнігу, бо гэта мая дэбютная кніга, і ён паверыў і пагадзіўся яе выдаць. Дзякуй яму таксама. Ганна, яшчэ одно пытанне. Я табе яго ўжо задавала, але ў іншым месцы, ў іншы час, у іншай аўдыторыі, то задам яго, дазволю сабе задаць тут. Назва кнігі. Я вось сёння казала пра тое, што зайздрошчу кнігам, у якіх ёсць вельмі крутыя назвы, і гэта адна з такіх кніг, которые зайздрошчу. І мяне хвалюе вось гэтая метафора пустазелля, бо ўсё ж такі ў нашым уяўленні гэта нейкая такая, ну, непатрэбная расліна, якая вось расце там, дзе недобра ўпарадкавана, і разам з тым сама назва, яна вельмі паэтычная, яна вельмі крутая, яна прыцягальная, і вокладка такая паэтычная. То бок у ёй адчуваецца пяшчотнае тваё стаўленне да пустазелля. Што ты можаш з гэтай нагоды сказаць? Ну, перадусім за назву я мушу падзякаваць іншай асобе, польскай перакладчыцы беларускай літаратуры Йоанне Бернатовіч, бо доўгі час у гэтай кнігі не было назвы, і я ёй пажалілася, што не магу прыдумаць назву. Яна прапанавала сваю дапамогу, яна прачытала рукапіс, а паколькі яна працавала ў вялікім польскім выдавецтве, яна якраз добра ўяўляе, як мусіць называцца прыгожа кніга. Таму калі раптам ёсць камусьці трэба для кнігі назву, то я раю да яе звяртацца. І яна прыдумала ажно дзве назвы. Яны мне абедзве вельмі спадабаліся. Першая гэта «Я эмігрантка», а другая «Час пустазелля». Я доўга вагалася і ў выніку спынілася на «Часе пустазелля». І гэтая назва абапіраецца на эпізод з кнігі, у якім я расказваю пра свой дом у Мінску, і ля гэтага дома я садзіла клумбу некалькі гадоў. Я прывозіла з лецішча кветкі, кусты, нейкія прыгожыя расліны, і там высаджвала. І калі яшчэ ў 22-м годзе я апошні раз прыязджала ў Беларусь, безумоўна, я ўбачыла, што гэтая клумба зарасла пустазеллем. Адпаведна, час пустазелля – гэта час, калі мы з'ехалі са свайго дому, і нашыя клумбы, нашыя сцежкі, нашыя сады зарастаюць пустазеллем. Але гэта такі, можна сказаць, песімістычны бок гэтай назвы, але ёсць і аптымістычны, бо ўвогуле пустазелле – гэта нешта, што існуе толькі для людзей, для нас. Гэта расліны, якія нам не падабаюцца, мы не хочам, каб яны раслі там, дзе яны растуць, і мы іх вырываем. Напрыклад, з градак. Мы не любім, каб на нашых градках з морквай ці памідорамі расла нейкая там лебяда ці нешта такое. Але з гледзяшча прыроды, экалогіі, свету увогуле пустазелля не існуе. Гэта вельмі карысныя, вельмі добрыя расліны. Многія з іх, як, напрыклад, дзьмухаўцы, якія абсалютна бязлітасна выкошваюць, напрыклад, у Мінску, гэта вельмі каштоўная расліна, яе насеннем харчуюцца многія птушкі. У гэтых раслінах жывуць насякомыя. Гэта увогуле
вельмі важныя расліны. Апроч усяго іншага, тое, што мы часцей за ўсё называем пустазеллем, гэта расліны, якія вельмі трывалыя і вельмі добра адаптуюцца. Яны ўмеюць выжываць нават у такіх умовах, калі іх пастаянна вырываюць, вытоптваюць, знішчаюць, яны ўсё адно імкнуцца да святла, да жыцця. І мне здаецца, што гэта вельмі прыдатная метафора для нас, бо мы таксама камусьці не падабаемся, дзесьці хтосьці нас не хоча бачыць, але мы ўсё адно прарастаем, імкнемся да жыцця і паказваем, што мы ёсць. Дзякуй вялікі. Можа быць, ёсць пытанне з залі? Калі ласка. Дзякуй вялікі за пытанне. Ну, увогуле, так, адна з ліній гэтай кнігі гэта такая лінія геалагічнай гісторыі зямлі, такая больш медытатыўная. Бо калі я жыла ў Варшаве, я апісвала ўсё, што адбываецца. У тым ліку я хадзіла ў геалагічны музей, які знаходзіўся побач, і там назірала таксама за тым, што адбываецца ў музеі, і таксама глядзела на скамянеласці і апісвала іх. І паколькі я звычайна люблю размаўляць з людзьмі, нешта менавіта людзі падказваюць мне і сюжэты, і нейкія вельмі каштоўную інфармацыю, я палічыла патрэбным звязацца з гэтым музеем. Ужо калі кніга выйшла, я напісала ім ліст: «Добры дзень, мяне завуць Ганна Янкута, я беларуская пісьменніца». І я напісала кнігу, у якой геалагічны музей адзін з герояў. Безумоўна, ім стала цікава, яны адпісаліся, запрасілі да мяне прыйсці да сябе. Я прыйшла, сустрэлася з дырэктаркай гэтага музея, падарыла ёй асобнік, падпісала ім гэты асобнік па-польску, мы зрабілі некалькі фотаздымкаў, але яны сапраўды з вялікім жалем сказалі, што прачытаць не могуць, бо не ведаюць супрацоўнікі гэтага музея беларускай мовы. І я думаю, што фінансаваць пераклад гэта трошкі не тая інстытуцыя, якая можа гэтым займацца, аднак яны запрасілі нас да супрацоўніцтва, бо сапраўды гэты музей, ён даволі адкрыты. Ён увогуле уваход у геалагічны музей у Варшаве бясплатны, і таму ў першыя дні вайны там можна было бачыць шмат украінцаў і шмат беларусаў туды таксама прыходзіла, бо калі ты аказваешся ў чужым горадзе, у цябе не асабліва шмат грошай, ты маеш гэты нейкі час, то бясплатны музей гэта добрае месца, куды можна дэзарыентаванаму, разгубленаму чалавеку пайсці. Яны, безумоўна, сказалі, што калі кніга выйдзе па-польску, яны абавязкова яе набудуць. Яны запрасілі таксама рабіць прэзентацыі ў геалагічным музеі, сказалі, што яны адкрытыя заўсёды да нейкага супрацоўніцтва. І таму я спадзяюся, што можа калі-небудзь атрымаецца нешта зрабіць сумесна з геалагічным музеем. Прынамсі, яны выказалі да гэтага вялікую цікавасць. Дзякуй вялікі за адказ. У нас застаецца літаральна 2 хвіліны, і у нас яшчэ ёсць буктрэйлер з прэміі Гідройца, які быў зроблены на кнігу «Час пустазелля». Я яго зараз папрашу ўключыць, каб мы маглі паглядзець. Ганна Янкута. «Час пустазелля». Я думаю про тое, як расказаць пра людзей. Героі гэтых нататак рэальныя людзі, і мне карціць іх апісаць, пераказаць гісторыі, які... Спачатку, да. Ганна Янкута. «Час пустазелля». Я думаю про тое, як расказаць пра людзей. Героі гэтых нататак рэальныя людзі, і мне карціць іх апісаць, пераказаць гісторыі, якія з намі здараюцца. Вядома, у той ступені, наколькі гэта магчыма, бо увязненыя ў сказах людзі могуць раптам ператварыцца ў казачных герояў. Паспрабуй паверу іх. Я не ведаю, дзе праходзіць мяжа паміж перажытым і выдуманым, паміж тым, што было насамрэч, і тым, як я гэта ўспрыняла, паміж чалавекам і персанажам.
У нейкім сэнсе я ўвесь час падглядаю і падслухоўваю, каб ухапіць нешта, што адбываецца цяпер у свеце. Але мы і ёсць тое, што ў ім адбываецца. Каму, як не нам, пра гэта гаварыць? Тут у гэтым трэйлеры фрагмент невялічкі з кнігі агучаны голасам Крысціны Дроўбыш, і якраз літаральна некалькі дзён таму выйшла аўдыёкніга паводле гэтай аўдыёверсія кнігі «Час пустазелля», начытаная Крысцінай Дроўбыш у аўдыёвыдавецтва «Аўдыёбуксбай». Таму гэта яшчэ адна форма кнігі, якой яна цяпер існуе. Дзякуй вялікі. Давайце яшчэ раз павіншуем Ганну Янкуту з прэміяй. Дзякуй і вызваляем прастору. Дзякуй вялікі, Святлана. Дзякуй, падзякуем Тацяне Нядбай пэн-цэнтру за такую цудоўную прэмію. Дзякуй вялікі. Літаральна праз 4 хвіліначкі адбудзецца наступная прэзентацыя Александра Лукашука. То, калі ласка, таксама не сыходзьце, рыхтуйце вашы пытанні. 4 хвіліначкі можна адпачыць, так?
Дакументальную літаратуру, якая фіксуе тое, што адбываецца з намі у апошні час ці не ў апошні час. І вось якраз такі кніжка, якую прадставіць гаспадар Александр, гэта якраз такі пра памяць. Гаспадар Александр доўга ўзначальваў радыё Свабода, і якраз такі назва «Там, дзе няма цемнаты», напэўна, маё пакаленне, хто слухалі «Уліс», то асацыятыўна тут не патрэбна радыё Свабода, бо прыгадваюцца па гэтых радочках, пра што ідзе размова. Я перадаю мікрафон аўтару, калі ласка. Дякую, Святлана. Ну, паколькі ідзе запіс, я адразу хочу сказаць, што вот мы 2 дні таму паспрачаліся з Андрэем Хадановичем, як правільна перакласці амерыканскае свята Thanksgiving. І, значит, 2 варыянты: дзень удзячнасці альбо дзень падзякі. Я хочу адразу сказаць, што я вельмі вырашэнне этой спрэчкі не ведаю, але таму я адразу 2 варыянты скажу. Я удзячны за тое, што вот такі гонар адразу пасля прэміі Алесія Адамовича выступаць. Я рабіў апошняе ў жыцці інтэрв'ю Алесія Адамовича за некалькі тыдняў перад яго смерцю. Я быў у Маскве і ў інстытуце кінамастацтва, якую ён узначальваў тады, мы сустрэліся. І прагаварылі 3 гадзіны. Мы былі адны, нікога больш не было. Я зрабіў, ну, як сказаць, самую вялікую памылку радыёжурналіста, якую можна зрабіць. Я взяв з сабой касету на 1 гадзіну, а гаварылі 3. Это интервью потым апублікавана все, его дачка публікуе его во всіх кніжках і зборніках, але вось 2 гадзіны незапісанай размовы заўсёды будуць на маім сумленні. Маё спадзяванне, што прэмія Адамовича неяк все-таки будзе іх далей расшыфроўваць. Магчыма, вот зараз ініцыятыва фільма пра Адамовича зняцца, яны неяк узнікнуць. Ну, а падзяку я хацеў бы выказаць за другое, што пасля майго выступа наступная тэма наступнай сустрэчы называецца «Картаграфія твоей сексуальнасці». Ну, то дзякуй, што пасля мяне, а не до. Прадмова, фестываль лічыцца, што это інтэлектуальнай літаратуры. По-моему, насамрэч таксама магічнай. Справа ў тым, што калі паглядзець на расклад этой прадмовы, уражанне, што стваральнікі этого фестывалю думаюць, што мы знаходзімся ў свеце квантавай фізікі, што можна адначасна быць у 4 месцах і адначасна праз кожныя 5 хвілін нешта новае атрымліваць і чуць. Я думаю, што они неяк этого домоглись. У меня все равно уражение, что я был в 4 ці 5 одночасно. Настолько вось тут отбывается такая речь. И сегодня я прачнуўся с адчуваннем, что я пераплюнуў знакамітого беларускага паэта, эсеіста і празаіка Владимира Орлова. Владимиру Орлову, як ведаеце, належыць надзвычайна такі эпахальны верш, які гучыць так: «Мне прысніўся Хаданович». Мне Хаданович не прысніўся, но я з ім сёння правёў ноч. І калі я прачнуўся раніцай, Хаданович мне кажа: «Это была незабывная ночь». Я спалохаўся, а ён кажа: «Я думаю, что за эту ночь я бы даў гідройця». Вот на этом я спыніў яго распытваць, думаю, не буду я лепш унікаць у этой дэталі. Это сёння адбылося. Такія вот магічныя рэчы адбываюцца всюды тут. Нет, Андрей, про это мы не расскажем. Але вось вчора, после первого дня этого фестиваля прадмовы, я сустрэўся со своими 2 молодой беларускай сям'ёй, якая жыве тут Познані, давнія знаёмыя, і мы пошли павячэраць. И я им рассказываю, что вот я вот эту книжку свою «Там, где нема темноты», «Радыё Свабода», я спрабую яе перакласці на ангельскую мову. Ну, паколькі яна толстоватая, самому перакладаць, я думаю, аўтаматычны перакладчык, ChatGPT. ChatGPT перакладае трошки лепш, чым Google перакладчык. Ну, але кавалками. Все-таки великий объем текста не вставишь. Берешь кавалочек, а у меня книга, ну, она там 75 разделов в первой части, 75 у другой и 1 в третьей. То есть кавалочками легко брать. И вот он перекладая, ну, я гляжу, переклад такие, ну, на 3 с плюсом, на 4 с минусом, легче, чем Google Translate, хоть это и ChatGPT, але треба дотягивать. Але потом у него некие отбываются сбои, и он начинает не перекладать,
а подводить, summary робить, короткий змест и критичная оценка. И он подсумовывает, что было сказано, и оценивает то, что есть. Я стал читать, и я похолодел. У меня, ведаете что, это волосы, то, что называется, дыбки стали. То, что ён подсумовывал, что ён казал, на что ён звертал уваги, пробачьте, белорусской литературной критики. Я редко в яких белорусских литературных критиках такое бачил. Разумение текста, на меру автора, новое это ці не і в чым сенс. Ну, автор сам же ж ведае, про что он хотел сказать. Нават калі я не мог, и он вытягивал это. Я был страшно наполоханы и уражены вот этим эффектом магчымага пераклада ChatGPT. И тут мой сябар, з яким мы ідзем, достает свой телефон, натискае кнопочку, а ён мае подписку на платный вариант ChatGPT. Я карыстаюся бесплатным, а это уже больше таки advanced, просунутый, развитый, уже таки сапраўдны GPT. И каже ему по-беларуску: хто такі Александр Лукашук? Я спочатку не зрозумів, з ким він говорить. А то він телефону каже. І тут пригожий мужчинський баритон каже: Олександр Лукашук, білоруський журналіст, автор, довготерміновий там, директор Радіо Свобода, усталював, значить, рекорд знаходження на цій посаді, так само усталював рекорд американського заміжного вещання по досягу аудиторії в Афганістані, автор 11 книг. И автор, значит, слово песни, самое популярное из яких это песня «Аполлон» у виконанні Левона Вольского. И в этом месте у него нечто щелкает. И он включает вот эту, яку вы, махчима, чули в виконанні Вольского песню. Ти прочинаєшся ранком, а неба нема. Ти виходиш з дому, а дороги нема. Ти вдихаєш на повні груді, а повітря нема. І ось турма. И вот я иду в жаху, и вот эта машинка все вот так ему рассказывает. Тогда он задает другое питание. А что ты можешь сказать про апошнюю книгу Александра Лукашука, там, где нема темноты, Радіо Свобода? И он имгненно, эта машинка каже: книга Александра Лукашука присвячена політичній ситуації в Білорусі, головним діячам, этим організаціям, які там створали міжнародні. Тут мой сябар каже: «Ну, ти хлусиш, эта книга не про это». Пауза, он каже: «Так, я еще не читал эту книгу». Он каже: «Коли я прочитаю, я смогу вам сказать, про что эта книга, но я ее еще не читал». Я можу сказати, страшно вот наполохався. Это все отбывалося вчора, и так эта штука сказала, что она не ведає про то, что сказать. Ну, тому, что ж, застається тільки сподіватися, що я вам скажу зараз, то, що і він не змог. Я хочу сказать про три речи в этой книге, про три ее головные недохопы. При жаданні нехто може назвати їх вартостями, но почнемо з недохопів. Перше, в этой книзе нема іменів. Чому ви ведаєте, хоч ця книга про мою працю на Радіо Свобода, про наших слухачів, про наших авторів, три великі категорії, яких я мог назвати тільки тих, кого вже нема, або хто за межою, як Світлана Алексієвич, але про інших не мог. І ось ця книга без конкретних іменів. Ці є в этом некий додатковий сенс, я думав, що нема, але, можливо, з тягом часу, пробачьте про всіх нас, що імена становляться не так важні, а більш важні становляться вот этой істинності некие, да, сутності, які потім наповняються вже іншими сенсами. Ну вот это перший недохоп, і тому вот
такая оговорка. Другі недахоп этой книги, что это книга без трубочки. Справа в тым, што вот вы ведаеце, недавно быў верасень, ну, пару месяцаў таму, да? А ў верасні вот усе мы, так наше жыццё запраграмавана, мы звычайна ну, нешта пачынаем новае рабіць. На радыё, напрыклад, пасля летняга перапынку, все былі на канікулах, адпачынках, ты пачынаеш новае праграмаванне, новыя ідэі, з'яўляюцца новыя перадачы. Ну, альбо мы в школу ідзем, альбо ідзем в універсітэт, альбо вяртаемся з адпачынку. І тут прыходзіць, значыць, верасень, а мне нічога не трэба рабіць. Я уже з радыё развітаўся, новую праграму не трэба. И так как-то это млосно все, вересень. Ну, я пошел в школу. Думаю, пойду в школу, пошел в школу. А школа оказалась летная. И там вучаць, значит, як летать на этих самолетах. Ну вот, значит, с инструктором идем мы на мой первый полет. Невеличкий самолет, цельнометалличный, просто минулого года выпуска, один из наилепших в Европе, что зараз робят. И он мне, значит, показывает вот это вот, значит, там крылы, пропеллер. Вот. А вот это, каже, самая головная частка этого самолета. И показывает на трубочку, якая торчит с крыла с левого боку от пилота. Я говорю, что, не хвост, не мотор. Не, говорит, вот это, вот надо снять обовязково вот эту затычку, заглушку. Потому что, когда ты ее не здымешь, то ты не будешь ведать, с якой ты хуткостью летишь. А когда ты не ведаешь, с якой ты хуткостью летишь, ты не ведаешь, як высоко ты можешь подняться, як далеко залететь, ты сможешь вернуться, ты сможешь приземлиться. Вот, скажу, вот эта вот штука, это самое головное. Отчувається, что это особистый досвід некий был. Ну вот, когда я эту книгу писал, у меня не было этой трубочки, и тому хуткость оказалась такая, ну, незамеренная. Я ее написал за 2,5 месяца. Это была годовина разгрому нашего бюро, когда АМАП у Менску ворвался в корпункт «Радио Свобода», взломал железные двери и почав крушить все, что там было, аж уключно для подвесной столі. Что они там шукали, я не ведаю, але нават столь эту разворотили. У нас потом удалось зрабіць адтуль здымки. Бачно, як на подлозе раскиданные книги библиотеки Свободы, лежат фотографии Алексеевич. З тумбачек все выкинуто. И вот как раз была годовина, и в этот день я почав ее писать. Это было 15 липеня 22 года, ну и 30 вересня я ее скончил. Калі ты пишешь так хутка, в этом есть певная, все-таки это 12-я книга моя, есть певная пераваги. Пасля вот того першага палёту на таким цельнометаллічным самолете я попросил моего инструктора, ці можем мы прилететь на Сесне. Я давно хотел полететь на Сесна. Сесна — это самый популярный у свете такие маленькие самолеты, 40 тысяч их нарабили у свете. Это Сесна, легендарная машина, на якой Матюш Руст прилетел на Червоную площадь, сел, да, и тогда уже перебудова стала незворотной. И он каже, есть у нас, да, есть Сесна, ну, только вот не в самой Праге, треба там поехать в інший город, в аэроклуб, мы поехали, никого не было, стояла Сесна там в ангаре, мы ее выкатили удвох, еще подкатили до заправки, заправили там, значит, там на 6 литров полета. Я гляжу у него эти самые, на крыле, значит, залеплено ковалок крыла скотчем. Я говорю, слухай, а что-то вот крыло скотчем подлеплено? А, да, ну, тут подлатали, там еще. Она же говорит, старая, это ж того же самого года, что и Рус летел, этот самолет. Я говорю, что, он вытрымает? Ну да, там меняется руховик регулярно, все такое. И вот мы взлетели на этой Сесне, и мы летим, она больший самолет, больше тяжкий, хутчэй лететь, выше лететь, чем той малы. И я гляжу, мы летим над озером, якое я ведаю, да, я там на рыбалку туда ездил, плавал там. Гляжу, и я сверху раптом бачу, что в озере на дне стоит автомобиль. 100 раз я был на этом озере, ніколи не бачив. З хуткасці і з вышыні многія рэчы бачыш, якія не заўважаў і не ведаў, што яны там ёсць. Вось я бы сказаў, што вот адсутнасць этой трубачкі, она дазволіла, магчыма, сапраўды на галоўнае звярнуць увагу, а не толькі на тое, чым журналістыка і наша жыццё жыве ўвесь дзень, на тое, што механізм і все пачуцці пісьменніка ці паэта могуць зрэагаваць імгненна, як вот сёлетняя пераможца премии Адамовича Ганна Янкута. Она взяла свое жыццё и полетела с его хуткостью, и в выніку вот атрымала эту. Повторить номинацию я не могу, вот я 3 разы прочитал, запомнить не могу. Вельмі складаны полет ее атрымаўся.
Ну, а в этой кнізе удаецца. Я можу сказаць, што калі пільна ўглядацца зверху, все вы ведаеце, ці многія ведаюць апошнюю кнігу Васіля Владзіміровича Быкова «Доўгая дарога дадому». Она, відаць, выйшла, вы яе маглі прачытаць, як і я. Але вот я стаў яе перачытваць. Я стаў перачытваць, і я не магу пайсці далей за першыя літаральна некалькі сторонак. Справа ў тым, што мы запрасілі Быкова прыехаць у Прагу, ён тады жыў у Франкфурце, каб начытаць яе. Але ведаеце, тоўстая кніга, тады не было яшчэ такой вялікай культуры аўдыёкніг, і я зрабіў от чарговую памылку, я Быкова папрасіў начытаць палову кнігі, уже пасля яго вяртання ў Беларусь пасля службы на далёкім усходзе. То есть не вайна, ну, я думал, ну, про вайну он уже ж все мы прочитали, ведаем. А дзяцінства бедного, там, бедной селянской семьи хлопчика, таксама ведаем такое вот все. А вот это вот его уникальный уже досвед пасля вяртання ў Беларусь, пачатак 50-х гадоў, як он пачынае пісаць, ну і до конца. І ён пагадзіўся 6 гадзін начитываў, это не так просто. Это... А зараз я читаю пачатак. І ведаеце што? Один сказ, он про бацьку піша, там вельмі мало про бацьку, там 3 радкі ці 4. Але з гэтых сказаў вынікае, што бацька яго хадзіў на заробкі, да, бедная селянская сем'я, хадзіў на заробкі у Латгалію на цагляныя заводы, там вытворчасць была, разам з хлопцамі. То есть у них регулярно былі выхады ў зусім іншы індустрыяльны свет, куды эта моладзь мясцовая ездзіла. Дзед яго быў адным з кіраўніком этих заводаў, управляющий, то, что называлася. Думаю, нічога себе. Потом, оказывается, бацька служыў 4 гады ў царскім войску ў Горадні перад Першай сусветнай вайной. Разумееце, служыць у регулярным войску, в таким арганізаваным, як царская армія, это адукацыйная великая школа, насамрэч. Па всяких шматых. Вот, оказывается, с якой семьи походит Быков. Бацьку призываюць на Першую сусветную войну, и он імгненна потрапляе в полон немецкі. Ён 3 гады жыве ў Нямецчыне, у Бауэра. Ён жыве ў цэнтры еўрапейскай культуры таго пачатку. Яму вельмі падабаецца. І вось ён вяртаецца з гэтым досведам. Вось у Быкова, оказывается, вось які бацька. І это толькі пачынае адкрывацца, калі ты раптам углядаешься в этой 1,5 радкі забыты. Потым Быков пра сябе піша далей, што там у нейкіх суседзяў знайшоў старую библиотеку. В этой библиотеце были все подшивки часописа «Нива» и еще некого «Огонек» часописа дореволюционного. То есть это эпоха Срэбнага веку, эпоха акмеизму. Да? Я взял, знайшоў в интернете это хотя бы огоньки поглядеть. Я гляжу на первой сторонце вокладки пераліченыя литераторы европейские, якія там друкуются. Французы, англичане, испанцы, итальянцы. Весь цвет тагачаснай літаратуры. То есть до 13 гадоў, ён кажа, я прочитал все, до 13 гадоў ён уже прочитал все вот это. Глядзіце, якія, калі пачынаеш разумець. Наша памяць мае некалькі таких накірункаў. Одна их называется так званая фактычная памяць, падзеі, якія адбыліся, а другая семантычная, што тыя падзеі азначаюць. Вось з нейкай вышыні, калі ты глядзіш і бачыш, раптам пачынаеш бачыць вот гэтыя падзеі. Я спадзяюся, што в этой кніжцы удалося хаця бы наблізіцца да разумення тых падзеяў, якія адбыліся. Ну і трэці недахоп этой кнігі, он вельмі просты, з яго паважаная Святлана сёння пачала, это назва. Вось сёння лаўрэатка прэміі Адамович Ганна не раз сказала про назву, про значение назваў. Я неяк з Быковым на эту тему говорил, и Быков мне кажа, ну, я так ставлюся, знаете, что я скажу? Чим прыгажэйшая назва, тым горшая книга. Вот у меня, кажа, так, мне трэба, каб назва была короткая, 1-2 слова и не болей. Это, конечно, спрэчная заява, но тым не менш, чаму б не згадаць, калі было. И с назвы этой книги после этой, значит, ночи с Андреем Ходановичем сегодня у нас и раница почалась. И он каже, вот все-таки я хотел бы спытаться вот это, да, там, где нема темноты. Как же прикладно
Он так каже, как же это так может быть, коли вот с детства наша примовка «темнота – друг молодежи». А там, где нема темноты, получается, что это оружие для молоді, тады книга, и вот у нас в эта спречка так никуда не завела. И, конечно, это цитата, да? Але эта цитата не из песни Улиса. Правильно? Песня Улиса, да? Там, где нема темноты, радуе свобода, знакомитая песня Улиса 90-го года. В 90-м году я и почал працаваць на свободе. Насамрэч, это, конечно, цитата «Хто ведае адкуль?» Хлопцы и девчата, кто не спит еще. Первые, другие, третьи шераг я не пытаюсь. С Джорджа Орвелла. 1984 роман. И его герой Уинстон Смит подчас размоваў там со своим супервайзером с КГБ час от часу возникает эта тема про место, где нема темноты, то его обещает туды завести. И вот там она разов 6-7 в книзе возникает, и одна из этих нарешті увособляется. Место, где нема темноты, это тюремная камера, где 24 годины в сутки горит светло. Это страшный образ, який для сучасної Білорусі, для наших сяброў, знайомых, колег, сёння жахлівая рэальнасць просто. Да? Насамрэч. І вось Фелікс Аксёнцаў, аўтар словаў для всіх твораў Уліса, вырашыў вступіць в палеміку з Джорджем Орвеллом. Ён вырашыў, что в этот образ Орвелла настолько пригожий, что его нельга отдать только этой трактовце. И он створил свою знакомитую балладу, якой присвячена кавалачек и тут. «Радуе свобода, мы твои хвали и подых, не покине нас надея, там, где нема темноты, ведают нас». Ось, для меня это была загадковая баллада. Вот она проясняе нешта, але незразумела што. Але праз чвэрць стагоддзя, дзякуй Богу, Аксёнцаў даў інтэрв'ю, якім ён патлумачыў. І ён так казаў: гэтыя радкі Орвелла заўжды выклікалі ў мяне нейкі сум. Заўжды, калі я чытаў гэта, мне хацелася перапісаць гэтую гісторыю, зрабіць ее святлейшай. Тому что тут есть еще некий пласт. Это не просто цитата з Орвелла, это спроба знайсці святло там, где герой Орвелла знайшоў толькі турму. Радуе свобода, свобода, мы твои... Мы твои вустные словы, ці павінен я быць шчырым. Там, где нема темноты, слухаюць нас. Вот все равно эта вот тьмяность, загадковость некая застаецца. Аксёнцам называў своей религией рок-н-ролл. И вот он сказал про свободу такое, что, в принципе, існуе поза журналистикой, а хутчэй у сферы веры. Радуе свобода тое ж, што ў іншых светапоглядах благадаць, нірвана, дух святы ці сусветны розум. Человек, як увасабленне свободы выбору, тому хвали радуе, тому вустные словы ад вечнага. Тыя вустные словы, што былі нам дадзеныя рок-н-роллам. Словы слухаюць нас, ведаюць нас, тут набываюць адценне, сапраўды ведаюць, сапраўды слухаюць, па-за сусветам 84-го. Вы все ведаеце знакаміты адказ Карла Юнга на пытанне, ці верыць ён у Бога. Юнг сказаў: «Я не веру, я ведаю». Так і я не веру, што сапраўды ведаюць, сапраўды слухаюць. Я ведаю. Дзякуй. Светлана, я уклаўся просто. У нас яшчэ 20 хвілін на пытанні. Калі ласка, шановне гаспадарства, у вас 18. Я зараз дакладню праграму, калі. Ну так, 18:20. У нас наступная прэзентацыя пачынаецца 18:20, то бок 15 хвілін у нас на пытанні. Головная важность радиожурналиста — умение говорить коротко. Это было не коротко, но коротко. Ёсць пытанні? Тады дазвольце, я буду задаваць вам пытанні па вашай кнізе.
Калі вы абіралі вось 3 тэмы галоўныя, то што было што было вось крытэрыем выбару менавіта гэтых тэм? Чаму вось на сённяшні дзень гэтыя тэмы, на ваш погляд, яны самыя важныя? І вось асабліва пра афганскі вопыт. Вось для маладога пакалення гэта тэма незнаёмая і гэта нешта з гісторыі. І чаму вы вырашылі яе выцягнуць у сваёй кніжцы у сучаснасць? Чаму яна зараз актуальная? Ну, ведаеце, з'явіўся зараз такі тэрмін «autofiction». Это калі чалавек піша сваю біяграфію. Падраздзел, больш дакладнае найменаванне аднаго з накірункаў дакументальнай літаратуры, нон-фікшна. Просто это частка майго жыцця. Я быў дырэктарам беларускай службы, але быў момант, неяк начальство меня выклікала к себе і сказала: «Не мог бы ты вот трохі пакіраваць афганскай службай?» Мне, конечно, вочы на лоб полезли. Я кажу: «Да, обовязок». Я кажу: «Я вообще ні дарі, ні пашту не ведаю, про мусульманство нічога не чуў, ніколі не бываў у Азії, ні культуры, нічога не... Як я буду?» Он говорит: «Нам не важно, что ты ведаешь, нам важно, что ты умеешь». И начальство часом мае рацию. Вот я мушу признать, бывает такое. Конечно, это был выклик. И таким чином я потрапил в афганскую службу. Мне сказали: «Ну, на месяц, пока не знайдем нового директора». Але в Афганистане час тече вот трохи не так. Не ведаю, як наконт пустазелля, там не надто нешта расце. Іншымі словамі, калі я вярнуўся ў беларускую службу, это было в 2004 годзе, а я вярнуўся в 2006. І за гэты час, все-таки это был час професійнай працы, аказалася, што прынцыпы, з якімі ты дасягаеш аўдыторыю, як ты можаш арганізаваць працу рэдакцыі, як ты можаш падтрымаць тых, хто можа, хто не, как ты можешь им дать веру в нечто, ён збольшага аднолькавы. На адным, толькі я прыйшоў, якраз правялі замеры аўдыторыі в Афганістане, міжнародны кансорцыум сацыялагічны. І вот першае месца, 69% аўдыторыі займала BBC. Яны вяшчалі 50 гадоў. Мы пачалі толькі якраз 3 гады вяшчалі, і то у нас уже было 62, это велізарныя працэнты, 62%. Но я эту моладзь пытаюся, ці всіх, хто там сидзеў, пытаюся, калі же афганская служба свабоды дагоніць афганскую службу BBC. Была такая цішыня ветлівая. А потым адзін хлопец неветлівы кажа: «Ніколі». Яны 50 гадоў, да, у іх все ведаць і все. Вот з этого пачалося. І, ну, вот трошки, калі трошки арганізаваць, некаму даць больш свабоды, некому сказать, вот не трэба на кожнай нарадзе на лятучцы гаварыць по 15 минут без перапынку. 1 хвіліна, больше ніхто не гаворыць. І прайшоў гэты год, і зноў замеры ідуць у аўдыторыі, і, значыць, меряюць і прысылаюць вынікі. І BBC 62%, а у нас 75%. Это сусветны рэкорд амерыканскага замежнага вяшчання. Ён ніколі больш не паўторыцца. Потому что был час таки, знаете, люди еще не письменные, значит, газеты не оттягивают аудиторию. Интернета еще нема, там, ну, не развиты. Телебачения нема, потому что все, что можно было, это электропередачи, линии электропередачи, повзрывали все, да, ну, а на генераторы, як ты телебачення поглядишь. Зараз, конечно, аудитория вся раскиданная по разных платформах. Но вот тому это, я кажу, рекорд уже никто не побьет, потому что такой был час связанный. Но ведаете, что? Сегодня, пасля палічкі этой нашей, да, представления беларускай палічкі, падыходзіць да мяне нейкі чалавек, да, пасля вот вашей палічкі, с такой вышиванкой, может, бачили его, ходил тут. Падыходзіць и кажа: «Ой, слухайте, я ж специально приехал на ваш выступ, а мне треба уже отъезжать». Я говорю: «А чему вы приехали на мой выступ?» И он мне представляется, значит, кажа: «Я поляк, и оженился с беларускай». Говорить по-беларуску без помылок. Кажу, вот зараз яе цалкам уже это перевучив на беларускую. Теперь она дома толькі говорить по-беларуску, з беларускі приехали. И каже: «Ведаеце, як поляк, я не маю ніякого дачынення до Беларусі, са Шчэціна. Але я хацеў заўсёды пачуць, что такое латышская мова. Нейкі у нас з Латвіі там это самое. И на коротких хвалях включил эту латышскую мову.
І каже, але так було, що йде година латышської передачі, а година перед этим по-білоруську «Радує свобода», а потім другая. Ну так, мінялися хвалі, другая по-білоруську. Я став слухати, кажу, нешта розумію, в 90-х годах. І вивчив білоруську мову з «Радує свобода» і жонку з Білорусі в білоруську. І приїхав сьогодні сюди на зустрічу. От я йому передапошній особник якраз підписав, тому я вас попросив. От які цуди свобода животворящая творить. Калі можна яшчэ пытанне? Можа, з'явіліся пытанні? Не? Тады я яшчэ пазадаю пытанні. Вось пра праекты. Адна моя калега, ўжо жанчына сталага ўзросту, літаральна мне гэта свежа гучыць у галаве, таму што сёння вы апавядалі менавіта гэта мемуары, так? Гэта вашы ўспаміны. І вось яна сказала такую рэч. Я ўжо думала сядаць мемуары пісаць, але тут зноў праект такі, трэба беларускую мову ратаваць. Ну, гэта я алегарычна, так? Сэнс у тым, што чалавек, яна кажа, мемуары адкладаюцца. Вось, ці ёсць у вас які-небудзь такі, зноў такі вялікі, ці маленькі, меншы, бо «Радуе свабода» гэта па сутнасці праект усяго вашага жыцця. Ці ёсць у вас думкі, ці ёсць у вас энергія, імпэт у гэтай сітуацыі, у якой мы зараз знаходзімся, на нешта такое грандыёзнае? Ці хацеце вы, ці нечым іншым абсалютна займацца надалей? Бо мемуары паўсталі не толькі праз жаданне, напэўна, памяці, але і праз асэнсаванне таго, што вы пражылі ўжо вельмі такі знакавы кавалак свайго жыцця, і вы захацелі пра гэта распавесці людзям. Ці ёсць у вас нейкія планы на яшчэ адзін адрэзак? Ведаеце, тут в этой зале сидит человек, які вот, ну вот не подумаешь, такое пытанне задаць можна, тому что як яго несе, як ён робіць, становіцца все больше, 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 вышэй і хутчэй. Я маю на ўвазе Владимира Некляева. Таму, але вот перед тым, як адказаць на его пытанне, я его попрошу парады. Володя, можна адказваць на такое пытанне, ці зглазіш? Только осторожно. Так. Все, раскрывайте уже секреты. На половку так. Ну, на половку, то так, конечно. Я вам сказал, что я почав вот так читать Быкова. Конечно, чем больше я читаю, у нас нема биографии Быкова. Ведаеце, вот есть выдатные книги, якія зрабіў Сергей Шапран. Это праца, ну, гениальная, она адзначаная премией Адамовича, наколькі я памятаю. У нас есть книги, в розный час выходили, там, российского критика Игоря Дедкова, так она называлась, Василь Быков, про творчесть. Але класічнай біяграфіі, в такім сэнсе, як біяграфія, разумеецца, сёння в сучасным літаратурным свеце, перш за ўсё, ну, для мяне знаёмым англо-амерыканскім, такой біяграфіі нема. Вось вельмі неблагую, напрыклад, біяграфію Льва Лосева. Лев Лосев напісаў пра Бродского. Всего 300 сторонок, и там еще 150 сторонок зносок. Ці англичанин написал биографию Чехова, такі жыццяпіс, вельмі дакладны, падрабязны. У нас гэты жанр в Беларусі, калі я пачынаю думаць пра біяграфіі, біяграфічны жанр менавіта, не аўтабіяграфічны в Беларусі, я просто в разгубленасці. Нехта там паспрабаваў напісаць пра Машэрава. Может быть, вот хлопцы згадаюць нешта яшчэ, але, по-моему, вот конь не валяўся. Бо партызанскія мемуары, ну, это так, слабые адносіны маюць да рэальнасці. Гэты жанр трэба развіваць. Лойка про Скорыну, правильно, вот это я бы згадаў, правильно, в серии «Жизнь замечательных людей», «Молодая гвардия», потом и по-беларуску она вышла. Бачите, вобмаль зусім. Конечно, трэба. Я не ведаю, ці стане напісаць біяграфію Быкова. Это іншая тэма, але нешта паспрабаваць зразумець пра яго. Я, конечно, б хацеў. Я вам раскажу, што у меня адбылося в мінулую суботу.
Минулую субботу я был в Удино. Удино – это город на полночи Италии. Там, каля яго, жыве теперь мой былы коллега, директор Российской службы «Раду и свобода» Марио Корти и его жонка Елена Корти. Елена Корти – знакомитая перекладчица на итальянскую мову з расійской. В 70-х годах, на початку 70-х, ее муж был перекладчиком в итальянской амбассаде, и она со своими 4 детьми жила тогда в Москве. Они познакомились з усім цветом диссидентского руху и письменницкого, хто тады был. И она переклала десятки книг. И она переклала усяго Сахарова, например. Причем рассказывала такую историю, кто читал «Успомины Сахарова». Они ж одна глава, один раздел, и он пишет как бы про житё такое социальное, да, политичное, все, а другие про то, что он про это думает, навуковую свою речь. Вот я читал его, я потом сдался. Немагчыма, потому что это физик пишет про свое думание. Немагчыма просто вот прочитать нават. И она мусила это перекласть, она сказала, что она 3 года ездила в Пизу, там некий институт физичный, по консультации. Причем нельзя было казать, что это мемуары Сахарова. Она им сказала, вот так, вот это мае сенс, коли так по-итальянски сказать. Такого кшталту перекладчица. И вот эта перекладчица переклала Быкова. Она переклала 4 ягоные оповедания. У итальянской мове нема слова оповесть. Да, есть роман и раконти. Оповедания, ну еще довгое раконти. Вот 4 оповедания, как она их называет. Это «На черных лядах», «Вовчиная яма», «Труба» и еще «Желтый песочек», по-моему, да. Вот 4 оповедания это и она переклала, причем одобрав их сам Быков. Она поехала до его в Финляндию. Выдавецтво замовила, она поехала в Финляндию, вот в эту квартиру, где Володя Некляев жил, где Быков ему покинул записку, как счастье в Писании. И они сами отобрали, и она переклала. И она мне показала потом эту книгу. Книгу она назвала «Поражение», «Пораза». Быков погодился с назвой и подписал ей моей перекладчице и суавтору. Она вельми ганарилася тым, што ён написал суавтору. Тому что Быков сказал, что перекладать для его самого, это она перекладала за его авторского перекладу на российскую. Для его это еще тяжее, чем писать. Ну, кто бачив черновики Быкова, як он на российскую перекладал, там в одном радку больше этих самых помарок, чем слов. Просто я, коли побачив, одночі він показав мені сторонку, я за голову скапівся, мені нічого не зрозуміти. Так він сам себе в свой переклад ще поправлял. И вот эта знакомитая, фантастичная итальянская перекладчица Елена Корти, она рассказала, что коли она почала перекладать Быкова, она каже, вельми часто я спынялася и не могла зрушиться. Тому что нечто такое, апроч лексики, ну, звичайно, ранее про Быкова говорили, что вот слабая белорусская мова. Она каже, я мусила взять словник ихтеологичный, пятимовный, каб разобраться с рыбами, там, ці про нечто там с водой связанное с им. Каже, я просто не могла, переклавши уже все, что можно с российской литературы, не могла его уникнуть. И каже, я тады что стала робить? Я стала брать Данте, «Босскую комедию», и просто читала в Данте. Ходила по покою, в голос читала Данте. И только начитавшийся Данте, Быков починал поддаваться. Вы разумеете, что она сказала на самом деле? Данте, 14 стагодие, это еще 300 годів до Шекспира. Это самый в истории литературы великая величиня, якая дагэтуль застаецца. Он створил литературную мову итальянскую. Шекспир уже многие сюжеты брал с того, что уже было у Данте. Да? Конечно, подмурки были всякие раней. И она кажет, что я не могу почать читать, разуметь и перекладать Быкова без допомоги Данте. Я попросил ее, покажите мне эту книгу. Она пошла, мы спустились в ейную библиотеку, она достает том 61-го года выдания. В школе она по ей училась. Ну, я записал, она прочитала Данте. Она читала Данте, бо только с Данте можно было увести у свет Быкова. Так вот я хочу еще прочитать Быкова. Дякую вялікі. Дякую, Александр Лукашук. Подякуємо за цікаву розмову. Дякую вялікі.
Можна пакамунікаваць з аўтарам 5 хвіліначак перапынак, і пасля такіх сур'ёзных тэмаў мы пераходзім да яшчэ больш сур'ёзных, так, дарослых тэмаў пра прэзентацыю Зіну пра картаграфію сексуальнасці.
прэзентацыі кнігаў, які мы перавыдалі, прысвечаны фемінізацыі мовы, якраз пытанне праблемы тэрміналогіі і ў гендернай сферы, і ў сферы сексуальнасці, праўда, гэта тэрміналогія ўвогуле вельмі праблемная, і мы якраз паглядзім. Але падчас перакладу гэтага зіну мы якраз паспрабавалі уніфікаваць, прапанаваць некаторыя варыянты. Я думаю, вы больш все валодаеце іншымі мовамі, працуеце актыўна на розных мовах. І ўжо часта я веду калегі таксама, асабліва ў гендернай сферы, они просто выкарыстоўваюць англіцызмы, тому што они кажуць, мы не ведаем, як это будзе па-беларуску, мы не ведаем, як это будзе па-расійску, і они выкарыстоўваюць, напрыклад, там панятак, які інтэрсекцыйнасць. Цяпер вельмі важны, модна, мы будзем пра гэта гаварыць. Мы услед за беларусамі Великабрытаніі, Францыі, Нямецчыны мы прытрымліваемся і перакладаем міжсекцыйнасць, міжсекцыянарнасць альбо міжсекцыйнасць. Прабачце, я потым патлумачу, мы дойдзем да гэтага. Я перакананы, што вы з гэтым сутыкаліся, але это просто слово, якое прыклад, наколькі гэта все праблемна, такое, ведаце, як лакмусовая паперка. Вот слово гэта якраз паказвае важнасць гэтых дэбатаў, дыскусій, перакладу. Мы адразу прызнаем, што пераклад далёкі ад ідэалу. Тым не менш, спроба была адна з першых спробаў. Таксама важна сказаць пра слова зін. Мы сёння казалі ўжо, што такое зін, і вось калегі пыталі, што гэта зін. І учора, калі мы казалі пра сам выдаў, то мы казалі пра зіны. Вельмі часта вы чулі, можливо, панятак фэнзін, фанзін, такія аматарскія газеткі, часопісы фанатаў, не ведаю, субкультуры такой, які з 30-х гадоў мінулага стагоддзя паўсталі ў ЗША. І выкарыстоўваўся панятак фэнзін, цяпер мы ўжо выкарыстоўваем хутчэй зін. І я ведаю, што і ў Варшаве, і ў Берліне калегі таксама прэзентавалі зіны, гендерны, квір, і гэтак далей. І якраз я, каб шмат часу у вас не скрадаць, я скажу пра эвалюцыю гэтага панятку, таму што цяпер акадэміцы, яны выкарыстоўваюць зіны, каб быць бліжэй да людзей, да народу, каб проста мовы расказваць пра складаныя рэчы. І таму вось ідэя гэтага арыгінальнага зіну, якраз які мы пераклалі, Сэры Ван Андерс, гэта канадыйская псіхалагіня, сацыялагіня, якая вось якраз і гендерная даследніца, вельмі вядомая ў Канадзе, якая вось якраз прапанавала сваю цэлую тэорыю картаграфіі тваёй сексуальнасці, альбо можна прыбраць. Я выбачаюсь. Вот этот значок можно кудысьці? Он не будет. Он не меняется. Гэты зін, ён доступны ў сеціве ўжо 1,5 гады, але мы ведаем, што адзінкі дайшлі і ведаюць, што ён ёсць. Таму была заявлена гэта прэзентацыя сёлета, таму што мы з Андрэем Клішыным якраз вырашылі, пэўны анонс і рэкламу патрэбны, каб тэкст стаў вядомы. Мы в выдавецтве ведаем, што кнігі на паперы з'яўляюцца, але ўсё адно інфармацыя часта праходзіць міма. І вось кніга некаторая ўжо 2 гады ў нас выйшла, але сёння, вчора калегі сказалі, мы не только, хаця была, они впершыню даведалі, што такая кніга ёсць, але і гэта не зважаючы на тое, што мы, в прынцыпе, шмат анансавалі, шмат вазілі, і рабілі прэзентацыі ў Берліне, у Вільні, нават у Сакартвелу мы дабраліся, але вось беларусы позна не толькі вось вчора сёння даведалі, што ёсць такая кніга, таму гэта пра тое, як важна все-таки вербалізаваць некаторыя рэчы, і тым больш такі зін. Ён толькі віртуальны, ідэя, нам ужо многія прапануюць за ўвагі, чаму яго няма на паперы, бо ідэя зіна, класічнага зіна, он павінен сапраўды быць на паперы, але тут умова аўтаркі, яна за экалогію, хаця яна спецыяльна не жадае, каб гэты тэкст з'яўляўся на паперы. Хаця я ведаю, што калі мы рабілі ў Вільні невялічкую такую прэзентацыю для студэнтаў, для студэнтак, то студэнты самі раздрукавалі і нават колерам зрабілі. Это такой вельмі крэатыўны. Так,
Они змянілі гэту ідэю канцэпцыю. Таму і мне было прыемна і дзіўна адначасова, што маладому пакаленню, якое я лічу віртуальнае, яно ім трэба. Они кажуць, зін ён павінен быць на паперы. Але таму некалькі слоў важна сказаць пра тое, што такое акадэмічны зін. Калі зін гэта все-таки такі аматарскі, нейкі тэкст невялічкі, там субкультура з 30-х гадоў, асабліва фантасты, адэпткі альбо аматары-аматаркі фантастыкі выдавалі гэтыя тэксты, потым там панкі, там не ведаю, там у Нямецчыне, у Великабрытаніі, і потым мы бачым, як цяпер апошні 20-25 год якраз гендерныя спецыялісты, спецыялісткі выкарыстоўваюць зіны, каб пайсці ў масу, быць бліжэй да народу, як кажа сама аўтарка, і менавіта папулярызаваць складаныя рэчы, правда, бо гендерная тэма, мы нібыта все ведаем, што гэта такое, але калі ўзяць спытаць, што такое гендер, я думаю, многія мы пачнем блытацца, правда? Нават гендерныя даследнікі, даследніцы, яны ведаюць, валодаюць тэмы, але калі ў іх спытаць, потым былі там дэбаты, дыскусіі цікава на Салены Гапавай, і яна вельмі цікава расказала, але так касмічна, так прыгожа і складана, што абсалютна большасць прысутных не зразумелі, што такое гендер. Таму ідэя такіх зінаў якраз, асабліва што датычыць гендернай тэмы, гэта якраз даступнай мовай патлумачыць складаныя рэчы. Я не буду вам расказваць пра тэорыю, якую прапануе Сэрі Ван Андерс. Таксама тут ілюстрацыі, тэкст пазначаны ва ўнізе, бачыце аўтараў, аўтарак. Я потым скажу пра некаторыя рэчы, з якімі такі праблемныя моманты, з якімі мы сутыкнулись. І гэта тэма таксама всплывае, яшчэ важная тэма, якой зусім беларускай прасторы не займаюцца, нават гендерныя даследнікі, даследніцы. Это, напрыклад, тэма небінарнага, небінарнасці, правда? Мы всі ведаем панятак, але, в прынцыпе, гэта тэма не амаль такая і табу, нават она тэма табу застаецца, альбо калі была вялікая канферэнцыя недавно в Варшаве, прысвечана небінарная мова па-беларуску, ну, там приехали, выступали все бинарные даследники, даследницы, и это было дивно, правда, ці могут они, могут, конечно, як даследники, даследницы, але ніводнага голоса не было пачутага з поля, з боку асобаў небінарных, але такія асобы ёсць. Я таксама был перакананы да апошняга часу, што небінарных беларускамоўных асобаў няма, але вось ягу ў Вільні сутыкнуўся і пазнаёміўся, ёсць, і мы з імі таксама актыўна працуем, але супрацоўнічаем, але зразумела, цалкам даследаванне пабудаваць на аснове двух асобаў, праўда, небінарных таксама немажліва. Але гэта паказальнік, калі там, не ведаю, у Францыі, у ЗША, у Великабрытаніі, там сотні тысяч асобаў небінарных дзеляцца сваім досведам, і такім чынам мовазнаўцы і іншыя даследнікі пачынаюць свае даследаванні і агучваюць галасы, уводзяць гэтыя галасы небінарных асобаў у мову, у тым ліку ствараюць, там, не ведаю, там, займеннікі, гендерныя займеннікі, там, ведаеце, у нас в беларускай мове яны все адно еще выкарыстоўваюцца пад ангельскім соусам, да, ші, хі, там, і гэтак далей, але тым не менш пэўную спробу з тэмай небінарнасці працаваць у нас ёсць, і, напрыклад, небінарныя беларускамоўныя асобы, якія вось у ігу навучаюцца, яны актыўна актывізуюць, напрыклад, такі рэсурс, як ніякі род. Яны вельмі актыўна яго выкарыстоўваюць, напрыклад, і безумоўна, неалогію. Пра што таксама піша аўтарка гэтага зіну, яны, напрыклад, пішуць мастак, мастачка, они кажуць мастачко, і гэта не наша прапанова, так, ведаеце, людзей там збоку, а менавіта гэта іх. Так, і таму гэта вельмі, ну, такая цікавая, ясна, што она вельмі маргінальна, але мы павінны ўлічваць гэту з'яву, правда, не самаацэнку, самавызначэння, ўзровень самавызначэння. Нават калі гэта ў беларускай мове, пакуль што ў беларускамоўнай прасторе гэта толькі 2-3 такіх, ну, чалавекі ёсць, якія гэта агучаць. Тым менш, мы можам пачаць гэту дыскусію, але, канешне, перайсці на такое, на ўзровень вялікае даследаванне мы не можам. Мы абмежаваныя, таму вось гэта канферэнцыя, пра якую я згадала, прысвечана небінарнай мове беларускай, гэта было вельмі цікава, кур'ёзна, і гэта таксама было, я адразу нагадаю, гэта было такое патрабаванне заходніх донарак, што трэба нешта з гэтым рабіць, і гэта часам і донарко таксама, відаць, так. Але гэта важна, што трэба пачынаць, што імпульс ідзе звонку, з заходніх калегаў, але вельмі часта проста мы стыкаемся з праблемай такая, вось, ну, ёсць такая праблема
што мы не можам, мы жадаем, мы хочам, вось мы адкрытыя, і мы гендерныя даследнікі. Я сацыялінгвіст, які займаецца гендернай лінгвістыкай, але просто няма за што зачапіцца, альбо просто ёсць пытанне этычнае. Я не магу выдумляць небінарную мову, бо я бінарная асоба, напрыклад. На жаль, ці на шчасце, вось такая сітуацыя, я не магу агучваць, правда, гэту. Таму пакуль што мы тут хутчэй шмат кроп'я ставім, але працаваць неяк варта, і таму в адной з выйсця гэта выкарыстоўваць проста англіцызмы, альбо не веду галіцызмы, бо гэтай мовы працуюць шмат і выпрацоўваюць новую лексіку, новыя словы для азначэння. Таму мы чакаем галасоў менавіта пазіцыі, каб шла з боку небінарных асоб, і таксама ЗІН прысвечаны гэтай тэме. Таксама, і таму я адразу, калі можа, пайду, я не буду тут тлумачыць, якраз вельмі важны, якраз ёсць глясар, вы бачыце, якраз тэрмін асноўны, з якімі мы працавалі, якія досыць праблемныя, таксама ёсць, не всюль мы можам знайсці, альбо таксама была ўжо крытыка, адразу мы атрымлівалі пэўную крытыку з боку. Але вельмі цікава, што крытыку мы атрымліваем вельмі часта з боку беларускіх гендерных даследнікаў расійскамоўных і англамоўных. Таксама спецыфіка беларуская. Яны валодаюць натуральна беларускай мовай, але як фармацэўткі лацінай. Але вось з увагі такі адразу прапануюць, чаму. Напрыклад, што датычыць панятка давайте я хочу да яго адразу спынімся. Міжсекцыйнасць, вось гэты панятак, інтэрсекцыйнасць, міжсекцыйнасць. І цяпер гэты панятак вельмі модны, але і вельмі важны. Нам трэба крыху спыніцца на гэтым панятку, на гэтай тэме. Прабачце, дзе гэта мы толькі што, вось. Таму што вельмі часта я таксама назіраю і гендерныя даследнікі, даследніцы беларускія, якія часта англадумныя, англамоўныя, яны проста пераносяць на беларускую глебу адразу паўночнаамерыканскую рэчаіснасць. Што ж такое міжсекцыйнасць альбо інтэрсекцыйнасць? Гэта калі мы аналізуем увогуле свет альбо ідэнтычнасць таксама праз прызму секцыі, што называецца многіх нейкіх узроўняў ідэнтычнасці нашай, якія афармляюцца, гэта можа быць раса, нацыянальнасць, мова, рэлігія, гендер і гэтак далей. І на аснове гэтага выбудоўваюцца цэлая сістэма адносінаў, правда, уладных адносінаў. Нехта дамінуе, нехта падпарадкоўваецца, нехта маргіналізуе кагосьці. І для аналізу мы гэта выкарыстоўваем. І, як правіла, прыклад, адразу ўсплывае амерыканскі, паўночнаамерыканскі, прабачце, калі вось, напрыклад, там кабета, муранка, лесбійка, вось яна адразу вось гэтай секцыйнасці, правда, там адразу раса, сексуальная, гендерная ідэнтычнасць, расавая ідэнтычнасць. І адразу гэты все набор, ён адразу описывает, означает человека, и адразу он показывает, что ў якім лягеры уладных адносінаў ён знаходзіцца. Зразумела, што традыцыйна, правда, муранка, жанчына, лесбійка, там, вегетарыянка ці веганка, яшчэ якая ляўша, гэта вось цэлы так, все як мы любім, гэта адразу, і гэта сапраўды так мы разумеем, тут нават без ведання фемінісцкай іншай тэорыі, мы зразумеем, што сапраўды это, описываю маргінальную, вельмі маргінальную сітуацыю. Але вельмі часта, калі маладыя гендерныя даследнікі, даследніцы, яны таксама описываюць Беларусь праз расавую прызму, і гэта важна, цікава, што мы валодаем гэтым ресурсам, але в Беларусі расавая кампанента, она досыць хісткая, слабая, правда? Дзе? В Беларусі у нас, многія нам калегі прыїжджаюць. Так, калі так, то так, безумоўна, там антропалагічна, але калі в гендерным плане альбо улічваць гэтыя ўзроўні маргіналісу, у нас просто няма, і вельмі часта сутыкаешся, што прыезджаюць амерыканскія, канадыйскія даследнікі у Менск до 2020 года, калі мы яшчэ ездзілі все ў Менск, яны казалі, у вас все добра, але у вас сумна. Я говорю, в сэнсе сумна, у вас все вельмі белае. І я адразу, была зима, я адразу, белая, так, натуральная зима белорусская. А нет, вот в метро едем, у вас все белые люди. Так, так само. І гэта вельмі цікава, ясна, з увага, але з іншого боку, она адразу выглядае як крытыка. Мы не можем змяніць свою гісторыю, правда, у нас там, кажу, мы не гандлявалі, мы не гандлявалі муранамі, як вы. Вось, так.
так, безумоўна. Але разумееце, так, і гэта вельмі цікава, але адначасова неведанне рэальнасці. І таму гэта вельмі важна, і такой зін, он скіраваны на гэта, разбівае гэта все стэрэатыпы, што трэба гэты важны паняткі ведаць у кантэксце, адкуль яны пайшлі, паўсталі, але ўлічваць, конечно, кантэксты іншы. Мы не можам. І калі мы, напрыклад, аналізуем, вот я гендерны даследнік, сацыялінгвіст, калі расавасць, я просто в беларускім кантэксце ці в літувійскім кантэксце я мушу адкідваць, але у нас ёсць іншыя важныя кампаненты, з якой, напрыклад, у ЗША не працуюць феміністкі, феміністы, гендерныя даследніцы, гендерныя даследнікі, это мова. Я думаю, Беларусь якраз моўная, вот, і гэта цудоўны прыклад таго, як тэорыя міжсекцыйнасці асучасніваецца і беларусізуецца. Яна адразу становіцца яснай, зразумелай, натуральнай, таму што это, правда, вымярэнне мовы, беларускамоўнай, расійскамоўнай, там і гэтак іншае, яна таксама маргіналізуе, не маргіналізуе. Я думаю, тут все у межах фестываля якраз прадмоў мы это цудоўна разумеем. Вот это якраз і моўная, вот эта секцыя праз мову, гэта секцыя, альбо гэта сегмент, кампанента гэта менавіта моўная, яна якраз вось яна ёсць прысутнічае, і таму гэта пераклад зіну, тут ясна, што няма мовы, але якраз калі мы ліставалі з аўтаркай, яна якраз была вельмі здзіўлена, бо яна как бы лічыла себе вельмі адкрытай і там прасунутай, але яна ніколі не думала, што мова можа быць, бо в іх кантэксце, хаця, я думаю, в канадыйскім кантэксце можна зразумець таксама. Там ёсць французская, квебецкая, нават французска-ангельская, нават унутры французскай ёсць цэлыя дэбаты. Там квебецкая, французская гэта мова самастойнасці, гэта варыянт французскай, плюс ёсць інуіцкія мовы, і гэтак далей. То бок в Канадзе, в прынцыпе, можна было ўявіць сабе, але вось гэта такое каланіялісцкае бачанне. Так, ёсць беларусы, Івонка Сурвілы, цудоўнай смачнай Тарашкевіцы, і гэта, ввогуле, аўтарка прапусціла, не ведала, на вялікі жаль. Але нет, я просто про то, што гэта важна, і вось гэта якраз Алена тлумачыць потым, і вот гэта для яе, она ўжо напісала зіна, яна казала, што я буду мэта перапісваць новы, альбо там дапоўнены варыянт зіну рыхтаваць. І она говорит, я абавязкова включу гэту мову, дзякуй, што вось беларуская тэма. І она говорит, чамусьці, калі на каталёнскую перакладаўся гэты зін, каталёнцы прамаўчалі. Ну, я говорю, вот беларусы, мы не каталёнцы, мы вот беларусы, мы звярнулі ўвагу, мы больш агрэсіўныя. Мы не каталёнцы, і таму гэта жарты, але гэта было вельмі цікава. Я вельмі ўдзячны якраз Андрэю Клішну, якога няма сёння, бо ён беларус ЗША, цяпер на Гаваях, ён выкладнік, прафесар, ён матэматык, фізік, але ён паралельна заўсёды цікавіўся моўнымі пытаннямі, яго был такой комплекс, як у нас у гуманітарыяў ёсць комплекс, што мы там астраномію, аэрадынаміку, у аэрадынаміцы не разбіраемся, мой такі комплекс. А вось у яго наадварот, ён фізік матэматыкі, ён заўсёды лічыць, што вот он не может один перекладать зін гендерный плюс тут с мовой, тому что вот ён фізик математики, тому ён взял у компанію мяне, хотя з ангельскай я працую, але гэта не першая мова, з якой я актыўна і добра працую. Але вось таму такой вельмі добры такі дуэт у нас атрымаўся, і вось шкада, што яго сёння няма, што было варта пазнаёміць яго з вами, тому што вось ён сапраўды таксама такой след беларускай дыяспарнай мовы, і ён накладаецца, я вельмі люблю, калі вот малады, он сам з Менску, з Беларусі, але шмат год ужо ў США, і вот калі я вельмі люблю, што ён адразу бачна, што ён беларус США. Я думаю, мы адразу гэта можна было выявіць, они так пачынаюць размаўляць, калі шмат кантактуюць, вот сказали Андрей, ты сказал, Андрей, што вот Івона Сурвілка адразу бачна уплыў, там уже уплыў ёсць. Івонкі Сурвілы, і он пачынае уже размаўляць, як Івонка Сурвіла, з такой вельмі мягкай, прыгожай беларускай мовай. Вось, і таму, на жаль, яго няма. І таму вось гэта кампанента мовы, адна з якую мы дадаем, і эта тэорія становіцца адразу вельмі міжсекцыйнасці, альбо інтэрсекцыйнасці, гэта адкрытае пытанне. Ёсць прынцыповыя калектывы феміністкі, якія выступаюць за варыянт інтэрсекцыйнасці. Я думаю, тут не прынцыпова інтэрсекцыйнасць, міжсекцыйнасць, мы разумеем адну і тую з'яву. Што будзе з выкарыстаннем, як бы казалі, пра іншыя, напрыклад, пра фемінітывы, будучыня пакажа, які варыянт узус пакажа, будучыня пакажа, які варыянт новае пакаленне выберуць слова, ці гэта будзе вязынка, ці вязнярка, да? А той самы з паняткам міжсекцыйнасці, інтэрсекцыйнасці, это будзе таксама пакажа будучыня практыка. Але вот калі перакладаюць, то вельмі альбо часта я бачу перакладаюць тэксты і пакідаюць па-ангельску
тэрміналогію, тому што яны распрацаваны. Я думаю, мы можам смела рабіць так. І так рабілі да нас, правда, многія тэксты, калі мы глядзім, што рабілась перакладамі 20-30-х гадоў 100 год таму назад, мы бачым, што былі спробы смелыя, яны, канешне, ўжо забыты. Мы тут пасля прыдумалі ці не прынялі, адкінулі ці прынялі, але тым не менш, гэта трэба рабіць. Таму мы адразу прызнаем, што ёсць моманты. Але мы, конечно, раялись, мы гэта не перакладалі, мы не стваралі новых словаў. Мы раяліся, мы глядзелі, што за апошні 30 год было створана ў гэтай сферы. Але вельмі часта проста многія тэрміны адсутнічалі. Таксама я раю потым пагуляцца з гэтым зінам, таму што такой тэставы ёсць варыянт, і потым пад канец будуць пэўныя адказы давацца. Таму сёння няма часу на гэта зрабіць, то просто ён даступны, всюль ён вісіць на, не ведаю, на многіх, і на сайце ІГУ, на сайце нашага выдавецтва. Просто можа забіць картаграфію тваёй сексуальнасці, і ён адразу з'явіцца. Альбо мы зможам падзяліцца, калі вам цікава, і прайціць, пагуляцца і паглядзець вашу рэакцыю ў будучыні, цікава, вашы каментары, таму што, як сказал, гэта аля-тэст, і там ёсць цікавыя моманты, на якія я таксама был здзіўлены, як і гендерны даследнік. Я думаў, што ўжо нічога ў гендернай сфере не здзівіць, але і мяне таксама здзівіла. Таму я вельмі раю, рэкамендую пагуляцца з гэтым тэстам. І таксама еще адзін старонка, якраз вы бачыце, флюідная ці нерухомая ідэнтычнасць, гендерная, сексуальная і так далей, таму што вельмі часта, таксама апошнім часам, я в ІГУ, в Цэнтры гендерных даследаванняў з прафесаркай Альмірай Усманавай мы разам супрацоўнічаем у гэтым цэнтры. І да нас часта звяртаюцца бацькі, альбо студэнты, студэнткі, альбо бацькі пішуць з Менску. Вельмі цікава, як не выходзіць Цэнтр гендерных даследаванняў, значит, і гэта добра, они нам пішуць і звяртаюцца з такім пытаннем, альбо они гэта называюць праблемай. Мой дзіцёнак флюідны, гендерна-флюідны, бяда, дапамажыце. Бачыць, для бацькоў Беларусі, і это зноў паказальнік таго, што як важны такі здзіны, просто, каб они прачыталі раней, і мы ім раім, рэкамендуем, некаторыя пасля вельмі цікавая рэакцыя і падзяка, таму што вельмі простая мова, людзі не заангажаваны ў гендерныя даследаванні, але разумеюць многія рэчы і пачынаюць успрымаць, трактаваць гэта пытанне іначай. Адзін піша, што гэта праблема, это ўжо просто пытанне, ці для іх гэта просто праблема. Они кажуць, сваю мову выкарыстоўваюць, для іх гэта праблема, але яны пераносяць акцэнт, правда, што гэта праблема. Ідэнтычнасць іх сына, дачкі флюіднай. Пасля якраз і тут таксама вельмі цікава тлумачыцца, і флюідная нерухомая ідэнтычнасць, тэрміналогія таксама зафіксавана, альбо якраз недавно беларусы з Варшавы пісалі сем'і да нас таксама, і мы ім дапамог. Ён як рэцэпт, ведаеце, выпісваеш рэцэпт, ідуць у аптэку, і рэцэпт цудоўны даследаваць. Таму, як важна, калі няма тых у нас, хто пісалі б самі тэксты па-беларуску, адразу тлумачылі простыя рэчы, то хаця перакладны гэты зін, это прыклады таго, як зін дапамагае рэальна не проста нам, даследнікам, даследніцам гендернай сферы, он таксама дапамагае, он пэўны паказвае іншы падыход, і, напрыклад, што гэта за тэорыя, пашырае наша перспектыва, але ён практычна дапамагае людзі, якія далёка, вельмі далёка ад гендерных даследаванняў, але яны сутыкаюцца на практычнай такой глебе з такімі пытаннямі, выклікамі, з якімі в Беларусі не працуюць цяпер. Альбо працуюць вельмі негатыўна, в негатыўным рэчышчы, беларускія псіхолагі, псіхалагіні. Вельмі часта якраз то, што альбо нават недавняя публікацыя на газеце «Звязда». Я выбачаюся, мушу прызнацца, я чытаю газету «Звязда». Як даследнік, я мушу апраўдавацца, я аналізую мову гэтай газеты, як яна эвалюцыянуе мова беларуская афіцыйная ў умовах цяперашніх, таму раніцу у мяне пачынаецца старонка «Звязды». І калі часам у Літве блякуецца газета «Звязда», я ў адчаі амаль што магу упаліцца, таму што такая важная крыніца для аналізу, в тым ліку гендернай тэмы, яна часто недоступна. І там якраз недавно там есть думка психолога, психологини, она пишет психолог, себя называя по официальной белорусской мовой, и она шмат анализуя проблему, хворобу гендерно-флюидных детей. У газеты «Звезда» она анализует, то психологиня, эдукация, Менская, она БДУшная,
сама стажывалась у Нямецчыне шмат, вот потом вернулась у Менск, и она лечит хваробу. Вот, это просто вот, і зрозуміло, да, в такой ситуації можна цілком зрозуміти батьків, ну, які читають, може, зв'язку не читають, але тим не менш, там, ну, не ведь, інші подобні краніці, і вони, звісно, отримують такий відказ. Негативний, і ось в яких, ну, ми ведаємо, в яких умовах, я думаю, білоруси живуть, знаходяться, по многих темах можна пройстися, але ось гэтай теми вогуль, да, ми в умовах аўтарытарызму мы гендерныя тэмы падзабываем, таму вось гэта яшчэ каштоўнасць важнасць такога пазітыўна напісанага, навукова напісанага зіну вельмі важная, і кажу, і паўтараюсь уже трэці раз, это такая вельмі цікавая інструкцыя і цікавы рэцэпт для многіх, хто впершыню сутыкаецца з гендернай тэмай, і тут можна знайсці адказы, вельмі простыя адказы на складаныя рэчы. Больше я не хочу гублять час ваш. Я думаю, коли будет реакция, альбо прапановы, альбо комментарии, альбо можем пройтись по глясару, от глясар терминов. Коли вы бачите некоторые понятки. Ой, я вибачаюсь, як это зробити, як побачить мені. Гучить, ні, зараз нічого не зробиш. Тут альбо пальцем. Я вибачаюсь. Ну, я вельмі цешуся, што я тут якраз публіка зусім іншая, не чытацтва газеты «Звязда», а зусім іншая, пад уплывам, відаць, мы ў еўразвязі, уплыў нават і ўплыў польскай мовы станоўчых, зямотка калега казала, што ў польскай мове таксама шмат пытанняў, але мы гэта таксама ведаем, тым не менш, психологи, психологини нават у эпоху доминирования пису, они такого себе не дозволяли в официальной прессе, потому что все-таки, ну, есть, працует. Так. Зараз я возьму другі для вас. Так, штосьці я трошки. Па-першае, вельмі здорава, што ўвогуле ёсць такая праца. Напэўна, яна камусьці патрэбна. Але ў мяне ад пачатку ўзнікла пытанне актуальнасці, таму што, ну, відавочна, людзі розныя, ёсць розныя асобы ва ўсіх краінах, ну, неважна ў якіх, але магчыма, гэта больш можа быць актуальна для беларусаў, якія ўсё ж такі з'ехалі з Беларусі па большай частцы, чамусьці я так мяркую. Ну, можа, гэта памылкова, але нейкае даследаванне, магчыма, ну, было б цікава ўвогуле, нейкае, не знаю, пытанне, каб увогуле, наколькі гэта актуальна. Па-другое, на маю думку, вось калі мы бярэм тэму сексуальнасці, сексу і так далей, то ўсё ж такі, мне падаецца, больш актуальная ўвогуле галіна гэта сексасвета, анатомія, то бок самае базавае, з чым мы сутыкаемся ўвогуле ў жыцці кожны дзень, і ўвогуле нейкія стасункі. Ну, то бок гэта сапраўды было б, ну, на маю думку, актуальнее, таму што ўсё ж такі, як займацца сексам па-беларуску. Ну да, ёсць такое пытанне, ну правда, таму што мы як бы, ну, там, ну не ведаю, у гэтым, правда, ёсць нейкае пытанне, увогуле, як называюцца часціны, як бы інтымныя і так далей, і неінтымныя. У гэтага увогуле ніхто не ведае, і як бы, ну, ёсць уже там словы, папулярызуюць таксама, там, хто як умее, хто як можа, але было б цікава, калі б гэта ўжо неяк зафіксавалі, людзі, якія гэта могуць зрабіць, гэта падаследавалі. Напрыклад, я ведаю вельмі добрую псіхалагіню беларускую, якая зараз у эміграцыі жыве ў Гданьску. Можа быць, вы чулі, ёсць такая Зоя Прышывалка. Ведаеце?
Вось і карацей яна вельмі простымі словамі умее растлумачыць вось як бы такія звычайныя рэчы. Яна ну таму што яе вельмі добрая адукацыя, яна ведае гэта ўсё як называецца па-сапраўднаму, не так як мы там звыкліся. І ўвогуле яна актуалізуе вось троху табуіраваную тэму, ну таму што у нас ўсё адно яшчэ не вельмі прынята казаць да, пра нейкія інтымныя, нават паміж сабой у стасунках людзі часта там саромеюцца, а гэта вельмі важна як бы абмяркоўваць і так далей. І таму на маю думку было б цудоўна, вось ізноў жа я проста падпісана на гэтую псіхалагіню, і я ведаю, што яна нават недавно прызналася, што яна б хацела ўсе яе веды перакласці на беларускую мову, але мы ўсе разумеем, што ўсе навучанні вельмі класныя, яны звычайна па-расейску, ну ці там на іншых мовах, ну няма гэтых навучанняў па-беларуску, і каб вельмі добра зрабіць такі, ну як гэта называецца, ну тыпу даведку ці нейкія такія вось штосьці для людзей, каб папулярызаваць, у цябе павінен быць вельмі добры ўзровень беларускай, а калі ты ўсё ж такі ўвесь час працуеш па-расейску, ну самой гэта зрабіць складана. І то бок я разумею, што хутчэй за ўсё ёй бы было б супер неяк сканекціцца з людзьмі, якія вельмі добра ў беларускай мове і якія могуць вось дапамагчы ў гэтай справе. То бок цудоўна ўвогуле, што гэта ёсць. Адзінае, што прабачце, можа я праслухала, гэта амерыканская канадыйская, так, то бок ізноў жа гэта трошачку з-за межы, гэта тэма, якая актуальна больш усё ж такі там. Ну, ізноў жа гэта актуальна паўсюль, але мне падаецца ўсё ж такі больш, ну, трошачкі вось. І калі ёсць запыт у беларусаў, у беларускай аўдыторыі увогуле больш ведаць пра стасункі, таму што ізноў жа я проста па аднаму чалавеку, але так па назіраннях, што ўсё ж такі беларусам, беларускамоўным, яны ўсё роўна на яе падпісаны, бо яны вельмі ну такі класны спецыяліст, і яны б хацелі спажываць яе прадукт як бы па-беларуску. І я проста да таго, што ну вельмі важна яшчэ ну не проста перакладаць, а яшчэ ну нейкую актуальнасць. То бок, вось, можа быць, я прыдзіраюся. Не, карацей, супер. Проста вось мне падаецца, што гэта нейкія агульныя рэчы, а ёсць тыя рэчы, якія, ну, праўда, актуальныя трошачкі. Вось, прабачце, калі... Не, дзякую за каментар, за развагі. Я тут з вами і часткова і пагаджусь, але як я адразу сказал, гэта пераклад. І Сері Ван Андерсона, ну, на вялікі жаль, она не зможет зрабіць працу за беларусак і напісаць пра сексуальнасць па-беларуску. Гэта ідэя сапраўды, яна адразу акадэмічна, але простай мовай, таму яна карысная, я згодны для вузкага кола. Беларусак, але сапраўды ўжо працаваць там з тэрміналогіяй, там, не ведаю, сексуальнай па-беларуску, іншай, гэта ўжо выклікі для нас, для беларусаў, для спецыялістаў. Тут это не крытыка ўжо, правда, в бок канадыйскай даследніцы. Агульная рамка, як кажуць, мажліва, але гэта агульная рамка таксама дапамагае далей. Гэта все как бы мы... Нават той, хто пачне, альбо тая, ці ты, хто пачнуць ствараць пра тое, што вы марыце, альбо кажуце, гэта трэба ўсё адно абапірацца на нешта. Ну, в сэнсе, гэта псіхалагіня, альбо многія мы. Все адно. Гэта сапраўды трэба абапірацца на. І гэта будзе таксама адзін з тых рэсурсаў ужо, каб не ствараць ровар там, вот ужо будуць некаторыя прапановы тэрміналагічныя ў тым ліку. Але плюс гэта, ведаеце, гэта гендерная тэма, якую яна тлумачыць сваёй тэорыі сексуальных канфігурацыяў. Гэта не пра сексуальнасць толькі, просто тэрмін тэорія сексуальных канфігурацый, ён збівае з тропу, і как бы адразу вядзець нібыта... Але нет, гэта зусім не пра асновы сексуальнасці. Так. Але сапраўды ў беларускім кантэксце гэта трэба і больш будзе, мажліва, важна, цікава, актуальна, але гэта ўжо так, это выклік і праблема, і в тым ліку і для нас. Вот в Цэнтры гендерных даследаванняў ёсць у ЕГУ, чым ён займаецца. І вот это ваш каментар якраз у гэтую, я з вами згодны, але тут пытанне ўвогуле, чым ЕГУ займаецца. Ну, в сэнсе, он займаецца гендерным даследаваннем, але не па-беларуску, і таму гэта ўжо
ну, яго не вырашыць гэтай праблемы, тут трэба шукаць іншы цэнтры, іншыя не ведаю. Тым больш, як вы самі сказалі, цяпер беларусаў столькі шмат у выгнанні, у міграцыі, які... Так, менавіта. Менавіта. Там была спроба дарыць там лабараторыі, платформы, ці яшчэ там неяк прасторы назваць, але ну, застаецца тое, што было зацверджана, і гэта было зноў жа зацверджана там даўно. Таму гэты ваш каментар развагі вельмі важны і цікавы, але ну, я думаю, гэта ўсё не анулюе, ўсё перакладніцкую дзейнасць трэба весці ў гэтай сферы, бо, як мы бачым, пераклады нам все равно дапамагаюць. Вот мы уже сказали гэты момант, там раз мова замяняюцца, але тым в цэлым в іншых она можа нам дапамагчы. І я ўжо, повторюсь, не буду хваліцца, но вось сем'і альбо бацькі, якія да нас звяртаюцца, мы бачым, што гэта ім дапамагае, то бок людзі, я зусім не думал, што гэта скарыстаюцца менавіта там людзі з Беларусі, альбо там не ведаю, у Варшаве беларусы. Я думаю, гэта будет вот інтарэс для студэнцтва, для такой інтэлектуальнай прасторы, сапраўды, ну, про то, што вы сказали. Это мінарытарнае, такое элітнае досыць важна, але тым не менш мы бачым, што гэта дапамагае тлумачыць. Таму я пасля такіх зваротаў, пасля такіх лістоў я супакоіўся, што мы вот все ж таки это добрая справа, і гэта, я думаю, часткова таксама, я думаю, і ваш скепсіс крыху разбурыць. Прыклады, якія просто прыводжу сем'яў альбо бацькоў. Калі што, ці можна будзе звяртацца да вас вось з перакладам, зноў жа на беларускую, з расейскай той же самай? Нет, безумоўна, тут, ну, акрамя, я думаю, ёсць таксама многія, прынцыпе, ну, як і многія, ну, займаюцца гэтай тэмай, займались, былі спробы на... Гэта больш спецыфічная, тут спецыфічна анатомія і так далей, ну, такія рэчы. Сексуальны гендер, безумоўна, мы только рады будем і... Супер. Мы теперь как раз перекладаем. Я поделюсь вашим контактом. Так. Мы как раз теперь, ну, может, варто похвалиться, у межах гэтага якраз дамовились выдавецтвам Галімара і перекладаем Симона де Бувар, другі пол. І гэта там таксама, гэта выклік тэрміналагічны, тому что там лексика вся такая, что по-беларуску гэта не гучала, і мы теперь вот павінны, і мы коллектив, вот я перакладнік, але мы все у супрацы з шматлікімі беларускімі па свеце, у Канадзе, у США, у Новай Зеландыі, у Беларусі таксама калегі, якія ёсць інстытут беларускай мовы, сёння вы бачылі Ігора Капылова, які на відэо выступала, і яны таксама дзейнічаюць, і незважаючы на всю жуду рэчаіснасці, яны публікуюць такія кнігі, такія працы, і саме з імі таксама раімся, гэта не будзе выключна, там, не ведаю, такой там дыяспорны тарашкевіцкі элітны, таму не ведаю, нейкі проект. Нет, мы как раз хочам зрабіць гэта універсальна, про то, што сёння Жанна зноў гаварыла, гаспадарыня Жанна Некрашевич, што трэба масты будаваць паміж усімі гэтымі стандартамі. Мы не можам, мы, конечно, можам, мы маем права свой выбор эстэцкі перакладнікі рабіць, але мы, ну, в некаторых тэкстах, там, романаў, напрыклад, але пераклад такіх тэкстаў, як другі пол, альбо вот зін гэта, таксама мы шлі на кампраміс, хаця мы афармлялі вельмі часта гэта Тарашкевіц, але лексычна, тэрміналагічна мы не пазбегалі гета Тарашкевіцкага альбо гета Наркамаўскага, мы спецыяльна межы адкідавалі. Таму і тут якраз вось у гэтай сферы ўжо робіцца шмат чаго, я думаю, якраз другі пол, калі з'явіцца па-беларуску, ён... Так, все чакаюць. Дзякуй вялікі. Калі ласка, яшчэ пытанні? Не стрымлівайце сябе. Хай табуіраваная тэма вас не стрымлівае. Пакуль пытанні вы рыхтуеце, я хочу паказаць невялічкі еще, на што звярнуць увагу, как раз про аўтарак, такі кур'ёз моўны і перакладніцкі, я думаю, тут многія мы разы перакладаем з мовамі працуем, гуляемся з мовамі, так? І вось якраз ідэі, ну тут была яшчэ старонка, мне здаецца, я її тут не бачу, і аўтаркі гэтага, і аўтару гэтага зіну, яны... Мы пераклалі гэты дзін, карацей. Вось, біяграфія. І вы бачыце, выклікі был для нас таксама, калі тут можа бачна дрэнна, але вот Джулс Шил, напрыклад, калі вы перакладалі, калі выйшла ў 18 годзе, у Джулс Шилс была адна ідэнтычнасць. Ну, мы пераклалі з улікам 18-го году, і пакуль мы чакалі, там, вычытывалі, рэдагавалі, гэтак далей,
нам приходит послание с Канады, что вы не можете перекладать мужчинским там, в жаночым роде, бо она ранее використовувала жаночий род, авторка. Теперь она змінила ідентичність, она тільки мужчинський род. Ми змінили, ну, зрозуміло, ми реагуємо, я гендерно чулівий перекладник, я реагую. Потім пройшов ще місяць, знову почала мінятися ідентичність одной з авторок, і ми вже просто захвилювалися, тому що ми розуміли, що таким чином ЗІН не вийде ніколи, тому що ну, треба неяк, от, треба в 18-му році зреагувати, і все, ми поспіли, що називається. Вот. І там флюїда, ось так, але це вельми важний і каштовно, але коли це доходить до того, що треба видати, опублікувати, то це перешкода становиться. Я вибачаю за слово перешкода, ці можемо тут сказати, ну це те, що нас стримлює. А? Виклик, ось, да, пробачте, не перешкода, дякую, Ганна, це виклик. Так. Але ми реагували на зауваги, на коментарі авторки ЗІНу, і ми тому, ви коли бачите вище, Алекс Янтафій, Мек Джон Баркер, там так само і було першопочатково, або по-ангельську ми ведемо, це все, там не читається гендерна ідентичність вельми часто, правда, маскулінітиви, фемінітиви не так бачені, і тим не менш там присутнічало це, і ми раїлись, я вот таке прийняв рішення, я просто не писав, що я там ілюстратор, не було ні мужчинського, ні жіночого роду, а писально. Вот мой профессийный заняток, звязанный там на нас письменництвом, это я не письменник, потому что мы б не вышли бы, ну, або треба було створити нові слова. Схитрили, але і авторка ЗІНу вельми нас похвалила, що ви малуєте, добре, що є ресурс мови такий, ну, і во всіх мовах, в принципі, є писально гэта робити, але, тому що по-ангельську, або я підглядав по-каталонську, по-гішпанську, на інших мовах так само, вони поспіли, ну, своєчасово видать. І з викликом справились хутчэй, а ми в беларускай мове. Але гэта былі вельмі цікавыя кур'ёзныя выклікі, з якімі вот і гэта просто прыклад таго і працяг той тэмы, што як часта неуважліва перакладніцы цяпер все і Тарашкевіцкі, і Наркамаўскі працуюць, вельмі часта ігнаруюць вось гэту кампаненту ідэнтычнасці гендернай аўтарак і вырашаюць за іх, што альбо я ўжо не кажу пра калі не выкарыстоўваць фемінітывы, это зноў жа таксама важна. Для авторки, например, важно, что она там авторка-письменница, про нее пишут там белорусская письменник. Такое так само есть вариант. Только это одно. Але уже, коли еще пойти глубей, вот в гендерное вымярение, в гендерные компоненты этой нашей идентичности, то вот как раз выйсце есть цудоўны, в мове белорусской есть это выйсце. И чему не, правда, это может быть добрый выйсце, как пописать и показать и богатить разнастайность мовы, и тем самым не покрыўдзіць авторки. Это вот такой курьез, и это поплывало на 3 месяца, мы затрымлівались с офіцыйнай публікацыяй і размяшчэннем у доступ гэтага ЗІНу, тому што вось мы справілись хутка з перакладам, але вось гэтыя гендерныя выклікі вельмі важныя і цікавыя нас вось затрымлівалі. Але вот мы знайшлі перакладнікі выйсці, хто займаецца перакладам, я раю. Ну, это, я думаю, не наше открытие. У мове есть заўсёды ресурс, просто чамусьці гендерна чулівасці не хапае вельмі часта нашай перакладнікі. Некаторым я не абагульняю, я ведаю, што на шмат ёсць перакладніц, якія, да, вось там і калектыв, вот я бачу Ганну, паглядзеў на Ганну, і адразу калектыв «Прайдзі свету», і там, дзе все, што вы рабілі, там якраз вельмі гендерна, как вы корректно, гендерно чуліва, сенсібельна вы рэагавалі і гэта ўлічвалі кампаненту. Але праблема ёсць. Ты же не думаешь, з кім я там спіць, умоўна кажучи. Разумееце, так? То бок гэта таксама не вельмі карэктна, у сэнсе, ну ты ведае, ты вось чалавек ёсць, ён мужчына. Ну, як бы, і ты раскажаш пра асобу. Так. Дякую. Ну, я все. І так і не, але калі самі авторки пазначаюць, што гэта для нас важна, калі ласка, захавайце. Ёсць такая інструкцыя, нават калі кніга ёсць, они прысылаюць такую, цяпер гэта апошні 5-7 год, я бачу это ўсюль. Во всіх мовах, я мой французскі пераклад адразу пішу, толькі авторки, які памёрлі. Нема такой інструкцыі, там у Сімона де Бувара, Маргарит Юрсенар, мы перакладаем, нема такой, бо... Але сучасны авторки адразу праходзіць інструкцыя,
калі ласка, захавайце, калі мажліва, в мове, на якую вы перакладаеце, вось такі момант. І па пунктах. Выдавецтва Галімар, іншы Это калі выдавец. заяўляе чалавек, правильно? А калі не заяўляе, Калі не заяўляем, мы можем, так, я згодны з вами, тады не трэба, і мажліва, там, хаця уже просто уже пытанне моды і палітыкі стала, што мы уже боимся, ну, нас обвинувачивать у палітычнай некорректности, и мы, есть такое таксама, сапраўды, и уже пачинают нават там, где вось не ведаю, там моменты такие, что, як я вот люблю приклад приводить, ну, не зусім звязаны з гендер, але вот это міжсекцыйнасцю, калі, я думаю, многие будут смеяться, калі вот до чаго даводзіць гэтай прытрымліванне гэтай такой нейкай ідэалагізаванай палітычнай карэктнасці, у гістарычнай перспектыве мы ведаем, што са словам беларускім, да, габрэй, жыд, ну, таражкевіцы мы выкарыстоўваем нармальна, ну, у нарка афіцыйны правапіс не любіць гэтага пад уплывам расійскай мовы, так, там яўрэй, там габрэй. І моя бабуля, калі навучылась настаўніцу беларускай мовы да вайны, она рассказывала такія сітуацыі, вельмі кур'ёзныя анекдоты, думаю, вы все полюбіце, як французскі пісьменнік Андрэй Жыд, ён стал Андрэй яўрэй. Она говорит, и там у них на курсах в Витебске Андрей Яур, так. И она говорит, а что? Я говорю, ну это же Андрей Жид, как это можно? А такой был, так боялись, что вот их там заобвинувачивают, не ведаем чым, и ну, там, ну мы ведаем чым. И это вот, и это про это так само про них не рассказывал, ну вот моя история моей бабули Витебской, какая вот ходила, вот, как это просто, ну, перенести, или переставить, ну, перевести до сучасности и в гендерном мирении, как не, до таких ситуаций не доходить и не доводить. Але такія сітуацыі ўжо паўстаюць таксама. І таму тут знаходзіць трэба выйсці, сапраўды, рэагаваць, і калі ёсць інструкцыя, прытрымлівацца, і калі не, то... Дзякую вялікі, калі ласка, ці будуць яшчэ пытанні? Яшчэ? А просто интересно, где можно найти эту книгу, так как она в электронном варианте? А так, PDF-ка размещена, когда вы просто набираете картографию твоей сексуальности, она просто вам выдает. Вот. Google выдает. Google, он выдает одразу, либо там вот, мы потом можем поделиться, не ведаю, как мы можем поделиться про канал Прадмова, альбо вы можете написать на мне. Ну, але она вот картография, когда вы запомните, занотуйте, альбо... И она... И она доступна, и вы сможете почитать, погуляться, и вот пройти это а-ля тест, и потом вот можливо написать, мы можем зустріцца і паговорить, не цікаво будет. Альбо некі прапановы, каментары, таксама тэрміналагічныя, потому что я ведаю, тут я бачу шмат калегаў, перакладніцу, які змогуць дапамагчы. І мы не заўсёды звярталіся ў той момант, мы да іншых звярталіся, але вот я бачу прысутных перакладнікаў, перакладніцу. Калі ласка, яшчэ пытанне. Хочу вернуцца трошки да тэмы фемінітыву, насамрэч. Ну і пра тое, што вы казалі пра ваше даследаванне звязды. Вось, мне цікава была, калі вы тады рабілі, ну, як бы у вас быў такі дыялог з спадаром Ігорам, так? Ці ёсць некая розніца паміж той паваеннай эміграцыяй і той мовай, якую яны выкарыстоўвалі, і тыя фемінітывы, якія зараз існуюць у той дыяспоры, так? І фемінітывамі, якія зараз унутры Беларусі. І яшчэ дадатак да гэтага, вось вы сказалі пра гэта даследаванне, што вы чытаеце звязду, ці ўвогуле выкарыстоўваецца там штосьці, ну не канкрэтна ў звездзе, а ўнутры ў Беларусі, ці ўжываеце на гэта фемінітывы, ці прызнаюць, ці не баяцца? Так, дзякую за пытанне. Ну, можа, з канца тады пачну. Звязда якраз паказвае цікава, як паступова звужаецца кола фемінітываў. І прыклад, я люблю заўсёды такое слово візітоўку газета «Звезда», слова якога баіцца газета «Звезда» апошнія дзесяцігоддзі некалькі, это слово намесніца. Мы бачым «Звезда» в бэсэсэравскі перыяд, аналіз робім параўнанне, она просто смела намесніцу, намесніца. А вот просто апошні 20 год, і гэта все, это просто намеснік, и все, там жанчына, и намеснік. И ты калі пишешь, до 20-го года я контактовал, писал листы, как это называется, это не корректор, редактор, как это называется в «Звезде», это был стиль-редактор, дякую. Стиль-редактор там был, и теперь есть стиль-редактор, але теперь я с ними не контактую, до 20-го года. Так, вот. И они отказывали, что, ну, так, мы ведаем, что... Але это была у бэсэсэрскі перыяд, это официальный отказ стиль-редактора газеты «Звезды» 2018 год, была грубая помылка, наместница, и вот так вот, хотя словники дают наместница, в тлумачальном слове дают наместница, жаночий род, наместник, без всякой там образливости, изневажливости, там, ироничности, ну, там, насмешливости. И вот такой официальный отказ, и все, потом они больше не реаговали, я потом пробовал протягнуть диалог.
ну, листоўна, і не адказала, альбо ж не зрэагавала. Так, не можа, так. І таму вось і все мінімізуе, што, в прынцыпе, і наша ніва, ну, наша ніва перайшла пасля таго, як наша ніва перайшла на афіцыйны правапіс, она таксама колькасць фемінітываў адразу скарацілася, а ў звязі яшчэ горшая сітуацыя. Але ж выкарыстоўваюць там, напрыклад, настаўніцы, зразумела, такі класічны базавыя ёсць, але вось астатні, і ў іх ёсць спасылка, яны дасюль спасылаюцца на спадара Цікоцкага, да, стилистика БССРовская, где он взял просто с российской стилистики, с российской мовы и просто переклал на белорусскую, и вот подал там, что мужчинский род генеричный род, и это выкарыстоўваецца, а фемінітывы это уласцівасць размоўнага стилю, и все. То бок это было вырашана то. И тому звезда автоматично минимизует, или вот слово настав, вот поглядите, наместник, калі вы назовете наместница в звезде, вы меня вельмі здзівіце. И калі вернуться до першай часткі вашего пытання, там якраз безумоўна, ёсць, калі ты аналізуеш мову дыяспоры на прадмет фемінітыву, я адразу здзіўляюсь, прыемна, но я дазволю себе сказаць слово прыемна, тому што там шмат такіх слоў, якія не перавезлі, якія існавалі ў даваенны перыяд, якія не перавезлі, якія зніклі, нават больш нідзе не выкарыстоўваюцца ў Беларусі афіцыйнай пасля другой сусветнай вайны, і яны актыўна выкарыстоўваюцца да сённяшняга дня ў дыяспоре беларускай. Тут слова, сімвалічнае слова, гэта выдаўчыня. Они заўсёды выдаўчыня, то бок актыўна, і у нас яго просто няма, і мы бачым, што украінская мова таксама цяпер выдаўчыня вернулась, у них таксама была, это не значит, што они там падгледзелі ў беларускай, нет, у беларусаў у дыяспоры ў Лондоне нет, але гэта натуральна просто тэндэнцыі паралельна ішлі, і вось такое слово, якое... Так, польская таксама, але таксама было, і альбо там таксама слово там чэмпіянеса, вот слово еще важное, чэмпіянеса, якое існавала ў БССР, спартовая лекцыя, 20-е гады, 30-е гады чэмпіянеса. Потым яны пазбавілі, сказалі, што чэмпіёнка все ж таки павінна быць. Але чэмпіянеса фіксуецца ў газетах, калі спартовыя навіны пісаліся, то так был вельмі такі кур'ёзны момант, і яно потым знікла в БССР, але яно пераехала ў дыяспору. Дзякуй вялікі. На жаль, наш час ужо выйшаў. Дзякуй Уладзіславу Гарбацкаму за прэзентацыю «Зіна. Картаграфія твоей сексуальнасці». Ну і у нас невялікая тэхнічная паўза, пасля якой мы вернемся з прэзентацыяй кнігі «Без айчыны» Уладзіміра Някляева.
за кульмінацыі нашага апошняга дня фестывалю у горадзе Познань. І зараз у вас будзе магчымасць адчуць, як яно без айчыны, але затое у вельмі прыгожым мастацкім афармленні. Цудоўны беларускі паэт, не побоюся сказаць амаль, што народны паэт Беларусі Владимир Никляев, і цудоўны перформанс ад Анастасіі Канапальскай і цудоўнае музычнае суправаджэнне чакаюць вас на наступную гадзіну з добрымі вас пачуццямі і перажываннямі. любовь, и надея, и вера проминают колес не мне. Зною пасы, нібито на звера, час поставив яе на мяне. Пастка лязгнула усімі замками, жорсткой силой железа ўсяго, як я жылы не рву, я ў капкане. Мне не вырваться с болю моего. Я отгрыз перабитую лапу, але боль не отгрыз. И он зловил меня там, где от болю я плакал. Там зловил, где от болю я выл. Не знаходил споведни недея, и порвал, коли жилы напруг ланцуги и любви, и надеи. Ты застався айчиной ланцуг. Я отрывал з ім усе мои боли, гэтак звыкся, так сжился я з ім, быццам быў ён не знаком мне воли, а святым оберегом моим. До крыві націраючы шыю, ён цягнуўся за мною праз лёс, і я чуў толькі тое, што выю, і туманіўся зрок мой ад слёз. Где б не бег я, звенел у тумане амулет мой ланцуг оберег, от себе не участешь, ты у капкане лапал пасы. Куды б ты не бег, где б не был ты, крывёю ты дома на землі, пред якою долгу, и химерою
хімери айчыны, фантомы пульсавалі ў маім ланцугу, як я верыў, фантомам, хімерам, хоць крычалі ўсе болі «Не вер!» Звер тады называецца зверам, калі ён не прыручаны звер, калі ён не служыў, не належыў нікому за грошы ці так. І ў трызненнях, у снах і відзежах я ўгрызаўся айчыне ў гарынак. У пасцелі занучы гудзелі, у дзіцячай калысцы маёй мы ў абдымку смяротна хрыпелі, у абдымку сцякалі крывёй і кідаліся ўсе яе суддзі, каты ўсе на мяне аднаго, а яна раздзірала мне грудзі, прыпадала да сэрца майго. Мы сябе ўжо жахаліся самі, двух звяроў з адным сэрцам на двух. Але сны заставаліся с нами, ланцугом заставаўся ланцуг. І наважаны ім на ўспаміны, на калыскі, магілы, руіны, на фантомы, хімеры любві. Ланцуговы сабака айчыны, я лізаў яе рукі ў крыві. Мяне ў Бога вымаліла маці, і казала маці немаўляці, не цябе, сынок, я нарадзіла, а таго, што ў Бога папрасіла. І я думаў, калі так, тады папрасі ты, маці, праз гады Бога, што веселе я з'явіўся, каб яшчэ ў змяі я нарадзіўся. Папрасі, каб я з'явіўся змеем, што ў змяіным свеце жыць умее. Апошні паэт. Ён нарадзіўся на белы свет пад канец стагоддзя і тысячагоддзя, і ягоны хросны выкінуў партбілет у навакольнае асяроддзе. На хрэсьбіны пасцялілі белы абрус, а пасярэдзіне чырвоная стужка, ён закрычаў «Жыве, Беларусь!» Калі маці яго, накарміўшы, загушкала. Быў яго начытанкай, масейся днёў плюс смс-кі і абрэвіятуры, і не ў школу пайшоў ён у 7 гадоў, а на свой першы мітынг супраць дыктатуры. Ні школа, ні вуліца яго не разбэсцілі. Ён у сэрцы спяліў да Зянона павагу, і ў 17 гадоў ён 7 сутак адбыў на Акрэсціна, а ў 18 быў выпраўлены на гран у Прагу. Не паспеў ён стаць ні п'янтосам, ні валацугам, ні сексотам, як бацька, ні бамжом, як старэйшы брат, і калі прагрымеў ягоны цягнік над Бугам, ён нават не азірнуўся назад. Яму плакалі ўслед берасцейскія вербы, белая вежа неба глядзела ўслед, а ён смяяўся ў будучыню, дзе ніхто не ведаў, што ён апошні беларускі паэт. Яшчэ нічога не было, а ўсё ўжо сталася. Дрыготка, як па вадзе азяблая лодка, завеславала, паплыло. Такое ў лодцы той са мной, што невыносна, немагчыма. Адна айчына за плячыма і анікога за спіной. На рабіне золак стыне. Верабейка, як жывеш? Што ты робіш на чужыне, як рабіны? Што ты робіш на рабіне, як рабіны? Нідзе ўбеж,
Верабейку на мякине, чик-чирик не проведешь, что ты робишь на чужине, як живеш і серце рвеш, як нема на ёй нічого, до чого душой привик. Верабейка, птушка Бога, скок ты скок, чирик, чирик. Рымцелі верш, прысвечаны Алесе Галяцкай. Калі слухаць і слухаць, як выюць за кратамі ветер со снегом, як у форце звенить и звенить ледянелое шкло, можна успомнить врагов с хазарами и печенегов. Шмат чаго, что минуло, нібы не было. Можна успомнить Афины и Рим и подумать про римлянок, про гетер, не хапая за кратами римских гетер. Але успомнился мне воў у лесе зимовым под рымцелями, як унюхаўшы пах чалавечы, аж шчэрыўся сверху. Не таму, што голодны, я бачу па бруху наеты, ён да логлішча ішоў і не быў я ў патрэбу яму, але пах, які вычуў ён, быў не звярынага свету. Воўк учую турму. Можно вспомнить, коли зазвенит капежами отлига, и за кратами тенькне вяснова на ранец и птах, як ощерился свет на Христа и на Мартина Лютера Кинга, на любого и кожного, хто человечный пах. Можно вспомнить, але у ваўчыных вачах не про тое. Скрозь пропахла земля потом, спермой, мочою, кровёю от Афинов и Рима и до Колымы. Да никто и ничто в этом свете не пахнет турмою. Только мы. Давайте у концы складем еще, люди добрые. По узе по шкле, что раптом почернело, ночный паук. На кожный рыб напруживается тело, на кожный груб, и замирая камеру здранцвенни на ускрыкня мы. Тут неколи стреляли в сутареннях, таких, як мы. На теле нашем до хребта прокусы, у жилах кропли стомленной крови, апошние на свете белорусы помрут с молитвой: Беларусь, живи! Але молитва мертвых не уратуе, не верни их з нябытавых дорог. Бо дзе іх то молитву учуе тую, калі паўсюль не беларускі Бог. На лязе верш прысвечаны Андрею Скурко. Розны лёс у лазы ў сухадоллі і каля вады. З глыбіні каранёў набіраюцца сілы галіны. Зноў наш лёс на лязе, зноў крывавыя стелем сляды па разрэзаным краі, па рассечаным целе айчыны. Зноў у сініх нябёсах чырвонага дыму клубы, зноў над бездадню мы, зноў над прорваю шлях абрываецца, налятая віхура, выварочвае ветер дубы. А рачная лоза гнецца долу, але не ламаецца.
А не ветер яе, ни вихура не возьме на злом, нахиляется долю яна, як бы у молитве монашка, легко гнется лоза, ды галины отсекши лязом. Ці коренні лязом перерезать, так само не тяжко. Ліне лоза дорогі, і плыве разом з ёй у тиши до облаков, до неба, до Бога у дзіцячым даверы, што не ўзлюбіць ён тых, хто з лозы выплятае каши, і не дасть ім ляза, ни ножа им не даст, ни сякеры. Сонет. Живешь скрозь боли, роспач і знемоги, каб прочитать урэшце ў кнізе вет, убогі свет, калі народ убогі, калі убогі свет. І не змяніць закон спрадвечна строгі, як не змяніць рух зорак і планет, і хоць на небе абівай парогі, такі ж закон і той жа запавет. І калі ўжо нідзе нема збавення, калі як смецце свет цябе грабе, са свету выйдзі і ўвайдзі ў сябе, як у адзіны дом твой на зямлі, і пасялі ў ім гонар і сумленне, якія, як бяздомныя, жылі. Закон Лявону Баршевскому. Один для всіх закон быцця, яго не скрэсніць і не сцерці. Нема ні смерці без жыцця, і ні жыцця няма без смерці. І для людзей, і для звяроў няпісаны закон прыроды. Без ворагаў няма сяброў, і без турмы няма свабоды. На тым стаіць зямная цверть, а Бог з нябёсаў пазірае, як воля турмы разбурае, жыццё перамагае смерць. Гэта вершы з кнігі, якая сёння прэзентуецца ў Познані, без айчыны. И зараз я вам прочитаю основный твор этой книги, поэму, которая называется «Коляды». Первый верш я прочитал, он назывался «Айчином», и он как бы контрапункт до этой поэмы. Ну, контрапункт, ну, ведаете, что такое? У музыцы это расстояние такое, слабой, ноты супраць моцнай. Дарэчы, Бах вельмі любіў карыстацца гэтым прыёмам, адсюль у ягонай музыцы такая вот напружанасць, энергія, ўзнёсласць. Паэма, як бы, ну, ён напісаны як бы ў процівагу гэтай паэме. Яна не надта вялікая, але не надта маленькая, так что так на полгодинки. Я вот попрошу вашей уваги, как просто бачить, как развивается сюжет и что за чим йде. Как зрозуміти сенс этой поэмы, яка для меня у шерогу моих поэм займає, може тому, що недавно написано таке особливе місце, може тому, що всі ми зараз з вами знаходимося у ситуації без айчини. У ночь колядную я не приспал вачэй. Коляды молодик ковали все тоншей. Ночь знемагала,
і займаўся золак на змену ёй, каб патушыць хутчэй нястерпнае святло каляных зорак. Нястерпнае святло каляных зорак на шкле ваконным макаве цвело, а за вакном, адкуль святло плыло, да шыбін прыпадаў марозны морак, і ледзяныя губы грэў аб шкло. Ён ледзяныя губы грэў аб шкло і дыхаў так, што выстывала хата, і так глядзеў, нібы калядаў свята з бядой, з жалобнай вескаю прыйшло. У мораку ў вачах стаяла страта. У мораку ў вачах стаяла страта. Ён мёрзлай парай хукаў у кулак, малюючы на шыбе белы мак, як таямнічы, як магічны знак. І мне усміхаўся морак вінавата, бо я той знак не разумеў ніяк. Так, я той знак не разумеў ніяк, таму чакаў падказу ці парады варажбіту каляднаму не рады, бо нават пернік матавы не ў смак, калі варожыць морак на каляды. Калі варожыць морак на каляды, са стратою прарочаю ў вачах, у хаце страх, клубіцца па кутах і шчэрацца з кутоў звяры і гады, і ў іх вачах таксама страты страх. Ва ўсіх клубіцца страты страх. Мы з ім глядзім адзін аднаму ў вочы і прагнучы спасцігнуць знак прарочы, я ўсёй крывёй адчуў паганскі пах спрадвечнай варажбы каляднай ночы. Спрадвечнай варажбою на каляды мне сняцца сны дзіцячыя пары, калі ўсю ноч з ярылавай гары каціліся па снезе зарапады, слядамі, што пакінулі звяры, шляхамі, што праклалі нам звяры, пракраліся мы следам за звярамі ў свет, дзе зажылі, як ліхвяры, звяроўна забіваўшы, і ў гары дым ад кастроў і зорны дым над нами. Дым ад кастроў і зорны дым над нами зліваюцца ў адной у тым адным, нас, летуценных, нас, сатканых с нами, не аддзяліць ад тых, хто ёсць мы самі, і не адрозніць, як ад дыма дым. Нас не адрозніць, як ад дыму дым, жанчын, мужчын, старога з маладым, калі сарваць апраткі, здерці маскі, скрэпсці з твараў скамянелы грым. Ды гэткі жах не для каляднай казкі. Мы апранемся для каляднай казкі, у скуры з поўсцю, пер'ям і луской, і з'явімся на свеце з Божай ласкі, вярнуўшыся да ісціны сваёй, хто воўкам, хто лісою, хто змяёй. Хто воўкам, хто лісою, хто змяёй, абернемся, наладзім баль звярыны, паляжам на кілімы, на пярыны, і тых, хто над, і тых, хто пад зямлёй, не абменём, далучым да сябрыны. Не абменём, далучым да сябрыны жукоў смярдзючых, гнойных чаргакоў, каб грызлі косці і смакталі кроў салодкай чалавечай свежаніны, пасмакавалі на гульбе звяроў. Пачаставаў ад пуза баль звяроў. Усё, што бегла, плавала, лятала, мы жерлі, і было нам мала, і чвякаў, як 1 мільярд радоў, і мерцвякоў зямля не накрывала, і мерцвякоў зямля не накрывала з 8 мільярдаў тых, хто нам у рот глядзеў з галечы, з немачы, з нягод, каго жыццё аберуч лет трымала, нібы апухлы з голаду жывот. Нібы апухлы з голаду жывот, зямля круглее зорак пасярод, у дыме крэматорыяў, і горкі плыве той дым з Дахаву в Амерсфорд, і захінае неба засцесь
зоркий. И он, захиная небо, застит зоркий над мором рыб, над пашою быков, где солнце згасло, як выбитые корки, засеивают космічные погорки, где темрать свету с 4 боков. У темры свету с 4 боков, вируя смерть, знищається любов, а свет глядіть у темру летутенна. Яна, якой бы темной ни была, до першего променчика святла колядной зорки. Вечное несменно. У змінах часу вічний незмінно, пуття, коляди, повний цудов дом, ялинка, натярушене сено, накрытое белютким обрусом, с заладками, мядовым обаранком, с толченым маком. Боже, что за цуд, як снег рипить, який морозный гуд над храмом, скуль вертается світанком поставсяножный посполитый люд, а вздовж небесных и земных дорог летять анёлы. Народился Бог. Летять анёлы, народился Бог, людей, зайцов, ваўкоў, лисиц, вавёрак, и спел звоноў луная серед зорок, что на зайчыны падают по горок и котятся з яго ў ваўчыны лог. С колядами протек праз вокны морок и лег на столь, на стены цьмяна лег. Ён лег на столь, на стены цьмяна лег, праз вокны тёк и плыў цераз парог. Ён быў як дым, а голос быў каменный. И дымом тым, ці голосом глухим узняўся дах, рассунуліся стены да небасхілу з зоркамі на ім. На небасхіле з зоркамі на ім людскія тені крочылі. Хто ў чым? У жоўтых скурах, чорных скурах белых, мільёнамі па сцежках зледзянелых яны брылі, паўзлі з апошніх сіл і падалі за край, за небасхіл, за тенем тень, за край, за небасхіл, плылі між здзір касмічных і свяціл, і кожны з іх маліўся, плакаў, енчыў. Рой чалавечий, ува ўсёй пустэчы сусвету ён адзін, і больш такога Бог не ствараў, бо ён памылка Бога, якой не дараваў сабе Господь, бо правіць чалавекам стала плоть, часовае змясцілішча для духа, казаў мне дым, якога я не слухаў, бо стуль, дзе небасхіл, где край земли, где люди у цемру, у нябыт плыли, насустрач им летел з нябёсаў зорных рой не людей. У белых, желтых, черных, блескучых скурах эллипсы, шары катились з небесные горы и клались на крэўскія загоны, трохкутники, квадраты, пентагоны, дельтоиды. Кубоў прызнаў рой кружыўся над Ярылавай гарой, над крэвам і над светом, над усім. Люблю бываць у крэве, мовіў дым. Не раз у ім бываў я маладым, у тым шчаслівым часе, калі тут жылі багі паганскія. На скрут пайшоў той час.
Давно нема сварога, для леса, кона, лады, перуна, сышла у нябыть сівая даўніна, няма на свете Бога, апроч Бога адзінага, святога, ад якога жыццё і смерць, наканаваны лёс. Шары, якія кінуў ён з нябёс, квадраты і кубы з міжзорнай прорвы, што гэта? Змена сутнасці і формы жыцця, цывілізацыя фігур геаметрычных, без ніякіх бздур, без вашай пыхі, гонару, апломбаў, шары, авалы, гексаконы, ромбы з далёкіх светаў, з нежывых планет, дзе створаны быў штучны інтэлект, які знішчыў там усё людское, простое, што адпрэчыўшы святое, што даў ім Бог, жадалі людзі самі богамі стаць. А для чаго богамі? Каб багацець, каб жыць тлусцей і лацвей, і вынайшлі такое, што мацней за дух і плоть, што толькі чысты розум. І думалі, што будзе ён служыць, карміць, паіць, а думаліся позна. Мацнейшы не слуга. Тым больш, што жыць яму не трэба есці, піць, не трэба ні хаты, ні зямлі, а толькі неба, дзе толькі зоркі, і дзе ён як Бог. Чаму ж людзей ад згубы не збярог сапраўдны Бог? Не ўбачыў ён падвох? Грэх самагубства? Што без волі Бога бывае ў Божым свеце? А нічога не можа быць. Нагледзеўся Господь, як людзі ішлі вякамі плоть на плоці, дух на дух, як кроў лілі ракой, і як двурушнічалі, як адной рукой давалі, а другою забіралі, як дараваць ім Бога закліналі і грэбвалі ягоным: полюби, чужое не возьми, і не забі, і не змані. Скрозь і заўсёды кралі, манілі, забівалі. Бачыць Бог, што ён трываў столькі, колькі мог, пакуль нарэшце ўцяміў, што памылка, што свет людскі падобны да абмылка, які лепш выкінуць, чым паміж рук лавіць. Тады ён і падумаў: як не быць? Я іх стварыў, і што рабіць мне з імі? І сяк, і так ён з карою мудрыў, і увёў іх у спакусу стаць такімі магутнымі, як той, хто іх стварыў. І гэтая спакуса іх згубіла. Хіба і нас рашыў ён спакусіць? Не можа быць, у скроні думка біла. Господь не можа гэтак след змяніць, каб замест нас квадраты ды авалы, дельтоіды, ён Бога не мяняла. І ў цішы, што бывае, пратнавала, і пачуўся смех. У кожнага з людзей квадрат плячэй або авал грудзей у нечым падабенства застаецца. Я ўпершыню пачуў, як змрок смяецца. Пачуўшы ўпершыню, як змрок смяецца, я смех сусвету ўчуў. Нізе нам не падзецца ад жартаў цемры, спраўдзяцца яны для роднай і нероднай стараны. І ўсё ж у час, калі нас Бог пакіне, лепш дома быць. Хоць дом, як на чужыне, ключы ад твайго дома не ў цябе, і ў ім хто хоча скача, посуд б'е і рве ў шматкі сямейныя альбомы.
земле, дом твой, вся родня в окне, вунь брат, сестра. І я спитав, як дома, чому Господь у нашій стороні почав свій страшний суд? Чому ж і ні? У вас не забивають, не крадуть, не порушають заповіді Бога, тьоку вам не отрут, написцем ртуть, тям реш і голод. Нават найсвятого айчини не шанують, на показ повага і любов, ви діти зради. Такого не стривать було. Неправда? Айчина Маті Божия для нас, ускрикнув я, чувши, як болять у горле слови. Маті? Может, мать? Пытался морок з'єдливо і тек за магеру по горах, у той бок, где за погорком волчая лакшина, где на краешку темры жанчина стояла с белым маком в руках, а каля ног є клубился прах сварога кона, перуна ярили. Вось лёс ваш, змрок сказав, одни могилы, нават боги померли, прах ды пыл. Яны у вас креснуть, як? Не у вас красают забытые, кого не поминают, а вы святых не помните могил. Да поможите, жить не маю сил, сказала родным голосом женщина за брысами знакомыми. Одна я засталась у свете. Кто яна? Я успоминал. Змрок нагадав. Айчина, не познаешь? Ёсць кроў зямлі ў матуль. І па крыві ёсць полькі, італьянкі, францужанкі, японкі ды гішпанкі. А гэта і не ведае адкуль. І хто яна? Забыты калыханкі, забыты словы мовы векавой, той крэўнай спеўнай мовы, на якой яна пяяла калыханкі дзецям і на якой вучыла іх спяваць. Я замінаю ўсім на гэтым свеце. На свете тым не буду замінаць, прамовіла Айчына. І як ветер от замка голос был, как знать, как знать, как знать, здесь Русь стоит и будет Русь стоять равно на этом свете и на том, где мы, там Русь, и хоть потом. Знайомий голос. І он кричав, як птах, по сутареннях замка по ночах. Князь Курбский, привід князя, что з Москвы утек на порятунок головы от русского цара. Сойшла царов пора, ды все одно он за своего цара, хай на вас за жахливого Ивана. Прими меня, Ярилова гора, у плен чала Айчина. Як з туману, як з лесу, калі цемра укрые лес, паўсталі на гары Ярыла, кон вялез, паганскія багі, усёй гурбою, і ў кожнага ў руках быў белы мак, і белым стало неба над гарою, і успомніў я, што гэта даўні знак нябыту, цемры, вечнага спакою. Вы чулі? Я не цямлю ўжо сама. Ці ёсць я тут, ці тут мяне няма? Тутэйшая, што гэта за імя, ці гэта назва, ці моя мянушка, ці гаспадыня я, ці ў нечым доме служка, пыталася Айчына. І багі укленчвалі прад ёю, як снягі, былі яны ўсе белыя, сівыя, а прывід князя крыкнуў: «Здесь Россия!
здесь был и будет русский дом. Огнем по сердцу полоснуло, горький ком у горля встал, той самый, что по страте, по смерти мати, тут, у родной хате, где ни подмурку звешних валунов, ни стен, ни даху, где спокон веков усё, на чым стаіць жыццё, любоў, где ўсё цяпло жыцця, яе праменні, где ад стварэння свету з даўніны яна, надзеі нашыя памкненні, яе праменні наших стен пярвенні і нашага падмурку валуны. Ты помнишь, як катились яны во ўсе бакі за сонца і за поўдню, Ярылава гора спытала. Помнишь, ты слёзы першыя, свой першы смех, як высах першы дождж, растаяў першы снег, як ты простыя дождж і снег прабег, як сказаў, не стане мамы, таты, але не я ў тым буду вінаваты, паляжа не на мне смяротны грэх. Так, помню. Что ж, тады ты хораша тады сказаў, і грэх цяперашняй бяды не на табе. Яго табе дарую, як сам сабе яго даруеш ты, ці не даруеш ты сабе самому. Пустое, змрок сказаў, апалыя лісты, пажоўклыя сямейныя альбомы. Пажоўклыя сямейныя альбомы гартаю я. Тут чалавечы рой, забойцы з Мюнхена, бандыты з Аклахомы, гандляр з Гонконга, з Лондона герой войны другой сусветнай, не апошняй, з России злодеі і куртызанки з Польши, распустники з Голландии і Ганы, з Нью-Йорка і Стамбула наркоманы, пьянтосы з Вены, махляры з Афін, стваральники самозабойчай зброі, натхняльники сусветнага развою. І кожны чисті батька, нечий сын и нечая дочка, чиясти мать. А гэта я. Мне 2 гады. Я ў хаце, привязанный за ножку под столом веровкой. Я один, пустой весь дом от раницы, бо мать у поле жне, и батька у поле только на войне. Боронить лес наш, птушек и зверов моих, что под столом со мной богов. Велес, я рыла тут, и вырезан из древа с полмесяцем и зорком, с полмесяцем и зоркой, гербом крева, верховный бог моего сусвету кон. Сусвет мой под столом, и он тут здавен с поры, коли был вырванный святлом с тем речия. Теперь за тым столом, что до святла стоит одним углом, другим концом ховается у тем речу, сумовлюся с собой я и перешу себе самому. Больше нема кому. Хіба что Богу. Я кажу ему, что коли б стал я Богом сам, тады я б знішчыў свет, бо гэта свет бяды, и Богом ён быў створаны дарма. А Бог мне кажа, что его нема, и что стварыць нічога ён не мог, тому не мог и знішчыць, а нічога. Его нема, и ўсё адно ён Бог. Нема на свете Бога. А
прочь Бога. Нема на свете Бога апроч Бога, ані свайго няма, ані чужого, ніякага. І все одно Ён Бог. А значить, усё тое, што Ён дзеє справядліва. Лихадеи мы на землі, і заслужили мы, каб Ён пазбыўся нашае гурмы. Не тое, што ствараў Ён чалавек. І як пачаў Ён чалавечы век, так можа скончыць. Выпадковы госць у Божым свеце кожны, хто ў ім ёсць, з кім Господы гасцінным можа быць і выйсці госця можа папрасіць. Бо нічога, Ён гасцям невінны. І не маліў бы я, і не маліў бы са сваёй віной я ні пра што яго, каб не жанчына, што ўкленчыла ў малітве прад гарой, каб гэта не была моя айчына. І каб на дзень народзінаў да сына Бог не прыйшоў. І устаў я з-за стола каляднага. Господь, паміж добра і зла Ты пасяліў нас, між святлом і цемрай, на лобе Твайго Сына нашы терні і руки нашы, у Яго крыві я не прашу даруй, але яві не любоў, а толькі мудрасць Бога. Калі нідзе не стане нічога апроч той бясконцай пустаты, калі не будзе нас, кім будзеш Ты? Не літасцівым станеш і не грозным. Перед тобой ніколі штучны розум не ўкленчыць, каб прасіць цябе маліць, каб жаліцца і каб цябе любіць ці ненавідзець. Хай ты нас прымроіў не тымі, хто мы ёсць. Ды ў чалавечым роі ты ўсё ж пчаляр, на пасецы сваёй ты Бог. А кім без пасекі ты станеш? Что ты верзешь? Ускликнул змрок. Ты тямишь, что мелешь? Усклубился у змроку страх. С терпения Бога вывести не раю. И он змрок. Але так само. Пыл и прах. Не дай сгибеть, пропасти, зникнуть краю бацькоў моих. Чужой не запали над нами зорки, не сгони с земли политой нашим потом и крывёю. Просил, молился я, и всей землею, лагчиной вовшую, ярыловой горою дыхнула крэва. Моўчки слухал Бог. Царя проси, он так, как Бог не строг. Гукнулся привид. Дело тут такое, отдай царю, что скажет, остальное твое, коль не буядить дашь злорок. И знов почув я, як смеется змрок, як нехто резав суп пилой тупою, ці хтось ті скуру сохлую споров. Змроком был, и он был царом, але не Богом и не Божим сыном, який промовив: Ойче мой, невинна, ні ў чым жанчына гэта, забяры яе адсюль, не дай чакаць пары, калі здабычай стане паланянкай. И рушил Бог до величной горы, что поднимала небо над краўлянкой, адвечную рукой крыві і слёз. Обняў жанчыну, что пред ёй стояла, подняў с коленяў, на вершиню узнес. И недзе меж облог яе не стало. И як яна вялез, ярыла кон, нібы паветрам сталіся ў паветры.
Ведеш, думав я, трезнення, сон, айчина і боги, як прах, як пил на ветрі, на скон, на скон, на скон, на скон, на скон. Проклен, як громом сколонуло нетры, огонь потек с Яриловой горы, и черные всклубились ветры, самим себе насустрач, навздогон самим себе, по всім по белым свете, и чувся черный крик сквозь черный ветер. Проклен, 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 неродные были ойчины дети, не божие, тому и продали. Кричала темра, и ветры мели. Кричала темра, и мели ветры. Гей, птушки, рыбы, гады, гей, звяры, где жить нам без айчины? Я пытал, молчали усе, и только змрок паўстаў над немотою, я зваўся змрок. Живите там, где непотребный зрок, у темраді, сляпому я, айчина. И он так глядел пустельными вачима, як зеврив на мяне ваўчыны лох. Жыццё прожыў ты коротко, нішчэмна, а я долю вечнасці парок узняўся ганарліва змрок і лёг на лох і на гару на цэлы свет, дзе я шукаў між зорак і планет. Сярод такіх зямля іголка ў стозе, лятучая пылінка пры дарозе, айчыны след. Прад ёй ці ў даўніну, ці ў будучыню пролягла дарога. Як безайчынны нашу старану нам называць? Пытаўся я ў нікога, бо ўжо баяўся запытаць у Бога, у змрока, у вятроў, што ўсё мялі, і голас быў з нябёс з-пад зямлі. Вы за айчыну кроў не пролілі, проліце за яе хаця б адну крывінку, і айчыну вам верну. Ён клікаў на айчынную вайну. І каб крывёй скупілі мы віну, я пагукаў братоў маіх, сясцёр. Яны прыйшлі і развялі касцёр, але не для вайны, а для цяпла. Бо холад быў, і сцюжа лютавала. Айчыны не было, радні не стала, і вены ўскрыў я. Кроў цякла, цякла, па ўсёй зямлі да самага крайка, і поўнілася чырванню рака, крыўлянка, што праз крэва працякала, і ў неба за крайком зямлі плыла. Але айчыну неба не вяртала. Або крыві маёй было замала, ці самагубнай кроў моя была. Ці самагубнай кроў моя была, або крыві маёй было замала. Рака жыцця мялела, астывала між вечных берагоў добра і зла, і я, хоць пульсавала, кроў жыла, ужо не адчуваў цяпла жывога, а толькі боль парэзу нажавога і страх сыходу. І майго чала крануўся нехта: прыйдзе дапамога, ты патрывай. І я трываў, як мог. Хто гэта быў? Айчына, маць, Бог. І калі Бог, дык абяцанне Бога ці спраўдзілася ўжо, ці не яшчэ? Неведома, рака яшчэ цячэ.
ще тече рака в Вовчиний Лог. Життю і смерть стоять на роздорожжі. Навряд ці нас зведе со свету Бог, але самих себе ми звести можем, ці звести Бога, що страшнее ще. Але покуль он тут, святло і темру тче, і наші льоси, вунь ягоний след, каля гумна, де яслі, де у порозі колиска, у якої собрав ён свет, розтресений, як сено при дорозі. Поклав ён свет под белым обрусом колядного стола, святочный дом за образом оплатки, зелок вехать, за окнами морозных рыб саней, темнее день, а зорка все ясней и все видней, куда идти и ехать, коли спокусы нам не застя зрок, и праз гардешу не мутнее розум, и мы идем не на светло, на змрок. Як хрумст пахне снегом и морозом, Бог народился, звон над храмом гуд, и кревным словом славить кревский люд его з'явлення, и шагає отсюду, бо там, где Бог, там мусить быть и цуд. И я молюсь, Боже, коли тут моей не стане мови, з йою люду, няхай не я у тим виноватий буду, няхай за гвалту родной стороне смертный грех поляже не на мне, хоть он и тисне серце мне з-пад спуду, і я вини позбитися не могу, пред маті, пред айчиною у довгу сплатить, як і ніхто, а проч мене не може. Дуже атрамант стек с моего пера, и коли скажешь ты, что мне пора, гукну гору, погрукаю у подножья, прими меня, Ярилова гора, и супокой меня ты у креви, Боже. Дуганом. Александра Конофальского, моя слава на сегодняшней вечере. Дякую. Дякую. До хати не